Вітаем вас, шановныя гледачы. Пачынаем наш 10-й спецыяльны эфір, спецвыданне. Працягваецца ў Беларусі падзеі, звязаныя з выбарамі і паслявыбарчымі пратэстамі, а таксама ўжо і забастоўкамі, якія ідуць некалькі дзён. Сёння для вас будуць у гэтай студыі працаваць Ярослав Стешык і мой калега Ігор Кулей. Так, і пачнем з навіны, якая вось з'явілася секунду таму. Александр Лукашенко зноў перагаварыў па тэлефоне з Уладзімірам Пуціным. Штосьці яны зачаста пачалі адзін да аднаго званіць. Ну, раней Уладзімір Пуцін нібыта паабяцаў Александру Лукашенку любую дапамогу по любому запыту, калі будзе такая патрэба. Ну, але толькі ў выпадку, калі будзе нейкая вайсковая інтэрвенцыя. Пакуль ніякай вайсковай інтэрвенцыі няма, а Лукашенко штосьці назвонівае Уладзіміру Пуціну. Тым часам у Беларусі працягваюцца мірныя пратэсты супраць вынікаў выбараў, супраць міліцейскага гвалту і за вызваленне ўсіх палітвязняў. У тым ліку сёння гэтыя пратэсты былі. Мы працягваем сачыць і паведамляць вам пра тое, што адбываецца. Разам з тым у Беларусі працягваюць баставаць прадпрыемствы. І вось такая навіна. Для падтрымкі тых, хто удзельнічае ў страйку, створаны нацыянальны забастовачны камітэт. У яго увайшлі адзін з заснавальнікаў фонда салідарнасці Андрей Стрыжак, блогер Эдуард Пальчыс, а таксама IT-прадпрымальнікі Александр Падгорны і Ярослав Ліхачэўскі. На рахунак гэтага фонду, які дапамагае беларусам, што пацярпелі ад палітычных рэпрэсіяў або страцілі за іх працу, ужо пералічаны $1 мільён. Хаця гэта не такая вялікая лічба. Ну, гэта не такая вялікая лічба, але каардынацыйная рада абяцае кожнаму, хто будзе звольнены альбо страціць працу, або будзе, напрыклад, зараз баставаць, што яму будзе выплачана, такой асобе будзе выплачана 1500 еўраў дапамогі. Яны абяцаюць гэта кожнаму, хто адважыцца на такі крок, ці каго звольняць прымусова. Дарэчы, стварэнне каардынацыйнай рады для перамоваў з уладамі і нацыянальнага страйкавага камітэту гэта вось галоўныя падзеі апошніх 2 дзён. Яшчэ важныя падзеі таксама сённяшняга дня. Давайте паглядзім у кароткім аглядзе нашага калегі Александра Папко. Пачынае працу каардынацыйная рада, адзіны прадстаўнічы орган беларускага грамадства. Яго мэты арганізаваць перадачу ўлады, забяспечыць мір у грамадстве, таксама суверэнітэт і незалежнасць краіны. Стварэнне каардынацыйнай рады ініцыявала Святлана Ціханаўская. У бліжэйшыя дні будзе абраны прэзідыум і старшыня каардынацыйнай рады. Тэрмінова стварайце ў сваім горадзе забастовачныя камітэты, заклікаў штаб Святланы Ціханаўскай. Александр Лукашенко тэрмінова павінен сысці, каб мы маглі аднавіць работу прадпрыемстваў і бізнесу. Гаворыцца ў звароце да жыхароў гарадоў Беларусі, калектываў прадпрыемстваў, арганізацыяў і установаў. Дакумент апублікавала ў Фейсбуку даверная асоба Святланы Ціханаўскай Вольга Кавалькова. Маіх калегаў зламалі і зрабілі злачынцамі, напісала ў сваім звароце дырэктарка Полацкай школы нумар 5 Наталя Вальвачова. 10 жніўня яна напісала заяву аб звальненні. Педагог пратэстуе супраць дзеянняў чыноўнікаў, якія прымусілі настаўнікаў удзельнічаць у фальсіфікацыі выбараў. Больш за $1 мільён сабралі беларусы ў фонд салідарнасці, касу ўзаемадапамогі для рабочых, якія страйкуюць. Прадстаўнікі незалежнага прафсаюзу РЭП заяўляюць, што неўзабаве будзе створаны нацыянальны страйкавы камітэт. Ён дазволіць каардынаваць забастоўку прадпрыемстваў па ўсёй краіне. За ўзорнае выкананне службовых абавязкаў Александр Лукашенко ўзнагародзіў больш за 200 міліцыянтаў. Партал «Права Бівай» апублікаваў дакумент, датаваны 13 жніўня. Сярод адзначаных Лукашэнкам прадстаўнікі ўнутраных войскаў, дэпартаменту аховы, АМАПу і 3 кіроўцы аўтазакаў. Яны атрымалі медалі за бездакорную службу. Александр Папко, Белсад. І вось яшчэ адна не вельмі прыемная навіна. Невядома, ці звязана гэта, канешне, ці не. Паміж сабой вось два факты, якія зараз агучу. 29-гадовы дырэктар музея з Ваўкавыска, які адмовіўся падпісаць пратакол на выбарах, знойдзены мёртвым, піша наша Ніва. 29-гадовы Константин Шишмакоў, дырэктар Ваўкавыскага ваенна-гістарычнага музея імя Баграцыёна, знойдзены мёртвым. Яго цела ратавальнікі знайшлі ў Нёмане. Шишмакоў быў адным з 2 членаў камісіі на участку
у Ваўкавыску, які адмовіўся падпісаць пратакол на выбарах. Наступны тыдзень ён быў у адпачынку, а 15 жніўня выйшаў на працу. У канцы таго ж дня ён пазваніў жонцы, каб сказаць, больш працаваць тут не хачу і не магу. І прапаў без вестак. Таксама прыходзіць паведамленні пра ціск на працаўнікоў, каб яны выступалі ў падтрымку Александра Лукашэнкі. Нам паведамляюць з Белынічскага району открытое акционерное товариство «Новая Друдь». Сегодня собирали всех на митинг в Могилев за Лукашенко. Многие отказались и не поехали. Директор сказал всем писать заявление на увольнение и обещал проблемы: выселение из государственного жилья, сокращение премий и даже уголовными делами. Сотрудники просят помощи и поддержки. Шановное господарство, калі вам погрожают криминальной справой за то, что вы удзельнічаеце у страйку, ведайте, закон порушаете не вы, а той, кто вам погрожает. Потому что страйк гэта законное право любого человека. Таксама вы маете право адмовіцца ад удзелу ў палітычным у мерапрыемстве, напрыклад, у падтрымку Александра Лукашэнкі. Вы можете сказать «не», а ўсіх яны не могуць звольніць і тым больш перасажаць. Так, і вось інфармацыя пра непрымусовыя, можна сказаць, такія пераходы з аднаго боку на іншы. Яшчэ адзін амбасадар выказаўся наконт гэтых выбараў, гвалту, які адбываўся ў Беларусі пасля іх. Амбасадар Беларусі? Амбасадар Беларусі у Іспаніі, так, у Іспаніі ён заклікаў пералічыць галасы. И вот цитую его по-российски: «Отвечая на часто задаваемый, к сожалению, не лично и не в рамках приличия вопрос о событиях в Беларуси, хочу отметить, что такая ситуация неприемлема в европейском государстве 21 века. Посол Беларуси в Испании считает, что следует провести пересчет результатов голосования, а также провести открытые судебные заседания в отношении тех, кто избивал мирных демонстрантов, провоцировал жестокость силовиков, издевался над задержанными, угрожал близким участников событий». До речі, першим ось такий зворот об недопушчальності того, що відбувалося у Білорусі, виказав амбасадор Білорусі у Словаччині. Ігор Лішченя, так. Докладно. Ён записал відэа звороту, яким патлумачыў, што не можа просто прымаць тое, што адбывалася, тому што тое, што тая міліцэйская жорсткасць, яна закранула кожнага, у тым ліку і ягоную сям'ю, аднакласніка, ягонай дачкі, калі я не памыляюся. А зараз Ігор Лішченя, да рэчы, падаў у адстаўку. Так. Таксама стала вядома. Так што пасля гэтага выказвання можна чакаць, што і амбасадар Беларусі ў Іспаніі таксама можа аказацца без працы. А зараз, калі ласка, шановнае гаспадарства, зварот Святланы Ціхановскай, якая перамагла на прэзідэнцкіх выбарах. Сегодня, 18 августа, день рождения у моего мужа Сергея Тихановского. Он не будет встречать его с семьей, в кругу друзей. Он будет встречать его в тюрьме. Он был задержан в Гродно по обвинению в преступлении, которого не совершал, по провокации спецслужб. Чтобы он замолчал и не участвовал в избирательной кампании, его облили грязью, подбросили деньги, обвинили, что он действовал не от чистого сердца, а в интересах другого государства. Пропаганда из патриотов делает преступников. Нарушая закон, госсми дают ложную информацию. Даже без решения суда называют людей виновными. Вся эта вопиющая несправедливость и беззаконие показывают нам, как работает эта гниющая система, в которой один человек все контролирует. Один человек держит в страхе страну уже 26 лет. Один человек украл у белорусов их выбор. Мой муж Сергей Тихановский просит, чтобы я передала вам его слова. Он и другие политзаключенные сидят. Но он просит, чтобы вы не сидели. Чтобы вы не сидели, а сделали все, чтобы жить в стране для жизни. С днем рождения, Сергей!
Так, дарэчы, у Сергея Ціхановскага дзень народзінаў і заклікалі прыйсці павіншаваць яго пад сцены турмы на вуліцы Валадарскай. Следчага ізалятара нумар 1 так, на вуліцы Валадарскага ў Менску. Так. Вось, і, дарэчы, там працавала наша сёння калега Галіна Абакунчык. Яна зняла там спецыяльны рэпартаж, які зараз разам можам паглядзець. Белсад працуе ў цэнтры Менску каля турмы на вуліцы Валадарскага. Тут у гэтай турме знаходзіцца актывіст, лідар пратэснага руху ў Беларусі Сергей Ціхановскі. Сёння яму спаўняецца 42 гады, і некалькі хвілінаў таму дзесяткі чалавек сабраліся тут каля турмы, каб павіншаваць яго з днём народзінаў. Можна зараз паглядзець, колькі чалавек сабраліся, якая тут атмасфера, якая атрыбутыка. Бел-чырвона-белыя сцягі, бел-чырвона-белыя балонікі, плакаты з днём нараджэння, шмат з гербам пагоні, людзі спяваюць песні «Разбуры муры турмы». Гэта такі сімвал сённяшняй сёлетняй выбарчай кампаніі аб'яднаных штабоў. «Не быць скотам» вядомы спеў таксама на словы Янкі Купалы. Вось так зараз тут праходзіць гэта такая сімвалічная акцыя, прысвечаная дню народзінаў. Пака мы тут чакаем нейкіх прамоваў, паразмаўляем з людзьмі, якія сюда прыйшлі. Добрый дзень, дазволіце пытанне, так? Да, добрый день. Калі ласачка, вы чаму вам, чым важна тут быць, скажите? Мы считаем, что Сергей Тихановский незаконно удерживается в стенах этого СИЗО. Мы пришли поддержать его, поздравить его с днем рождения сегодня, пожелать ему всего самого лучшего, чтобы он держался, чтобы он был сильным. Вот, мы с ним, и у нас все получится. Так само я очень рада тому, что столько людей собралось здесь, чтобы его поддержать, чтобы он не падал духом, потому что все это должно быть не зря, что мы хотим перемен, и то, что для нас это всех очень важно, и мы все очень рады быть здесь. Дякую вялікі. Вот паслухаем гэтай авацыі. Сергею Ціхановскаму сёння спаўняецца 42 гады, і ён ужо ад канца траўня знаходзіцца тут у турме на Валадарска. Супраць яго і ягоных паплечнікаў заведзена некалькі крымінальных спраў падчас збору подпісаў за рэгістрацыю кандыдатам у прэзідэнта. Ён, яго паплечнікі звінавачаныя у нейкіх арганізацыйных акцыях, масавых акцыях і гэтак далей. Ну, будзем спадзявацца, што Сергей пачуў ці чуе гэтыя авацыі, гэта віншаванне ў свой адрас. І пакуль вот зноў жа чакаем людзей, прамоваў нейкіх, то паразмаўляем з прысутнымі. Калі ласка, скажыце, гэта сімвал кампаніі Сергея Ціхановскага «Тапак», так? Да. Вы што скажаце пра Сергея Ціхановскага, пра ягоную ролю ў гэтай сёлетняй кампаніі і пра ягонае зневоленне? Сергей Тихановский – народный герой. Он поднял Беларусь, и Светлана, и все поднялись, и Стаскевич, все герои, все должны идти до конца. И мирные митинги, бессрочные забастовки, белорусы поделятся последним куском хлеба. Но нельзя простить людские, человеческие, особенно молодежи, побои, смерти и т.д. и т.п. Все оскорбления, такое не прощается. Такое не прощается. Дякую вам вялікі. Зараз мы паслухаем, што гавораць прамоўцы. Колькі словаў літаральна, пасля вернемся да размовы з людзьмі. Вручил ему тогда первый раз вот такой вот подарок. Я не знаю, кто смотрит стримы «Страна для жизни», видели кто-нибудь совместно? Видели, да, помнишь, да? Да. И вот Серега попросил еще, чтобы Иван-чай. Подойди сюда, подержи, пожалуйста. Вот я сейчас зашел, чтобы сделать передачу. Оказывается, для того, чтобы сделать заключенному передачу, положено всего лишь только 30 килограмм на месяц. Я говорю, ну а можно я Тихановскому передам? Мне говорят, уже лимит исчерпан. Тогда я предлагаю, говорю, ну Серега еще просил Иван-чай. Белорусский Иван-чай.
Здесь всего лишь 50 грамм, наверное, посмотрите. Вот, ну. Я говорю, добавьте эту щепотку небольшую для того, чтобы, ну, ребята, ну, действительно бодрились духом и здоровьем. Не положено. Поэтому, пользуясь случаем, я бы хотел обратиться к министру МВД Караеву, который сейчас смотрит нас. Давайте мы вместе обратимся, да? И попросим, чтобы через Сергея Тихановского приняли все сегодня подарки, которые принесли сегодня белорусы сюда, к Володарке. И пускай, если Сереге там завалит там 300 или там тонна будет подарков, пускай эти подарки достанутся другим людям, которые находятся рядом с ним. Согласны? Да! Поддержим. Поэтому, пользуясь случаем, министр Караев, как ему имя отчество, кто знает? Я обращаюсь, давайте по-человечески друг к другу относиться. Бачым, тут стоять люди з вельми цікавими символями, плакатами. Я пузатый буржуй, да, что это означает? Ну, нас же шерстить надо, пузатых буржуев. Так вот, шерстят нас. Вот. Пуза нету. Що ви думаєте про ті от назви, якими називають людей, про ті ситуації, про ті зневолення, які сьогодні є? Ну, это очень плохо. Это так не должно быть в нашей стране. Наши родители в 41-м, 45-х годах воевали за свободу. Нас тут гнобят 26 лет. Дякую велике, дякую. Ми бачимо так само, люди тут є. Так само бачимо, тут є люди у червоно-білих вопратках, адмислово для того, щоб з днем народження, вот такая традиційна дитяча пісенька з днем народження. Друзья, вот это день рождения собрал у нас. 42 года. Бачимо, тут люди пришли з подарунками. Я так розумію, що ви принесли подарунок Сергію Тихановському? Конечно, он у нас Почему? Потому что он герой, говорит поэтому правду. Что такое да, политик? Это мы политик, решили. который говорит Вряд ли, правду. конечно, что-то ему передадут. Вот, ну, есть надежда, письмо, открытка. Вообще, я ему пишу каждую неделю. Вначале отвечал, сейчас, наверное, ему письма не передают, я не знаю. Я хочу выразить свой низкий поклон от всей страны Сергею и Светлане. Сергей за то, что он поднял нашу страну с диванов, в том числе меня, потому что я всегда была вообще аполитичный человек. И Светлана, которая не побоялась, пошла, и сейчас мы наблюдаем то, что наблюдаем. Только благодаря смелости Сергея мы выигрываем каждый день какой-нибудь маленький бой, но каждый бой – это большущий шаг к нашей победе. А я верю, что ради Сергея, ради Светланы мы обязательно победим. Он сказал, это все не зря, Сергей, это точно все не зря. Спасибо тебе огромное. Дякую вам велике. Розмовляємо далі, цікавимося міркуваннями. Скажіть, будь ласка, дозволите питання вам. Ці сапраўды, сьогодні Сергій знаходиться у турмі, Світлана у виїзді, да? Ці є сподівання, що ця ситуація зміниться на лепше? Що ви про це думаєте? Ці ми переможемо? Конечно, переможем. Я уже не то, что даже не верю, а я знаю, что... Вось так адбывалася святкаванне дня народзінаў Сергея Тихановскага пад сценамі Валадаркі у нашай сталіцы. Людзі прыйшлі яго павіншаваць. Мы пераключыліся, зышлі, таму што зараз у Магілёве адбываецца вельмі важны мітынг, але ўжо не за змену ўлады, а якраз за яе захаванне. Гэта ўсе праўладныя структуры арганізавалі мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі, такі, як быў у нядзелю ў Менску, сёння у Магілёве. Так, у нядзелю ў Менску мы бачылі, што людзі, якіх звазілі з усёй Беларусі адмысловымі цягнікамі, адмысловымі аўтобусамі за бюджэтныя грошы, яны нават не запоўнілі ўсю плошчу незалежнасці ў Менску, калі выступаў
Ну, такая гістарычная магчымасць пабачыць Александра Лукашенко. Невядома, ці ўвогуле калісьці яшчэ атрымаецца яго пабачыць ужывую. Не было заанансавана, што ён, па-першае, будзе там выступаць. Магчыма, таму і менш народу прыехала, я так думаю. Але ў Магілёве сабралося сапраўды немало людзей. Я б сказаў, што можа нават з 2000. Давайте туды перанесемся. Белорусов, которая голосовала за батьку, оно работает. Им некогда читать СМИ, им некогда сидеть в интернете и читать тот негатив и то, что нам навязывают. Сейчас говорят, они говорят, мы за честные выборы, нас обманули. Мы вышли на улицы, чтобы вернуть свои голоса. Почему они врут? Их на улице призывали уже далеко, задолго до выборов. Уже 7-6 числа в интернете, в каналах была целая программа, когда вы хотите, что делать 8 августа, что делать 9 августа. Мы просто этого не видим, потому что нам некогда смотреть их каналы, призывающие разрушить нашу страну. Почему они сейчас говорят, что у них украли голоса и что они вышли на мирные пикеты? Какие они мирные? Посмотрите вокруг ночью, разве проходят мирные пикеты? Когда у них не получилось ночью, они вышли днем. А кто они? Давайте разберемся. Они же такие же белорусы. Такие же белорусы, как и мы. Только они интернетные белорусы. Почему иногда доходит до маразма? Люди пишут в комментариях, что пенсионеры получают 150 рублей. Вы знаете одного хоть пенсионера, который получает 150 рублей? А еще недавно мне написали в комментариях, я человек, который живу не только в своей стране, я часто бываю в России, я часто бываю в Украине, я бываю в других странах, и у меня был всегда пытливый ум, я всегда спрашивала у людей, как вы живете, какие у вас зарплаты, какое отношение власти, да, как взаимодействуют простые пенсионеры, мамочки, как детские сады. И я уже тогда, даже до Майдана на Украине, сравнивая нас и их, уже понимала, что у нас лучше, у нас не было, много чего не было. Я не хочу вас утомлять, дорогие белорусы. У меня 2 детей, я сейчас мама в декретном. Больно смотреть, когда мне пишут люди о том, что у нас плохо живется, которые они даже не покидают своих городов и не видят, как дальше, как там за городом другие люди живут. Больна-то травля, те смс-ки, ночные звонки, ночные, дневные звонки с угрозами. Я попала там на какую-то доску позора только потому что я выражаю свое мнение активно, я его не скрываю, я не боюсь скрывать, что я за батьку. Нагадую, ми знаходимося у Гомелі на мітингу за Олександра Лукашенка. Організатори кажуть, що тут знаходиться 10 тисяч людей, максимально повна площадь повна людей. День добрый, телеканал Белсат. Без комментариев. Чему? Потому. Ясно. Да, мы можем поразмовлять с вами? День добрый, можно поразмовлять? Лариса Широкова, Белсат. Да, мы можем поразмовлять Белсат Широкова? Здравствуйте. Почему вы пришли на это митинг? Потому что я хочу, чтобы над моей землей было мирное небо. Потому что у меня растет ребенок, которым я не хочу, чтобы он воевал. Я хочу, чтобы он мирно учился, мирно работал и жил в свободной стране. Я, может, что-то не ведаю. Кто-то нам войну объявил, ты разбираетесь? А почему нет? Вы смотрите Белсат, а я смотрю. Нам объявили войну. Кто?
мои дорогие, я не хочу с вами разговаривать. Я за свободную Беларусь. И я против Белсата, хотя его иногда и смотрю. Но я против вас. Я зрозуміла, дякую. До свидания. Всього найліпшого. День добрый. Лариса Широкова, Белсат. Скажите, пожалуйста, почему вы на этом митинге? Для того, чтобы поддержать нашего действующего президента. Слушайте, а як вы оцениваете выники выборов? Как оцениваю выборы? Я считаю, что они были более справедливые. То есть 81% это реальная Может, не 80, но в пределах этого. Сколько моих знакомых, и родители, пенсионеры, и знакомые, все полностью голосовали за действующего президента. А вы чему голосовали? Почему я голосовал? Потому что мои дети живут в квартирах, я живу в квартире, они обеспечены работой. Извините меня, каждый ездит на машине. Внуки мои учатся в школе. Ну, единственное, что там какие-то копейки оплачивают за учебники. Бесплатно учатся. Бесплатно получают образование. Президентом, то Я Тихановскую не голосовал, потому что я не вижу в ней президента, так как она даже не собирается им быть. Она сказала, что будут технические выборы. А кому она их хочет отдать? Не, ну будут заправдные выборы. Какие заправдные? Но вы знаете, что претендентов посадили в тюрьму, и Тихановского, и Бабарыкова, Цепкало вымушены был уехать. Но это были выборы, ну как вам сказать, они были ровные, ровные умовы были поміж кандидатами, чи ні, як ви лічите? Не могу я это оценить, потому что я не знаю. Я вообще их программу не читал. Меня устраивает... Ведаете, что Бабарыка находится в тюрьме, вы ведаете, да? Да. Меня устраивает моя жизнь, моя зарплата, мое семейное положение и прочее. Это эгоизм. Поэтому, почему? Ну, а вас как женщину не устраивает декретный отпуск в 3 года? Вас не устраивает выплаты по декретному? Вас не устраивает то, что вы можете в 2,5 года отдать ребенка в сад, а еще полгода получать декретную? Ну, а вас не устраивает выплаты, которые вам платят за первых детей и остальных? А Лукашенко при чем тут? А до Яго не платили? Подождите, а что, это я выплачиваю кому-то? А и он со своей кишени платит? Я думаю, что с государственной кишени. Ну так с нашей с вами кишени, с наших налогов, да? Ну для этого я и работаю, чтобы мои дети и внуки росли. А и еще президент не будет платить, так? У нас кишени не будет? Не знаю, будет ли платить следующий президент. Добре, я почне питання. Понимаете, у каждого президента своя программа, правильно? Правильно. И просить ее не возвращаться сюда больше. Она нам не нужна. Они это не покажут, не переживай. Она нам не нужна, честное слово. Светлана Георгиевна, мы не хотим вас видеть. Я, как мама, я не хочу вас видеть в Беларуси, хотя мои коллеги. Дякую. А сколько лет вы живете в Беларуси? Ой, И живете мне ли? 47 годов. Да. Все 47 лет живете? Значит, вы должны прекрасно помнить неосвещенные улицы. Не, все было, 90-е для меня были самыми лепшими. Это была моя молодость, некой небезпеки я не отчувала. Это был реально файный час. Я была студенткой, видите. Реально файный час. Мы ездили на Польшу торговать, мы добро жили, наша семья, без питания. И я торговал, мы работали с супругой, занимались искусственным мехом, жили тоже неплохо. Но какое было время? Ну какое было время? Ну, мне было добро. Як вам теперь зараз? Добро вы имели в виду, что вы работали, зарабатывали? Я спочатку А вы ездила, видели потом... такие чистые города в то время? А вы видели освещенные улицы? А вы в Гомеле жили? Да. Ну, может быть, это область. Я бы хотела высказать... Я буду тримать микрофон, вы только кажите. Давайте вот туда встанем, чтобы не перешкоджать. Я бы хотела высказаться в свою очередь, что в любой ситуации нужно оставаться человеком и сохранять в первую очередь в себе человека, а не оскорблять людей, когда они... Я вообще говорю в целом, вот даже... А кто ображает людей? Что? А кто ображает? Оскорбляет? Оскорбляют люди же. Какие? Ну, конкретизируйте. В Беларуси, нашей Беларуси... Кто вас образил? Скажите конкретно. Я вообще говорю, то, что все привыкли только оскорблять людей, даже вот сейчас. Ну, Лукашенко завжди всем тыкая, говорит народец, хряки и так далее. И то, что он дает приклад, как ображать людей. Он называет всех, он тыкает всем, говорит, ты встань, что ты там сидишь? Где? Ну, когда идут нарады, когда он размовляет с людьми, он никому не каже вы, он всем каже ты. Вы это слышали? Ну, конечно, по телевизору вы все время показываете, это же трансляции. Ну, и мы а народец, он называет белорусов народец. В то же время мы же тоже оскорбляем его. Вы не видите, как люди оскорбляют? У вас муж есть?
Ну, молодая еще. А вот если бы ваш муж стал большим чиновником, да, как Лукашенко в свой час стал, потом помахал вам ручкой, и вы остались бы в Гомеле сидеть, а он поехал бы в Минск. Как бы вы до его поставились? Но у меня Он сейчас там пока большой нет чиновник, мужа, а вы тут и я остались не буду одна. загадывать. Ну, Поэтому я не гипотетично, могу если ваш сказать. муж стал там керівником какого-то большого уровня, что вы, как бы вы подумали? Я живу реальністю. Як би ви поставились Я до живу такого мужа? реальністю, Як би ви до такого мужа поставились? Если бы он вас кинул, вы бы остались жить у Гомеле, были бы в его шлюбе 20 годов, а он бы жил там, большим начальником. Ну, у меня пока мужа нет, поэтому не могу ничего сказать. Пофантазируйте. К сожалению, я не фантазер. Почекайте, а больше питання. Ну скажите, хто мама Колі Лукашенки? У нього є мама? Ну, зачем? Я не по этому поводу буду. Ну, человек, который позбавил детенка мати. Мы не бачили мати. Ну, вы Где же мать? не знаете, вы же не А вы? знаете. Ну, я тоже не Ну, знаю. так где наша першая леди? Откуда он приживает детей? Откуда я могу знать? Ну, это же президент, он для нас повинен быть прикладом. А он приживает детей неведомо от кого. Ну, это его личная жизнь. Ну как, это же президент. Это И он его повинен личная быть для жизнь. нас. У Нет, каждого человека это у нас есть с право вами на личная личную жизнь. жизнь. Да. Но у Есть президента право, нема есть такого право. права. И он повинен быть... Гэта быў Гомель. Дакладна, Гомель у Магілёве таксама адбываецца ў гэтыя хвіліны праладны мітынг, просто што мы не маглі яго ў гэтую секунду пераключыцца, але там таксама сабралося даволі шмат людзей. Інфармацыя пра тое, што будуць такія мітынгі, была напярэдадні. Таксама вядома, што звонили по розных прадпрыемствах і запрашалі людзей, каб яны выйшлі. Не ведаю, будзем яшчэ пераправяраць факты, ці было гэта прымусова, ці не прымусова, але прынамсі вось з таго, што чулі пра людзей, якія стаяць, яны могуць абгрунтаваць сваю пазіцыю, чаму яны туды прыйшлі. Але дакладна вядома, што мітынг за Александра Лукашенку, які збіралі ў нядзелю, там былі факты прымусу, каб людзі ехалі. Не ўсе, але былі. Магчыма, не Былі магу гэта сказаць, таму што я размаўляў з некалькімі людзьмі, якім прапанавалі, казалі, што прымусу не было, прынамсі маі берасцейскія, якія пра гэта казалі. Падобна гэта залежала не толькі ад рэгіёну, а ад канкрэтнага прадпрыемства. Магчыма, ад прадпрыемства нейкага, так. І вось новая інфармацыя, ну як яна была і раней. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі сёння заявіла пра смерць чарговага дэманстранта, 19-гадовага мужчыну, якога збіў аўтамабіль, калі ён ішоў па дарозе. Але вельмі важны момант. Прэс-сакратар Міністэрства ўнутраных справаў паведаміла, што вось чалавек удзельнічаў у несанкцыянаванай акцыі пратэсту, потым парушаў правілы дарожнай бяспекі, ішоў па праезжай час па дарозе, яго збіў аўтамабіль, але адбылося гэта ў 3 гадзіны ночы 16 жніўня. То бок у той момант там не было акцыяў пратэсту. Такім чынам гэта атрымліваецца маніпуляцыя. Чалавек, які раней удзельнічаў у акцыях пратэсту і потым ён трапіў на дарогу і яго збіў аўтамабіль, калі няма ў гэтым сувязі, ну, то у нас, прынамсі, у журналістаў гэта называецца маніпуляцыя. Но тым не менш, наконт смерцяў, наконт пошуку людзей, якія зніклі пасля таго, як былі збітыя, затрыманыя, працягваецца пошук тых, хто знік без вестак пасля 9 жніўня. Вось, на гэты момант вядома пра 20 чалавек, то бок лічба змянілася. Вось, пакуль дакладнай лічбы мы яшчэ не маем, бо інфармацыя ўвесь час абнаўляецца і абагульняецца. Зараз, калі ласка, валанцёры з пошукавага ратаўнічага атраду «Анёлы» Сергей Коўган, камандзір атраду, ён распавёў, што трэба рабіць, калі ваш сваяк альбо блізкі чалавек доўгі час не выходзіць на сувязь, куды звяртацца. На наших ресурсах, на всех наших ресурсах волонтерских поисково-спасательного отряда «Ангел» есть посты, есть ссылки, есть переходы на различные группы, списки людей задержанных, списки людей освобожденных. Также на платформе Тутбай, где размещена информация о пропавших людях. Проверять, подавать обращения, обращаться в милицию с заявлением, если вы еще не обратились, о том, что человек пропал, и обращаться в том числе и к нам. И мы уже в индивидуальном порядке каждому человеку
будем относиться с очень большим пониманием и вникать в индивидуальный случай, в каждый индивидуальный случай. Недели 2 назад, когда на улице начали задерживать людей в центре, на остановках там общественного транспорта, все это видели. Вот, наверное, с того периода времени к нам начали поступать уже, очевидно, большее количество обращений и звонков с просьбой оказать помощь в установлении местонахождения, или же когда что пропал человек, поясняли, что ушел на работу и не вернулся, или мог находиться в центре города, потому что все родственники, которые к нам обращались, понимали и видели, что происходит, и поэтому все чаще вопросы были юридической консультации в том числе, то есть куда изначально надо звонить, как правильно подать заявление, что необходимо обзванивать, может быть, больницы, еще какие-то учреждения. Вот больше работа велась по этому направлению. Если говорить с 9 числа, то в вечернее время, вот как раз когда начались протесты, и это было видно, что люди вышли в город, их начали задерживать, начались звонки в еще большей степени, но, к сожалению, в эти несколько дней мы были практически беспомощны, потому что был выключен интернет, и мы все были парализованы. Люди звонили, спрашивали, что необходимо делать, что хотят обратиться за помощью, что пропали их близкие, не вернулись ночью домой, утром следующего дня. Но мы столкнулись с тем, что нам не могут подать заявку. У нас заявка подается в электронном виде, где люди развернуто отвечают на поставленные вопросы о том, где и при каких обстоятельствах пропал человек, его приметы и, конечно же, самое главное, его фотография, чтобы мы могли подготовить и разместить ориентировку. Но поскольку люди не могли нам подать эту фотографию, где-то мы по телефону могли принять данные, начать проверять больницы, обзванивать по данным, доставленным людей в милицию. Также люди спрашивали, очень-очень много звонков было, поскольку не работал интернет и не работали справочные ведомства. Люди, ранее не сталкивающиеся с пропавшими близкими и не обращающиеся в различные отделы милиции, не имели на руках телефоны этих отделов, и поэтому мы им вот в режиме реального времени, наши администраторы помогали и говорили телефоны разных районов города милиции, по которым они могли хотя бы позвонить и поинтересоваться, есть ли задержаны среди доставленных в милицию. Точно так же и телефоны больниц. И поскольку количество звонков было очень большое, а волонтеры не только поискового отряда, а все граждане, они как-то соединились, воплотились, готовы были помогать, кто имел какой-то доступ к социальным сетям. И различные IT-компании начали помогать создавать платформы и чаты для помощи всем, кто в этом нуждается, вне зависимости, пропал человек, либо иного рода помощь нужна. Люди начали списываться и создавать какие-то алгоритмы, понятные для них, для того, чтобы можно было обратиться за помощью, что кого-то ищут. Когда мы увидели все это, как вы понимаете, было достаточно хаотично и очень быстро. Мы поняли, что нам необходимо сейчас максимально переключиться на эти платформы, потому что и Тутбай в том числе создал объективно простую, удобную для заполнения, никакой сложности. Максимально старались минимизировать, чтобы людям, кто даже плохо пользуется интернетом, могли подать туда заявку, разместить фотографию. Это действительно было очень удобно. И чтобы эта информация не дублировалась и не засорялась, и не происходило вот этих хаотичных действий, нами было принято решение, что мы все поисковые отряды республики переходим на эту платформу и переводим людей на эту платформу, потому что поток обращений и звонков большой. Технически мы бы сами не могли, конечно же, справиться, когда идет тысячи задержанных, тысячи там пропавших людей. В этот момент их ищут. Мы поняли, что самое правильное – это переводить их на платформы, где они могут обращаться и общаться между собой. Ну и, наверное, это было действительно самое правильное. Опять же, телефоны, куда можно позвонить, юридическая помощь и точно так же, как правильно подать заявление в милицию и куда необходимо в этом случае обращаться. Ситуация более-менее выровнялась, то есть когда вошла в определенные ритмы, и все стало достаточно понятно. То есть люди всем все сообщили, информация разошлась, и там начали активно заполнять заявки. Вот очевидно, вот этот момент, вот он был такой положительный. Также следует отметить, что наши волонтеры, вне зависимости от организации, не только наши, начали, конечно, помогать людям, кто пострадал
люди обращались за помощью не только в поисках пропавших, но, например, позвонили и попросили оказать помощь палаткам для медиков, которые осматривали и оказывали помощь людям, которых освобождали с Окрестина. Из других тюрем в Республике Беларусь организованы были такие пункты помощи. Вот наши ребята, это в городе Барановище с волонтерами помогали, это Солигорск, это Жодино, и волонтеры, в общем-то, без общего призыва, просто поскольку эти люди неравнодушны, в принципе, к чужой беде, вышли и активно и по теперешний момент помогают где-то технически, где-то палатка, где-то генератор запустить для того, чтобы медики, адвокаты, кухня, покормить людей могли быть наиболее эффективны и полезны в данный момент сейчас. Волонтеры, которые дежурили около выхода, например, с Окрестина, да, и других учреждений, где были задержаны люди, они фиксировали на бумагу фамилию, имя, отчество человека и сразу же подавали ребятам, айтишникам, которые сидели за компьютерами, и в режиме реального времени обновляли эту базу через интернет, что позволяло, конечно, более оперативно восстанавливать эти данные. И, наверное, хотел бы обратиться, очень важно, люди, которые выпущены на свободу, освободились, вышли, пожалуйста, сообщите волонтерам на форумах различных о том, что вы вышли, потому что мы должны восстановить и воссоздать все базы людей и сделать их максимально прозрачными и полными. Ну вось толькі што мы паказвалі вам мітынг, які адбываецца ў падтрымку Александра Лукашэнкі ў Гомелі. Ведаем таксама, што ў гэтыя хвіліны праходзіць і ў Магілёве аналагічнае мерапрыемства. І вось атрымаў паведамленне ад спадарні Елены. Яна піша: на митинг, как у нас любят говорить, добровольно-принудительно. И люди пойдут, потому что боятся потерять работу, единственный источник дохода. І, да рэчы, так, нам сёння паведамлялі наши гледачы, вось мы толькі што з Ярославом про гэта размаўлялі, але ёсць сведчанні дакладна, што людзей заганяюць. Нам пишут: ОАО «Новая Друдь», Белынический район, сегодня собирали всех на митинг в Могилев за Лукашенко. Многие отказались и не поехали. Директор сказал всем писать заявление на увольнение и обещал проблемы: выселение из государственного жилья, сокращение премий и даже уголовными делами угрожал. Супрацоўнікі просят дапамоги и падтрымки. А зараз мы переключаемся на стрим з пресс-конференции Координационной рады транзиту улады. То есть вы за то, чтобы вот эти вот столкновения шли? Не надо этих столкновений нам, Беларуси. Зачем? Я за мир. А як ви наогул оцінюєте вибори? Не силовики. Пробачьте, коли ласка, за технічні проблеми. Гук пустили вам з Гомля, а відео пустили вам з вось гэтага прэс-канферэнцыя з памяшкання аб'яднаных штабоў, з прэс-канферэнцыі Координацыйнай рады. Я думаю, што неўзабаве мы зможам гэтую тэхнічную праблему вырашыць. Это тэлебачанне і, на жаль, у жывым эфіры адбываецца пастаянна розныя рэчы, асабліва ў гэтыя дні. Пэўная праблема. Давайте яшчэ раз вернемся, нам подказывают, что хіба што тэхнічную праблему вырашылі. Для того, чтобы полноценно участвовать в работе, и это в том числе связано с теми рисками, которые, как мы видим, для всех здесь существуют. Ну и, безусловно, этот член Совета должен представлять каких-то граждан, какую-то социальную группу и быть в этой социальной группе уважаемым ее представителем. Как примерно будет выглядеть работа? После первого заседания, на первом заседании члены Совета изберут президиум. То есть каждый выскажется абсолютно демократически. Могут быть какие-то рекомендации со стороны Светланы Тихановской. Наверное, она их представит доверенному лицу. Но, тем не менее, процедура, согласно регламенту, демократическая. Президиум избирается самим Советом. После этого Совет может организовывать работу в рабочих группах, в экспертных группах, привлекать экспертов и специалистов для поиска выхода из ситуации, инициировать какие-то процессы. Ну а президиум тоже на демократических началах простым большинством принимает решения для выражения мнений, для подготовки каких-то документов, если в этом будет необходимость. То есть все, никаких более четких формальных правил поведения Совета нет. Есть несколько юридических моментов: возможность переизбрания президиума, возможность переизбрания председателя, который в президиуме будет избран уже самими членами. Но это не так важно. Президиум состоит из 7 членов и принимает решение простым большинством голосов. Председатель и кто-либо другой, неважно кто, не вправе делать заявление от имени Координационного совета. И мы здесь тоже все присутствующие
в рамках этой конференции можем высказывать свое мнение, а не позицию Координационного совета, потому что эта позиция должна быть принята коллегиально на основании тех принципов, которые закреплены в регламенте. Еще важный момент. Безусловно, все не смогли и не смогут войти в основной состав Совета, потому что должно быть какое-то количественное ограничение. Это была цифра, точнее число 70, принято в качестве количественного ограничения. Однако очень много достойных людей, очень много достойных заявок. Очень известные белорусы, члены гражданского общества обратились. И, безусловно, каждому из них будет предоставлена возможность работать на благо разрешения ситуации. То есть очень большая потребность и в экспертных группах, и в группах специалистов. Поэтому помимо основного состава Совета, обладающих голосом при избрании президиума, будет еще расширенный состав Совета, в который войдут те, кто подал заявки, те, кто сможет участвовать в рабочих и экспертных группах. То есть это не только эти 70 человек потенциально, которые будут в основном составе, но и все остальные. Для них будет создана площадка для работы максимально удобная для них. Ну и дальнейшую работу Совета предполагается освещать, то есть будут, видимо, технические службы, будет пресс-секретарь, будет секретариат, и контакты, в том числе с прессой, можно будет осуществлять через эти службы. Вкратце, это основной. Еще один момент тоже важный, поскольку третий раз расскажу про то, что не ставит целью свержение власти и захват неконституционными способами, но еще более того, в принципе, у Совета нет цели и не может быть цели, исходя из регламента, получения какой-либо власти. Исходя из этого не может быть и политической программы. То есть у Совета не имеется программы реформ, политической программы, каких-то политических целей. Выражение обеспечения трансфера власти – это нормальное выражение. Трансфер власти всегда происходит при выборах. То есть сейчас у нас тут даже статус правительства. Правительство себя полномочия сложило, продолжает выполнять свои обязанности, ждет новых членов правительства. Произойдет трансфер власти. Мы сейчас видим, что проблемы с этим есть, с этим трансфером, и это требует мер со стороны гражданского общества. Вкратце так. Еще я пару слов скажу, что мы считаем, что и этот весь процесс, и в нем роль и Светланы Тихановской, она является гарантом передачи власти. И программа Светланы Тихановской, которую она озвучила, из которой она шла в своей кампании, которая содержала основные пункты, она продолжает реализовываться. Это мирная передача власти, это освобождение политических заключенных и новые выборы. Мы действуем законными способами, мы применяем только методы, предусмотренные законом, и участвуем в избирательной кампании, в отличие от действующей власти, абсолютно законно и законно побеждаем. И мы хотим этого мирного процесса, который необходим для всех, и для нашей страны, в том числе, в первую очередь для нашей страны и для ее граждан. И в случае, если с той стороны не будет отклика, мы очень надеемся, что он будет. Нашу страну уже коснулся огромный политический кризис. Вы видите, что происходит забастовки, и нас может ждать огромный еще экономический кризис, и мы очень надеемся, что власти это понимают, и мы все заинтересованы в том, чтобы этот транзит произошел для всей нашей страны и для нас всех. У нас нет цели делить нас, у нас есть цель всех объединить и понимание, что мы хотим жить в свободной, комфортной и богатой стране, на которую мы все работаем. Спасибо. Сейчас слово передается представитель штаба Виктора Бабарика Марии Колесниковой. Пожалуйста. Спасибо. Я, наверное, расскажу, почему я сама приняла решение и поддержала эту инициативу, почему я приняла решение войти в Координационный совет. Нами проделан очень большой путь за последние 3 месяца по консолидации общества, по озвучению проблем, которые сейчас стоят, и по возможному решению этих проблем. Нам удалось проделать вот эту невероятную работу. Мы видели все воскресенья, какое количество людей нас поддерживают, да, и что белорусы едины в своем желании строить демократическую, независимую страну, которая будет являться также и примером для всех остальных.
Сейчас, после выборов, работа только начинается. Это будет тяжелая работа и для нас всех, и для каждого члена белорусского гражданского общества. Мы только начинаем отстраивать механизмы, мы только начинаем чувствовать себя сильной, независимой нацией. Конечно, это будет очень сложно, но мы сделали в том числе шаг, и мы показываем пример всем остальным, каким образом можно объединяться друг с другом, разговаривать и работать. Вы наверняка видели состав людей, которые уже его поддержали, Координационный совет, и вошли в него. Мы все очень разные, мы получаем в том числе какое-то количество критики за то, кто там есть или кого там нет. На самом деле это только первый шаг, и, естественно, мы будем дальше работать в этом направлении. Нам важно всем понимать, белорусы все очень разные, нас волнуют разные проблемы, у нас есть разные заботы, но именно разговаривая друг с другом и поиск каких-то важных точек соприкосновения позволяет нам добиваться наших целей и строить новую Беларусь. Почему? Мы получали очень большое количество запросов, особенно внутреннего характера, то есть от общества, о каком-то репрезентативном форме, да, в которой мы можем дальше продолжать работать. И очень часто это были запросы из разных профильных сфер, вот и от рабочих, и от медиков, и от представителей бизнеса, и даже силовых структур. Мы поняли, что есть необходимость создания единого центра, который будет формировать повестку, чтобы впоследствии работать над решением конкретных проблем, задач или, наоборот, выстраивание каких-то механизмов и инструментов общения в гражданском обществе. Такой же запрос мы получали и от внешних партнеров. Запрос на диалог, да, потому что сейчас, после выборов, очень важно понять, что это только начало формирования, в том числе и диалога с внешним миром. Это тоже требует очень многих сил, и нам нужно опять-таки выстраивать и механизмы, и инструменты общения с партнерами. Должна быть понятная, ясная, кристальная структура этого общения, обсуждение в том числе моментов вот этого трансфера, транзита власти, чтобы она была понятна не только нам внутри, но и снаружи. Тут же я хочу уточнить такой момент. Сейчас идут манипуляции от президента нашей страны о том, что мы якобы пытаемся каким-то образом испортить отношения с Россией. Да? Хочу всех заверить, наша официальная позиция. Мы будем поддерживать дружеские, взаимовыгодные отношения, прагматичные, кристальные, транспарентные для всех. Нам выгодно общаться со всеми нашими странами-партнерами, как с Российской Федерацией, так с Украиной, так и со странами Европейского Союза. И это очень важный пункт. Мы нацелены на прагматичную работу и партнерство со всеми странами. Сейчас начинается только работа по координации и усиливания гражданских инициатив. Как я уже сказала, что это связано с большой работой. Вот я очень рада, что эта работа началась, что большое количество людей поддерживают эту инициативу. И вот я счастлива, что нас так много. У меня все. Пожалуйста, Павел Латушко. Здравствуйте. Мы сами перестали. Не надо. Прикройте окошко, пожалуйста. Откройте, можно на заднее где-нибудь окно, да, чтобы мы не задавали. Давайте так сделаем. Нет, так все равно будет. Да, все, давайте тишину, пожалуйста. Спасибо большое, добрый вечер. Спасибо за приглашение инициаторов данного мероприятия по созданию Координационного совета, который, на мой взгляд, фактически должен стать общественной платформой для выработки подходов по дальнейшему разрешению той сложной внутриполитической ситуации, которая сложилась в нашей стране. Как говорили уже представители до меня, для нас самым главным является достижение согласия, консенсуса и выхода в рамках действующего законодательства, действующей Конституции из той кризисной ситуации, которая имеет место быть и которую мы видим ежедневно.
У нас главная цель – достичь консенсуса в обществе на единой платформе. И эта единая платформа может быть основана на целом ряде принципов, но мне кажется, что главными из них является закон и неприменение силы. Потому что те заявления, которые последовали за час до данной пресс-конференции, это фактически является угроза применения силы, которая приведет опять вновь к недостижению консенсуса в обществе. Я, кстати, даже рад тому, что фактически Координационный совет еще не создан. Сегодня это декларация, заявление о его создании, фактически намерение. Завтра планируется первое заседание, и власть идет на опережение, комментируя его создание. Что означает, что мы действительно сила. Мы еще не сказали голосом, но нас уже услышали. Значит, власть подтверждает, что мы действительно важны для общества. Я признателен за это власти. Я думаю, что это как раз первый шаг со стороны власти к достижению согласия и к началу переговорного процесса. Мы должны говорить, что сегодня линия закона в нашей стране стала не сплошной, а прерывистой. Она фактически стала иметь яркие, явные пробелы. Вот мы сегодня находимся в состоянии пробела в линии закона, когда закон очень часто не действует в нашей стране. Его просто не существует. Мы живем по понятиям, по суждениям, по мнениям, но не в рамках действующего законодательства. Поэтому я хотел бы, чтобы Общественный совет очень четко, это мое пожелание ему, и я буду это отстаивать в ходе работы Координационного совета, действительно вернул нас в правовые рамки, в правовое поле действующего законодательства. Понятия должны остаться для других сфер, а у нас должно действовать право и закон. Я думаю, что все мы устали от ситуации, когда нашей страной руководят фактически представители силовых структур, прежде всего Комитета государственной безопасности Республики Беларусь. Я предполагаю, какая реакция последует с их стороны в мой адрес после этих слов. И, честно говоря, я устал бояться. Я устал бояться ожиданием того, что они могут сделать, какую провокацию, какой фильм снять, может быть, подкинуть денежную сумму, может обвинить меня в неуплате налогов. Хватит, чтобы нашей страной управляли спецслужбы. Спецслужбы как раз-таки и призваны служить тому, чтобы сохранять спокойствие и законность в нашей стране. Получается, что они становятся раздражающим фактором функционирования государства. Они фактически провоцируют ситуацию, которая в последующем влечет к определенным конфликтам. Нужно понимать, что фактически они руководили избирательным процессом в нашем государстве. Не Центральная избирательная комиссия, не закон, не судебная система, а именно они. Поверьте, как было сказано сегодня из уст руководства страны, я как прикорытник и государственный служащий знаю изнутри функционирование системы. Я знаю, что там очень много порядочных людей, интеллектуалов, умных и действительно радеющих за интересы нашей страны, патриотов. Но, наверное, настало время именно им сказать свое слово. Хватит жить по принципам спецслужб. Надо жить по принципам права и законности. И они прежде всего должны это соблюдать, прежде чем контролировать исполнение этого закона. Как может органы контролировать исполнение закона, если сами же его и нарушают? Абсурд. Так что давайте, может быть, помечтаем, а может быть, пожелаем, а может быть, выскажем уверенность, что вот этот пробел в линии законодательства заканчивается. Мы выйдем на сплошную, четкую линию исполнения законов в нашей стране. И еще раз, никогда я не буду участвовать ни в каких координационных советах, которые имеют целью свержения власти неконституционными методами. Мне вчера один из известных наших политиков, который был кандидатом в президенты в 2010 году, возле здания театра сказал публично: «Я приветствую вас в составе оппозиции». Я возразил ему и хочу это еще раз повторить. Я не вхожу в оппозицию, потому что нас большинство. И мы хотим, чтобы
слова большинства, мнения большинства не только были услышаны, а были учтены и реализованы в рамках действующего законодательства. Спасибо. Мы видели, что за последние... Ну вось, даволі моцная заява Павла Латушкі. Я, дарэчы, не спадзяваўся яго пабачыць сёння ў каардынацыйнай радзе. Учора было апублікаваны спіс прозвішчаў людзей, якія ўвайшлі ў гэтую структуру. Там яго не было, але відавочна за ноч змянілася гэтая сітуацыя. Казалі, што спіс адкрыты і людзі там будуць дадавацца. Гэта быў стрым ад нашых шаноўных калегаў з Радыё Свабоды, за які мы ім удзячныя. А зараз, калі ласка, пераключымся на плошчу і асвятляе акцыю пратэсту. Вітаю, Галіна, ты ў эфіры. Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі Белсат. Наша знімочна група зараз знаходиться на площі Незалежності у Менску. Хвилинаў тому, може 30-40, сюди прийшла колона трактарабудаўнікоў. Тыя наши глядачі, якія, можа, не сачылі ўсіх падзей апошніх дзён, я нагадаю перад гісторыяй менавіта гэтага страйку, які адбываецца тут на плошчы Незалежнасці ўжо 5-й дзень ад пятніцы. Тады ў пятніцу прэм'ер-міністр паехаў на трактарны завод паразмаўляць з працоўнымі, якія заявілі пра страйк на знак незгоды з вынікамі выбараў. Вось такія скандаванні зараз тут на плошчы, а я працягну перад гісторыю гэтага страйка. Дык прэм'ер-міністр не пажадаў размаўляць з трактарабудаўнікамі ў прысутнасці журналістаў, а трактарабудаўнікі адмовіліся размаўляць без журналістаў. У выніку размовы не адбылося, прэм'ер-міністр вярнуўся ў свой кабінет, а людзі прыйшлі некалькі кіламетраў вялікай калонай, збіраючы па сваёй дарозе неабыякавых людзей сюды на плошчу Незалежнасці, каб выставіць палітычныя патрабаванні, як адстаўка Лукашэнкі, перавыбары, вызваленне ўсіх палітвязняў, свабоду слова. І яны у той дзень, у пятніцу, да іх ніхто не выйшаў. І тады трактарабудаўнікі заявілі, што яны будуць выходзіць штодня да тае пары, пакуль не будуць прыняты іхнія палітычныя патрабаванні. І яны трымаюць гэтае слова. Сёння ізноў новая калона прыйшла сюды, і мы бачым людзі, якія прыйшлі ў спецвопратцы са сваімі фірмовымі знакамі. І таму, я думаю, зараз будзе цікава паразмаўляць з імі менавіта. Добрый дзень. Калі ласка, скажите, вы самые непосредные прадстаўнікі, правда? Тут волонтеры раздавали канапки людям, воду, так? И люди, напевно, с працы тому и... С работы. Расскажите, что было сегодня на заводе? Працавали ваши змены, не працавали, как это было? Працавали, конечно. Но кто хотел бастовать, тот бастовал. А как это было? Работал. Частка бастовала, частка працавала, ці як? Кто не хотел, тот просто не работал. Был на месте и не працавал, да? Да, на месте не працавал. А вот так, то есть такой страйк отбывается, что люди приходят и не працуют, ці як? У нас как бы большинство, даже я бы сказал, что все хотят, ну все... Стыдно за тракторозаводских работников, понимаете? Что? Мне стыдно за них. Да, я не знаю, что они боятся. Больше половины, понимаете, работает просто и все. Им говорят, зачем, давайте забастовку устроим. Вот есть активисты, я в актив хожу. Нас активистов там, наверное, человек 20. Ну, собрали, может, человек 200, 300 вышло. Вы понимаете, что там работают тысячи. Остальные работают. Я не знаю, что они боятся. Что их уволят? Мы говорим, никто вас не уволит. Вас никто не уволит. Весь завод не уволит. Они все равно боятся и все. Боятся за свои места, боятся за семьи. Ну, я не понимаю, надо выходить и душить эту власть, и все. Вот так мы победим ее. Ці ведаеце вы тое, што створаны фонд для людзей і сабраныя немалыя грошы на той выпадак, што людзі будуць звольненыя, каб іх падтрымаць? Ці ведаюць гэтыя людзі, ці вы ведаеце пра гэта? Я про это ведаю. Я пытаюсь рассказать и тоже другим, что есть не одна организация, которая помогает рабочим, поможет рабочим, если их уволят. Пытаешься рассказать, кто-то говорит, это фейк, это неправда. Такое вот. Я только сегодня, во-первых, узнал. Хоть я тут все дни эти
стараются забастовки эти все это поддерживать все. Но я только сегодня узнал, что есть поддержка, если уволят это. Я не из-за этого, что уволят меня или не уволят. И не за поддержки там какой-то, понимаете? А за что, за что? Ну, мне не нравится, что меня обманули. Меня поставили идиотом, понимаете? Как это так? Я вроде бы кого знакомых не знаю, никто за Григорьевича не голосовал, а у него столько процентов. Хотя если взять даже статистику из моих знакомых, это должно было большинство за него проголосовать. А тут получается наоборот. Или я дурак, или не знаю. А що треба зробити, от як ви лічите самі? Що може повпливати, щоб люди підтримали вас, ваші Я звичайні? даже не знаю, что сделать, чтобы они поддержали. Вроде бы люди приходили, может им сегодня стыдно будет. Возле нас стояли, подошли там где-то человек 500 и вызывали, чтобы забастовку делали, это все, это людей звали, чтобы вышли. Не знаю я. Чем расшевелить людей, я не знаю. А скажіть, будь ласка, а ці ви присутнічили вчора? Ви так само тракторобудовник, да? А ці ви вчора були на зустрічі з Лукашенком, який приїжджав к вам на завод? Он не приезжал, он на МЗКТ привезли. Так, да. Это мы с тракторного шли на МЗКТ на поддержку. Но мы когда пришли, мы увидели, как улетел вертолет с ним. Все. Ну, говорят, что он там остался на МЗКТ, потом поехал на МАЗ, что-то такое вот. Ну, а вроде бы. напевно ж ведаєте про ці зустрічі, що думаєте про їх? Я не могу никаких делать с этого суждения, если нет никакой конкретной, понимаете, информации и тому подобное. Добре, а що б ви сказали, може бути, профсоюзним лідерам, ці кому от у цій ситуації? Наши, извините, профсоюзные лидеры не хотят поддерживать нас. Раньше выходили с народом и шли вместе, делали какой-то большой объединенный заводской там митинг и шли в забастовку. Сейчас такого нету. Сейчас все боятся за свои места. Вот. Зрозуміло. Що буде в ближайші дні там у вас на підприємстві, як ви думаєте? Я думаю, что все продолжится. Продовжиться що? Мы продолжим выходить, несмотря на то, что нас пытаются сдерживать. Часть работников, которые боялись за свои рабочие места. Вот шевелить. Будем пробовать расшевелить людей хоть как-то. Надо что-то, потому что По-другому? по-другому никак. Ну как быть обманутым? Хоть и говорим, ну вас же обманули, как вы? Понимаете? Это же аналогии бывают. Приду к тебе домой и скажу, вон, это моя квартира. Ты же будешь ее защищать, ты же меня выгонишь оттуда. Ну так с тобой то же самое, говорю, поступили, понимаешь? Тебя же обокрали, понимаешь, что тебя украли, забрали твой голос, унизили, опустили, ты ничего не имеешь. Вот почему нельзя свой голос отстоять? Как-то все головой помахали, да, и пошли. Але не суджають того, що ви протестуєте? Ну, вроде бы как нет пока. Что дальше будет, я не знаю. Пока не трогают. Но я, скорее всего, думаю, что если он останется, то я, наверное, или на Жодине, или на кресте окажусь, это в лучшем случае, наверное. Це ваша адміністрація, як вона реагує на ваш страйк? Адміністрація. Администрация говорит, что митинги как бы нельзя проводить, ну, за территорией завода, потому что это не санкционировано как бы. И предложила нам такой выход, что писать за свой счет это, ну, типа, сколько хотите, столько и за свой счет пишите. Вот. Что думаешь, что люди кажут, что ваши коллеги, ваши поплечники у солидарности, что кажут? Я не знаю. Те, кто хочет бастовать, те бастуют. Те, кто хочет выходить и сменить эту власть, те пишут за свой счет и выходят с народом. И хотим правды, хотим свой голос, чтобы наш голос был услышан. Вот. Дякую велике. Вот такое міркування у тракторобудівників. Нема відваги ще у всіх, так кажуть працівники, але бачите на площі, тут единство вельми моцне, тут много прийшло людей підтримати працівників, і ось такими лозунгами і такими скандуваннями. Скажіть, коли ласка, а ці ви так само, може бути, працівники заводу, ні? Але чому ви тут сьогодні зараз? Ви ж так само ніде працюєте, чи не працюєте? Працюємо. Коли не секрет, де? Частная фирма. Що в вашій частній фірмі? Як люди ставляться до страйків, до ситуації? Що говорять? Мы выходим на улицы. Усе? Усе. Неделю были на стеле. Каждый день выходим на улицы, потому что надоело уже жить в
политики лжи, постоянно ложь, бесправие, беззаконие. Законы придуманы для нас, но сами они свои законы, те же, которые написали, они их не выполняют. Нам постоянно кто-то мешает. У нас то кремлевские кукловоды, потом бойцы Вагнера. Теперь у нас виноваты Великобритания, Чехия, Польша. Людей держат за быдло, понимаете? Все деньги идут на обеспечение каких-то чиновников, семьи и их приближенных. Сегодня он опубликовал список бойцов, которые и там офицерский состав, да, которых он награждает за безупречную службу. Это после всех этих событий. Как можно после этого жить? Сколько и произошло изнасилований девушек в этой тюрьме, да, на Крестина? Сколько произошло там избиений, а сколько людей, нам еще мы не имеем достоверные данные, сколько погибли, да, от травм, несовместимых с жизнью, поступили в больницу, это все умалчивается. Ну, я не знаю, как это невозможно так жить больше. Что вы дадите? Ну, конечно, терпеть это все уже тяжело. Белорусский народ, он как пружина, он стягивался, терпел, а сейчас этой пружине надо раскрыться. Весь режим строился на страхе и на лжи. Теперь это всем очевидно, и народ показал, что он не боится. Я, наверное, за своих 40 лет это впервые, вот за вот это время, когда я могу сказать, я горжусь, что я белорус. Действительно, я горжусь своими людьми, я люблю своих людей, и я вижу, что уже эта власть поменяется. Але вот працовники тракторного завода только что сказали, что частка боится. Что вы про это думаете? Безусловно, для них это новое, никогда не было никаких таких событий, забастовок. Но я думаю, пройдет немножко время, сейчас они еще раз переосмыслят все и, конечно, поймут, что больше так жить мы не можем. Сейчас такой момент, когда надо всем сконсолидироваться, и это и происходит. И я думаю, что все будет хорошо. Дякую велике. Слухаємо, бачите, скандування такі переміни. Ось такі плакати. Лукашенко, запусти заводы, сиди. Правоохранители, выбирай, ты с садистами или с народом. Такі плакати. Зараз процікавимося міркуванням людей, які отримають плакати. Добрий день, скажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли сюди? Всей семьей пришли. Муж, дочка, двое внуков. Чому? Чому для вашей семьи это важно? Это важно. Я хочу, как у нас был закон. Как отпустили политвязнев. И они там мучаются. У нас не повинно быть фашистское государство. Мой батька змагався с фашизмом. И он был у Дахау. И он перемог. І зараз наші його онуки, правнуки знову змагаються з фашизмом. Як таке може бути у Білорусі? Ми виходимо кожен день. Тільки за закон, тільки за перемогу. Більше нічого. Дякую вам велике. Да, и вот господар в такой пригожей кашулі. Хто вам її вишивав, скажіть? Не, это не я вышивал, это мне подарили. Подарили. Чому для вас это важно, як знак приналежності до білоруської нації, ці як? Конечно, но мы ж белорусы. И ведаете, что не глядячи на то, что я за апошні тиждень бачив, вельми много бачив страхов. Я був в больниці хуткої допомоги 2 дні. Але я побачив, кольких добрих білорусів у нас. У нас же в основному білоруси – це добрі люди. А що ви бачили у шпиталі хуткої допомоги? Чому ви там були? Що ви там бачили? Я був волонтером з правоохоронниками. Ми фіксували усі випадки гвалту над людьми, катування. Ми фіксували. Я ведаю, що прийде час, коли перестануть судити чесних людей і будуть судити гэтых нелюдзів. А что значит с правоохранниками? Они сами збирали такие сведчення? Это были правоохранники... Правооборонцы, напевно? Правооборонцы. Платформа «Громадянская солидарность». Это европейская платформа. Они были не белорусы. Як шмат було таких людей, які потерпели? Вельми шмат. Вельми шмат. Кожний день, вот мы тиждень отпрацевали, кожний день с утра до позднего вечера подходили люди. Які тяжкі травми у людей? Самое тяжкое, что мы бачили, это пошкоджение позвоночнику.
Это самое тяжкое, что мы бачили, потому что неведомо, будет человек нормальный, чи будет калекой. Что думаете про это, про такую ситуацию? Ён почав війну за своїм народом. Фактично, це війна з народом. Дякую вам велике, дякую. Ну от бачите, ну і напевно ще мама этой сім'ї. Чому прийшли зі своїм сином, так? Прошу прощения, я буду на русском говорить. Я живу очень много лет уже в России, и там я воспитываю своих детей, но все эти годы я мечтаю вернуться в страну, в которой я смогу жить свободно, не бояться и нормально воспитывать своих детей. 26 лет мы лишены этой возможности, я так считаю. Поэтому сейчас мы каждый день приходим на площадь, на все мероприятия. И наши дети тоже в курсе, что здесь происходит, и тоже с нами. Они тоже граждане Беларуси. Дякую велике, дякую. Ну от бачите, дітки тримають такі символи цієї кампанії виборчої «Стоп таракан». І весь час йдуть скандування. Трибунал, «Переможем, переможем, живе Беларусь». Это уже такие знаковые скандування, вельми ёсць яшчэ многие, якія нарадзіліся і нараджаюцца тут штодня у сувязі з тымі сітуацыямі, якія сёння ёсць. Ну і адна з іх это тое, што узнагароджаныя былі каля 300 прадстаўнікоў сілавых ведомстваў, у тым ліку кіроўцы аўтазакаў, некія начальнікі міліцыі, правапарадку. У той час, калі вот чуем такія сведчанні пра вялікія пра траўмы, пра шмат людзей пакалечаных і вельмі шмат шутак. Шмат людзей сцвярджаюць, што ёсць шмат болей загіблых, чым тое насамрэч ёсць. Добрый дзень. А можа быць, вы патлумачыце ваш плакат «Караев Барсукову ответите», да? Не? Что там написано далее? Не спускайтесь... Не спрячетесь за луку. Ага. Чему вы так кажете, чему вы этот плакат трымаете? Потому что я был на Окрестино, и я знаю, что это такое, как издевались над людьми. Понимаете? Скажите, Крылас. Надо мной издевались. Коли вы были там на Окрестино? 10 числа меня забрали на Окрестино. Откуль, як это было? Расскажите, Крыласка. Возле юбилейной площади забрали. Вот, сотрудники ОМОНа. Вот. Ни за что. Я просто хотел пройти. Вот. И я спасал женщину, которую должны были просто снести. Вот эта масса, ОМОНовская масса, должна была снести и затоптать. Понимаете? И я ее поднял. Вот. И тут меня забрали. Заломали мне руки и положили в этот самый в автозак. Вот. Ну а что дали? Забрали все, забрали мои, телефон забрали вот этот вот рюкзак, который я вчера с удовольствием вернул. А что было там, что было на Окрестино? Кажется, что там были вельми жорсткие умовы утрымання. Ужасно было. Там просто было издевательство над людьми. Як? Давайте я вам расскажу. Вот я положу. Коли можно, коли вельми коротко и стисло, чим это было Они сказали, ну-ка выходите из автозека. И мы просто побежали сквозь строй, и нас били дубинками сквозь строй, понимаете? Да? И потом нас поставили вот так вот. Сказали опустить голову и вот так наклонить руки. Вот так над нами издевались. Это было матом, это было... Ну і сьогодні вот узнагароджені були супрацовники міліції, коли ви ведаєте, на урадовому узровні керівник країни Лукашенко. На урадовому узровні. Он сволочь, он просто обыкновенная сволочь. А что вы думаете про такое ставление до людей? Что? Что вы думаете про такое ставление до людей? Чему так до людей ставились жестко? Я не знаю. Я знаю одно, что эти команды давал человек, который выше. Это давал команды Лукашенко, это давал команды Караев. И этот гаденыш, этот самый Барсуков, который говорил, что ничего на Окрестино не происходит. Никаких
Извините, я разволновался, поэтому... Дякую вам велике, дякую, вибачаюся. Візьміть, будь ласка, плакат. Дякую вам велике. От такі, бачите, свідчення людей, які непосередньо пройшли ту тюрму, в якої ще знаходиться велика кількість. Ми навіть не ведаємо яка кількість людей ще знаходиться у зняволенні. Відомо, що учора міністр охорони здоров'я признав тільки 2 смерті, але чутки ходять про самі різні, що їх шмат більше насамреч. Що міністр офіційно признав, що більше за 150 чоловік знаходиться на лікуванні, кільки у зняволенні ще навіть повної лічби ніхто не називає. Ну і так само, як я вже казала, ходять чутки, що зникли без весток більше за 50 чоловік. Насамреч так само невідомо, наскільки це правдива інформація. Офіційні влади докладної інформації, певний, що відбувається з затриманими людьми, яка ситуація по тих жорстких розгонах. Ніхто не ведає правди докладної. Ми зараз порозмовляємо з дівчинами, які малюють плакати. День добрий, може дозволиться кілька слов для Белсату. Що ви пишете? Вы можете прочитать. Прочитайте вы нам. Киркоров, Михайлов, Солодуха, куртизанки власти. Почему? Потому что музыка влияет очень сильно на людей. Я считаю, что они влияют на мировоззрение людей через свое искусство. Я за то, чтобы эстрада была либо нейтральной, либо только артистичной, только во имя искусства, но ни в коем случае не как политический инструмент. Вот. И то, что я видела, к сожалению, происходило на Славянском базаре, имело очень большую политическую подоплеку. Скажіть, будь ласка, ну ви чому це робите? Просто тут, у цих польових умовах, ви підписуєте... Никто не платил 50 евро, я могу вам сказать сразу. Я здесь по личной собственной инициативе. Чему для вас это важно? Я хочу, чтобы мои люди, мой народ были креативными. Я не хочу, чтобы убивали креатив в них. Ті підходять к вам, ті замовляють плакати. Это мой первый. Зрозуміло. Дякую вам велике. Ну от, бачите, це правда креативні підходи. Бачимо, що тут є так само плакати, вельми шмат пишуть плакатів там на імпровізованому такій пляцовці, а зараз і знову бачимо вже написані. Так, поцікавимося. Напевно, сестри, ці сябровки, так? Сябровки. Скажіть, сябровки, чому ви тут і хто вам ці плакати написав, чому іменно такі плакати? Що ви їм хочете сказати? Ну, я на русском, можно? Як вам зручно так? Да, хорошо. Я, честно говоря, устала, я медик. Мне очень неприятно смотреть, как мои коллеги переживают, как все переживают люди, какие травмированные люди вокруг. Я устала, мне 21 год, и я не видела другого президента никогда в своей жизни. И то, что было устроено на прошлой неделе, геноцид, я по-другому не могу это никак сказать. Я никогда этого не прощу, я это запомню на всю жизнь. И, я устала, честно, мне хочется перемен. Коли ви медик, то ці ви бачили ці випадки травмованих людей? Розкажіть про це. Мы ездили как пункт медицинский в том числе, и очень жесткие были задержания медиков в том числе. У людей отнимали аптечки, людей выволакивали из машины, было очень страшно. Парню ампутировали стопу, например, часть стопы. Это психотравмы, изнасилованные девушки, разрыв шейки матки. Это бесчеловечно, это преступление против своего же народа, которому давали люди присягу. Дякую велике. Скажіть, Класочка, ви так само медик, так само можете нечто подобное сказать, так? В основном вместе проводили эти все дни и были всегда на связи. И то, как медики были все эти дни вместе, помогали друг другу, насколько это все было сплоченно, и насколько сейчас народ вместе. Сложно, просто никогда такого не было, никто никогда такого не видел. Удивляются и родители, и бабушки, и дедушки. Все удивляются тому, насколько все люди вместе.
это не может не удивлять. И мы, конечно же, все хотим перемен, все хотят быть с народом. А скажіть, будь ласка, що ви чуєте підтримку і солідарність з боку керівництва, міністра? Вчора була зустріча з міністром Караніком. Що ви про цю зустрічу скажете? Ці медики задоволені? Конечно же, нет, никто не был доволен даже тем, как прошла у нас встреча с коронавирусом. Караником, с министром Караником. Понимаю, да, но он же все-таки министр здравоохранения, и он был ответственен за это, но я и работала сама в этот момент медсестрой, поэтому я знаю, какие были тяжелые условия все это время, и он подорвал свой авторитет на самом деле еще тогда. И сейчас, конечно, он не может дать четкий комментарий, и Министерство здравоохранения может только говорить о том, что народ виноват, что хочет узнать каких-то подробностей, а он их не говорит, поэтому он сам за себя уже сказал. Дякую вам, велике, дякую. Бачите, тут підтримують люди, присутні работників тракторного заводу, які, як я вже казала, 5-й день тримають цю протестну акцію тут, менавіта у центрі Менську, на площі Незалежності. Вони її обвесили, вони тримають слово, хоч, як бачимо, як ми чули, так само є розноголосі, не усі готові з працівних людей вот на такі активні дії. Тим не менш, є лідери-активісти, які протягують домагатися своїх політичних, абсолютно політичних потребувань, і їх приходять підтримувати вельми многі люди. Ну, от бачимо так само плакати, які люди роблять власними руками, видать, на яких самих простих подручних речах. І тому будемо розмовляти з цими людьми. День добрий. Коли ласка, дозвольте до вас слово. Я розумію, що ви своїми руками зробили з яких простих речей, так? Так. Чому для вас гэта вот, що ви хочете виказати, чому вам це було важливо, ви марнуєте час свій на гэты выраб плаката, каб прийти тут побыть, для чого це важливо вам? Я просто думаю, что каждый порядочный человек сейчас, и который уважает в первую очередь себя и любит нашу страну, должен выходить каждый день сюда. Потому что это тот шанс, когда мы можем изменить нашу страну. И если мы ее не изменим, то я думаю, что над страной повиснет просто тьма. Если кто-то думает, что власть сделает какие-то выводы, или там, сделать работу над ошибками, то, по-моему, это ошибка. Ошибочно так думать. Потому что власть будет мстить. И мстить всем. И жестоко очень. Что бы вы сказали людям, которые не вышли? Сегодня в неделю мы бачили, сколько было людей, сегодня их значно меньше, правда? Нельзя терять надежду. Всегда за темными днями приходят светлые дни. Вот. И поэтому нужно верить, и выходить, и бороться. Дякую вам, велике. Дякую. Вось так працягваецца гэтая акцыя солідарнасці, акцыя пратэсту. Я хочу сказаць, што яна праходзіць гэтак жа сама арганізавана з удзелам валанцёраў, і гэта было ўсе апошнія дні. Людзі раздавалі тут канапкі, людзі раздавалі ваду, збіралі пустыя пляшкі з-пад вады. На плошчы чыста і прыгожа. І шмат моладзі. Моладзь з плакатамі. Будзем размаўляць з імі. Калі ласка, ці дазволіце вам пытанне? Не. А вам дазволіце? Не. Але тады прачытаем ваши плакаты. Говорят, тут платят, а я как дура что вы бесплатно. Чому вы про это говорите? Что вы хочете знеправдзіць вашим плакатам? Потому что чуткі про тое, что нас проплатили, нас вельмі абражаюць. Потому что прыхільнікі наша дзейнічага прэзідэнта так вельмі гавораць часто. Мы идем сами, потому что мы хотим змен, и
нам никто не платит. Мы сами зарабатываем, каждый день ходим на работу, на працу. Так что, Чому так кажуть, що тут нехто проплачений, як ви думаєте? ну, чутки, как бы, неяк оправдать нашу активность, мабуть. Дякую велике. Ну, бачимо, що велика кількість людей тут стоїть на площі не тільки в центрі, але і ближче до Червоного костела, там на костельному цвинтарі так само стоїть велика кількість людей. Відавочна, што шмат людзей сабралася на плошчы незалежнасці ў Менску, і ў нас пачаліся праблемы з сувяззю. Будзем спрабаваць яе аднавіць, а пакуль што нагадаем, што сёння ў Беларусі адначасова адбываюцца і мітынгі пратэсту супраць Александра Лукашэнкі, і мітынгі не пратэсту, а падтрымкі Александра Лукашэнкі. Яны праходзяць, напрыклад, у Магілёве, у Гомлі. Так. У Менску, дарэчы, бачым, сабралося таксама, можа, некалькі тысячаў. У Пінску мы чулі таксама некалькі тысячаў, што даволі дзіўна, таму што горад невялікі, а сёння ўсё ж такі працоўны дзень, і там рабочыя трактарных заводаў не выходзяць, таму што іх там трактарных заводаў няма. Ну, сёння таксама быў сход гарадскі і працаўнікоў Беларускалію у Салігорску. Так, таксама вялікая. Хацелася табе нагадаць пра Салігорск, Яраслаў Салігорска, яму хочацца ўвесь час сказаць пра Салігорск, а я нагадаю пра Берасці. Там таксама сёння людзі патрабавалі, каб да іх выйшлі ўлады, яны стаялі на плошчы Леніна, але ўлады не выйшлі. Хаця былі абяцанні. Кіраўнік гарвыканкаму берасцейскага, так, ён выходзіў раней да пратэстоўцаў, і нават хіба што ўдалося з ягонай дапамогай вызваліць усіх затрыманых у Берасці. Ну, так бы яшчэ ў Менску адбылося, было б зусім цудоўна. Дарэчы, мы можам зараз папрасіць паказаць відэа, як у Гомлі адбываўся гэты праўладны мітынг, і як туды дабіраліся людзі? Так, ведаем, што дабіраліся людзі туды не сваім шляхам. Вось мы бачым, як аўтобусы гарадскія проста паставілі, каб людзі туды пад'ехалі. Нічога такога ў Менску, напрыклад, ці ў іншых гарадах мы не бачылі, калі адбываюцца акцыі пратэсту супраць Александра Лукашэнкі. Канешне ж, бюджэтныя сродкі не выкарыстоўваюцца, адміністрацыйны рэсурс не выкарыстоўваецца. Ну, а вось у Гомлі выкарыстоўваецца. А ў Гомлі ўсе спосабы добрыя, каб толькі людзей пабольш прыехала. Гэта значыць паліва, гэта значыць аўтобусы выключаныя з маршруту, гэта значыць аплата кіроўцам таксама. Канешне, тут вельмі шмат чаго, і мы ўжо зачытвалі сёння паведамленні пра тое, што людзей ўсё ж такі зганяюць пад пагрозай звальнення або высялення, напрыклад, з інтэрнатаў ці кватэраў, якія належаць да прадпрыемстваў. Так што ведайце, калі вы бачыце такі вялікі мітынг, людзі туды ідуць не толькі дабравольна, хоць не адмаўляем, што частка людзей прыходзіць туды абсалютна дабравольна. Было б неблага зараз паказаць загад кіраўніка аддзелу ідэалагічнай працы райвыканкама горада Чаусы. Так. Вось вы бачыце. Як бачым, напісана, што вось патрэбная канкрэтная колькасць людзей ад прадпрыемстваў, і кожны з іх павінен прынесці максімальную колькасць дзяржаўных сцягоў. Апроч таго, працаўнікі павінны мець не менш за 3 лозунгі ад прадпрыемства. І таксама аддзел ідэалогіі прапануе, калі не маеш сваіх лозунгаў, то можна прыйсці і ўзяць у выканаўчым камітэце. Вось так, лозунгі, я не зусім разумею, што за лозунгі, гэта маецца на ўвазе, можа, плакаты, таму што лозунгі не трэба браць, лозунг гэта тое, што ты выкрыкваеш. Ну, так, я
щиро кажучи, не зовсім розумію, що там може бути написано. За Білорусь, наприклад. Так? Ну, там же За есть, у их 3 лозунги, так? За батьку, за Беларусь и любимую не отдадим. Неяк так, ось, штось ці такое. Гэта лозунги тых, хто падтрымлівае, так, Александра Лукашенко. Я чую ще про лозунг, так, мы супраць фашистов. Мы супраць фашызму ці фашыстаў, і гэта дзіўна, тому што мне падаецца, што гэта лозунг якраз пратэсту супраць таго гвалту, які ўчынілі людзі ў форме. Так, зараз літаральна па ўсёй Беларусі, дзе праходзілі гэтыя операции силовых органов. Назовем их карные операции. Так, прынамсі операции застрашэння, спокойно можно их так назвать. По всей Беларуси, во всех городах люди на опытаниях Белсату, яны кажут, что боятся вот этих людей у чорным, этой фашисты. Вот яны так кажут. Ну, мы просто за это не прослухали вельмі шмат опытаний у людей. Яны кажут, фашисты на спецназ, на милицию і на іншыя сілавыя органы, якія прымалі ўдзел. Дарэчы, такі факт, Александр Лукашенко сёння на сустрэчы з сілавікамі ён прызнаў, што у разгоне пратэстаў удзельнічалі сілы спецыяльных аперацыяў, якія падпарадкаваны Міністэрству абароны, калі я не памыляюся. Дакладна. І гэта насамрэч гэта парушэнне закону. І тут жа кіраўнік дзяржавы заявіў, што вось это вінаватая тая частка насельніцтва, якая вось не разумее чагосьці. Яны вінаваты ў тым, што нам давялося ўжываць вось такія сілы. Александр Лукашенко заўсёды народ вінаваты, то ў абменнікі пабяжыць глупы народзец, то яшчэ штосьці. Усе вінаваты, але не ён. Але, дарэчы, не ўсе супрацоўнікі ў форме, не ўсе беларусы ў форме ўсё ж такі вінаваты ў тым, што адбылося ў нашай краіне. Мы бачым таксама шмат людзей, якія таксама незадаволеныя і абураныя тым, што адбылося вось у гэтыя паслявыбарчыя дні. Дарэчы, адзін з такіх людзей гэта супрацоўнік памежных войскаў Беларусі, які звярнуўся да беларусаў вайскоўцаў. Давайте поглядим ягоны видеозварот. Здравствуйте. Меня зовут Александр Васько, и я военнослужащий, офицер, пограничник. А еще я человек. Как и каждый, кто сейчас смотрит это видео, человек. Согласитесь, человек – это звучит гордо. Но, к сожалению, за прошедшие десятилетия кое-кто делал и делает все для того, чтобы мы это забыли. Но мы не забыли. Белорусы, я вас люблю. В это очень тяжелое для нашей страны время вы проснулись и сплотились. Такого уровня консолидации наций не знала новейшая история Беларуси. Нас всех объединяет непреодолимое желание жить в свободной стране, свободной от диктатуры и насилия. Стране, где жизнь, здоровье, а также все законные права и интересы каждого гражданина будут наивысшей ценностью. И это не станет популистским лозунгом. Но глядя на то, что происходило на улицах наших городов в течение прошедшей недели, хотелось кричать во весь голос, а в голове вертелся один вопрос. Ну как же так? Вы же наши пацаны. Но со временем приходит осмысление, и я вынужден признать, что нет, это не наши пацаны. Их людьми-то назвать сложно. Я служу в войсках вот уже 13 лет. Когда в 2007 году я поступал на военную службу, я действительно мечтал служить своей родине и своему народу. Я хотел охранять мир и спокойствие на нашей земле. Хочу этого и сейчас. Но, к сожалению, пока милиция и армия охраняют интересы только одного человека, это невозможно. Они охраняют от него свой народ. Поэтому сегодня я хочу обратиться к представителям всех так называемых силовых структур. Сила не в оружии, не в тюрьмах и не в автозаках. Все знают, что сила в правде. Гэта быў старшы лейтенант памежных войскаў Беларусі Александр Васько, які памятае, каму ён даваў прысягу беларускаму народу.
А не кіраўнік Украіны Так. персанальна, дакладна. А мы, дарэчы, узгадывалі толькі што пра Пінск, дзе сёння было некалькі тысячаў асобаў. У нас ёсць магчымасць звязацца з нашым карэспандэнтам у Пінску Александром Ярушуком. Вікторам, прабачце, калі ласка, Вікторам Ярушуком. Віктор, ці чуеш нас, калі ласка, распавядзі, што адбывалася сёння ў Пінску, і ці ёсць яшчэ зараз людзі там на цэнтральнай плошчы? Добрый вечер. Так, якщо мітинг у Пінську, який почався о 18 годин, протягується. Спочатку було трошки більше 1000 чоловік, от зараз я вже гляжу, вже більше 2000 чоловік. Спочатку це планувалось, що прийдуть на цю зустрічу керівництво міста, старшина горвиконкому, начальник городського відділу внутрішніх справ і прокурор. Але за півгодини до початку мітингу стало відомо, що керівництво не прийде. Мало того, вони попередили членів Координаційної ради, які обрали у неділю, які вилучали потребування, що коли відбудеться мітинг, він буде незаконний, їх можуть до відказності адміністративної. Але тим не менше мітинг почався, люди підходять, їм неприємно глядіти на кількість червоно-білих стягов. Виступали спочатку хабри Координаційної ради, потім став свободний мікрофон. Виступав Сьон Католицький, якого вельми добре прийняли люди. І наогулі так народ стоїть до кінця, сказав, будемо стояти до кінця, поки не переможемо. Різні лозунги. І «Живе Білорусь», і «Сухот», і «Президент света», і «Позор», коли там виступали маті хлопця, якого вельми моцно збили. Ну, відчувається таке одинство народу, вельми приємно. І некое дає надію, що все буде добре і ми переможемо. Дякую, Віктор. З нами на сьогодні з Пінську був наш кореспондент Віктор Ярашук, який прийшов на акцію протесту супроти несправедливих виборів, міліцейської жорсткості і у підтримку політв'язнів. На площі Леніна о 18 годині у Пінську мусив прийти керівник райвиконкому Рябковець, і так само запрошали, як наш колега повідомив, прокурора города і керівника управління внутрішніх справ, але вони не прийшли. До речі, вибачаємося за кепський гук. На жаль, ось така сувязь у нас атрымалася. Як відомо, у містах, де збирається велика кількість людей, бувають технічні проблеми. І у тим ліку ось цей стрим, який ми показували вам з площі Незалежності у нашій столиці. Технічні проблеми з інтернетом, телефонною сувязю, відеосувязю в Білорусі почалися 9 жніўня, не забуваем про гэта, адразу пасля таго, як адбыліся выбары. І таксама мы ведаем, што ў Беларусі сёння цэлы дзень былі вялізныя праблемы у людзей з доступам да нашай старонкі belsat.eu, у тым ліку да аплікацыі Smart TV. Знайшоўся спосаб блакаваць, ну але што ж, тым не менш, Belsat знаходзіць спосаб даносіць інфармацыю да сваіх гледачоў, чытачоў не толькі праз спадарожнікавую антэну, але таксама праз сацыяльныя сеткі, дзе вас, напрыклад, чакаюць фотарэпартажы, відэарэпартажы, якія усе заблакаваць не атрымаецца, ну і людзі ў выніку даведваюцца праўду. Так, і, дарэчы, таксама у тым ліку вы можаце карыстацца нашым тэлеграм-каналам Belsat, там з'яўляецца ўся аператыўная інфармацыя і вельмі шмат, так што раю падпісвацца, там ужо каля 100 000 падпісчыкаў. Нарэшце, гэта гонар нашага тэлеканала за апошнія дні, таму што наш канал у тэлеграме вырас цягам апошніх 5 дзён у 5 разоў, то бок кожны дзень фактычна расцем геаметрычнай прагрэсіі. Не забываема, што Belsat гэта перадусім першае незалежнае беларускае тэлебачанне. Тэлебачанне — это картинка. І вось зараз мы б хацелі паказаць вам, што Александр Лукашенко заявіў, як ён адказаў на праграму Святланы Ціхановскай, што ён лічыць пра Координацыйную раду па транзіту ўлады. І я прашу рэжысёра ўключыць гэтае відэа. Они опубликовали программу. Я просто перечислю их действия, а
Роман Александрович, прошу в правительстве и администрации на каждый пункт подготовьте последствия для страны. Например, выход из союзного государства, это первый их пункт, Евразийского союза, таможенного союза. Правда, неграмотные, такого уже нет, у нас Евразийский союз уже создан в развитии таможенного союза. Других интеграционных образований, где доминирует Россия. Второе. Введение пограничного и таможенного контроля на границе с Россией. То есть устанавливается белорусско-российская граница со всеми вытекающими последствиями. Последствия нетрудно предугадать. Если мы сегодня торгуем с Россией, что будет завтра, вы знаете. Но правительство подготовит все материалы, и мы потом народу доложим последствия каждого шага. Третье. Запрет продажи российским компаниям объектов белорусской инфраструктуры. Российским. Моя позиция и наша однозначно. Мы никому ничего не собираемся продавать так, как было до сих пор. Освобождение средств массовой информации от контроля со стороны государства. И дальше. Передача этого контроля некоему координационному совету. То есть сегодня контроль государственный – это плохо, не может быть. А вот некий координационный совет из каких-то шарлатанов будет создан, вот они будут контролировать СМИ. Так было в Украине и в других странах, вы это знаете. Включение телеканалов, трансляцию на Беларусь, Латвии, Литвы, Польши и Украины, они будут вещать нам, и запрет трансляции в Беларуси российских телеканалов. Без комментариев. Пятое. Выход из ОДКБ, закрытие российских военных баз. Далее. Вводится ползучий запрет русского языка. В открытую не говорят, но ползучий запрет русского языка. Вводится понятие уголовной ответственности за оскорбление белорусского языка. Слушайте, а у нас что, факты такие были когда-то, что мы оскорбляли свой родной язык? Никогда этого не было. Армия переводится на белорусский язык. Чудеса. Восстановление белорусской автокефальной церкви в противовес православной церкви Московского патриархата. Мы сейчас окунемся в войну, борьбу межконфессиональную. И на этой почве, и межнациональную. И самое главное, подача заявлений и членство в Европейском Союзе и НАТО. Украина, бедолаги, демократию установили уже, наверное, около 10 лет назад, но никто их ни в НАТО, ни в Евросоюз не принял. И более того, никто никого там не ждет, их, а нас тем более. Мы просто этим самым уничтожим свою страну. То, што кажа Александр Лукашенко, ты пункты, якія ён пералічвае, ну гэта не мае ніякіх адносінаў да рэчаіснасці. Магчыма, ёсць праблемы ў адміністрацыі кіраўніка дзяржавы, можа яму не ту інфармацыю падсунулі, нейкі лісцік там не той я не ведаю, яму прынеслі. хіба метадычку тую падкінулі, якая была ў КДБ пад вось гэтых вагнераўцаў, няма чаго каментаваць выказванне Александра Лукашенко, это поўны фейк. Ну, можа, у яго праблемы з доступам да інтэрнэту, таму што інфармацыя, што там каардынацыйная рада заяўляе, яна адкрытая для людзей, можа, у яго няма... Не ведаю, Ярослав, што Адключили, там. Просто хочам інтэрнэт. сказаць, што гэта фейк, які ўжо знепраўджаны 10 разоў, і мы вам просто хацелі паказаць, вось, якімі, на чым базуе свае меркаванні аб тым, што адбываецца ў краіне Александр Лукашенко, альбо свядома, альбо несвядома ён уводзіць у зман і беларусаў, якія глядзяць гэтае відэа і не маюць зваротнага каментара, напрыклад, ад штабу, якіх не пускаюць на дзяржаўнае тэлебачанне. Дарэчы, апошняя інфармацыя ад нехты, у тэлеграм-канале нехты з'явілася інфармацыя, што нацыянальны забастовачны камітэт вылучае па 100 000 долараў МТЗ, МЗКТ і Гродна-Азоту. Кіраўнікам іншых арганізаваных завадскіх стачкомаў тэрмінова трэба звязацца ў тэлеграме з нумарам тэлефону, там пададзены гэты нумар для атрымання салідарнай дапамогі ад народа Беларусі. Забастоўка і нашая салідарнасць тое, чаго больш за ўсё баіцца ўлада. Працягваем баставаць да той пары, пакуль на нашай
іншыя патрабаванні не будуць выкананыя. Вось так, 300 000 долараў пераказаныя толькі 3 прадпрыемствам. Ведайце, што салідарнасць ёсць і ёсць фінансавая дапамога. І гэта толькі частка той фінансавай дапамогі. А мы вяртаемся ў Менск, дзе працягваюць пратэставаць і працаўнікі заводаў, і ўвогуле людзі не згодныя з несправядлівымі выбарамі, рэпрэсіямі, і людзі патрабуюць вызвалення палітвязняў. З намі зноўку на сувязі Галіна Абакунчык. Шановні глядачі, ізноў Белсат у ефірі. Ми знаходимося на площі Незалежності у Менску. Мы час от часу перерываемся толькі таму, што у нас прападае сігнал. Тут вельмі вялікая колькасць людзей. 40 хвілін доўжыцца мітынг, які арганізавалі яшчэ 4 дні таму прадстаўнікі Мінскага трактарнага завода. Яны ізноў сёння прыйшлі са свайго прадпрыемства некалькі кіламетраў калонаю, каб працягнуць і выставіць свае палітычныя патрабаванні. Адстаўкі Лукашэнкі, вызвалення ўсіх палітвязняў, свабоды слова, новых выбараў. Вось, калі чуеце, тут скандуюць МТЗ, менавіта падтрымліваюць прадстаўнікоў трактарнага завода, якія тут ужо 4 дні і ўключна нядзелю, калі быў масавы мітынг, трымаюць гэтую забастоўку. Не забастоўку, але такі акцыю пратэсту і салідарнасці. І іх падтрымаць прыйшлі тысячы людзей. От літаральна за 40 хвілін, пакуль прыйшла гэтая калона, колькасць прысутных павялічылася ў разы. Скандуюць увесь час: «Уходи», «У адстаўку», «Трыбунал», «Саша, мы цябе не выбіралі» і вельмі-вельмі многія слоганы, якія нарадзіліся менавіта ў гэтыя дні, калі адбываецца гэты масавы паўсюдны пратэст. Караева пад суд, калі гэта чутна, вельмі шмат людзі кажуць пра зняволеных, вельмі абураныя тым, што колькі людзей пацярпела, абураныя тым, што людзі, якія вінаватыя ў гэтых вялікіх цяжкіх здарэннях, яны яшчэ сёння былі ўзнагароджаныя. Александр Лукашенко яшчэ многім зрабіў узнагароды. Прадстаўнікам сілавых структур гэта вельмі-вельмі абурае людзей. І вось такім чынам тут трывае гэтая акцыя салідарнасці і пратэсту. Людзі заклікаюць прысутных, заклікаюць працаўнікоў прадпрыемства далучацца, яны скандуюць забастоўка. Яна сапраўды адбываецца гэтымі днямі на розных прадпрыемствах у розных гарадах краіны. Я яшчэ скажу, што ў гэтыя хвіліны таксама тут, у Чырвоным касцёле, ён знаходзіцца літаральна ў некалькі дзесяткаў метраў на плошчы Незалежнасці. У гэтыя хвіліны адбываецца служба экуменічная, дзе ўдзельнічаюць хрысціян розных канфесій, якія моляцца за мір, за развязанне гэтай крызіснай сітуацыі ў грамадстве ў нашай краіне. І узначальвае гэтую імшу мітрапаліт Мінска-Магілёўскі Тадеуш Кандрусевіч. Ён таксама наведаў месца, наведаў вуліцу Валадарскага, дзе знаходзіцца турма, дзе да сённяшняга дня ці да нядаўняга часу, прынамсі, утрымліваўся Сергей Ціхановскі, ягоныя паплечнікі. Сергей Ціхановскі, які сёння адзначае 42 гады ад нараджэння, адзначаў бы, каб быў на волі, то яго прыйшлі павіншаваць дзесяткі ягоных паплечнікаў, і стала вядома, што насамрэч ён вывезены ў Жодзіна. Але застаюцца яшчэ іншыя палітвязні, як вядома, афіцыйна прызнаныя 25 чалавек палітычнымі вязнямі, супраць якіх вядзецца крымінальная справа. І сотні людзей знаходзяцца ў ізалятары на вуліцы Акрэсціна, якія былі затрыманыя ў паслявыбарчыя дні, якія знаходзяцца там без медычнай дапамогі, якія вельмі траўмаваныя, вельмі збітыя, многія маюць вельмі цяжкі стан здароўя. Пра гэта сёння нам гаварылі медыкі, якія прыйшлі сюды, якія вельмі абураныя тым, што яны бачылі, з якімі траўмамі людзі паступалі ў шпіталі.
Яны патрабавалі адказу праўдзівага ад міністра Караніка, што з гэтымі людзьмі. Ну, міністр учора адказаў, што нібыта ўсё ў парадку, але гэтымі адказамі незадаволеныя самі медыкі, якія кажуць пра хлусню ў сістэме аховы здароўя, пра хлусню правовых структур уладных, якія не даюць поўнай інфармацыі пра тое, што адбываецца з людзьмі зараз у зняволенні. Колькі насамрэч людзей загінула, ходзяць самыя розныя чуткі пра дзесяткі людзей. І таксама пра дзесяткі зніклых людзей, якія прапалі без вестак. Ці гэта з'яўляецца праўдай, ці гэта з'яўляецца чуткамі. На сённяшні дзень невядома, бо афіцыйная ўлада не дае праўдзівай інфармацыі. А тую інфармацыю, якая дае, людзі называюць хлуслівай, непраўдзівай, яны не вераць ёй. І такім чынам, бачыце, якая тут салідарнасць, людзі патрабуюць ухадзі, патрабуюць адстаўкі, патрабуюць суда, патрабуюць справядлівай рэакцыі на тое, што адбылося ў краіне, каб панеслі адказ на тыя людзі, якія вінаватыя ў шматлікіх трагедыях людскіх, якія пацярпелі ў гэтыя дні. Мы стаім на такім невялікім узвышэнні тут на плошчы дзеля таго, каб у нас не прапаў сігнал, бо з вялікай колькасці людзей у нас прападае сувязь і няма гэтага, мы не можам паказаць гэтае відовішча. Спадзяёмся, што зараз нас добра бачна і добра бачна насамрэч, якая колькасць людзей тут прысутнічае. Вельмі многа не толькі прадстаўнікоў, але прадстаўнікоў бізнеса, IT-сферы. Яны прыходзяць падтрымаць працоўных і кажуць, што мы падтрымаем іх. Персанальна да нас падходзілі людзі і казалі, што мы падтрымаем працоўных. У нас ёсць магчымасць такая. Ну і акрамя таго, як вядома, многія людзі ахвяруюць на падтрымку працаўнікоў, якія, верагодна, у выпадку страйкаў могуць быць звольненыя. Незважаючы на заявы Александра Лукашэнкі пра тое, што выборы адбыліся, ён не намераны пераправодзіць новыя выборы. Тым не менш, людзі настойліва патрабуюць гэтыя выборы, не прызнаюць вынікі гэтых выбораў. Яны кажуць, што Саша, ты уволен. І зноў жа падтрымліваць працоўных. Як вы чуеце, гэтыя скандаванні, яны проста бесперапынныя. Гэткім ізноў жа падтрымліваюць працоўных. Як мы ведаем, сёння таксама страйк арганізоўваюць працоўныя ў Салігорску. Ведаеце, такая вялікая колькасць людзей, што ў розных краях плошчы могуць нараджацца розныя слоганы. Пасля людзі падхопліваюць, яны становяцца адзіным такім гуканнем. Тут няма пэўнага цэнтру кіроўнага, тут людзі самаарганізоўваюцца, тут поўная самаарганізацыя. Солігорська, бачыце, вітаю солігорцаў, бо сёння в Солігорску таксама страйкуюць працоўныя солігорскіх руднікоў. І таму вот такое вітанне працаўнікам Солігорска.
тыя людзі, якія прыйшлі з трактарнага завода, валанцёры частавалі тут іх канапкамі, частавалі вадой. Прыходзяць людзі, якія збіраюць лішнія пляшкі з-пад вады, якія вызваленыя. Тут вельмі арганізавана, прычым няма нейкай адказнай асобы. Людзі самі бяруць на сябе адказнасць рабіць усе гэтыя дзеянні, арганізоўваць вот гэты пратэст. Таксама мы чулі сёння ад працаўнікоў трактарнага заводу, што не ўсе супрацоўнікі гатовыя страйкаваць. Вельмі людзі за доўгія гады вось гэтага БелАЗ, бачыце, ізноў падтрымліваюць працаўнікоў БелАЗу, якія таксама страйкуюць у Жодзіна. Але не ўсе гатовыя страйкаваць, бо за многія гады, за доўгія гады людзі баяцца нават думкі гэтай страйку. Ад страху вызваляюцца не хутка, але ёсць больш адважныя, хто пачынае гэта рабіць і заклікаюць далучацца астатніх. Жыве Беларусь – гэта надзённы лозунг гэтай кампаніі. Як бачым, тут таксама як і слоган «Уходи». Вельмі шмат чырвона-белых сцягоў. Яны апошнімі днямі проста лунаюць на вуліцах сталіцы. Людзі ходзяць абгорнутыя гэтымі сцягамі. Яны катаюцца на роварах, яны катаюцца на самакатах. Это сапраўды выглядае вельмі прыгожа, вельмі ўзнёсла. Для людзей чырвона-белы сцяг стаў не толькі сцягам гістарычным, нацыянальным, але яшчэ і сцягам змагання за свабоду, сцягам перамен. Гэтай кампаніі можна абсалютна дакладна сцвярджаць, што чырвона-белы сцяг герб агоня стаў такім сімвалам імкнення да свабоды, сімвалам прагі і сімвалам перамен. Гэткім чынам мы спрабуем зараз паразмаўляць з людзьмі, якія тут стаяць на плошчы, якія скандуюць, што яны сёння думаюць пра сённяшні дзень, пра што адбываецца тут у краіне. Дзень добры, можа дазволіце вам пытанне? Чаму вы тут? Што вы думаеце пра сённяшнюю падзею, якая тут адбываецца, і ўвогуле, што адбываецца ў краіне сёння? Ну, мне кажется, это видно невооруженным взглядом. Мы боимся за своих детей, мы боимся, в общем, за будущее наших детей. Мы боимся за будущее наших детей. У детей нет продвижения, ничего. Вы видите, какая у нас власть. Вот и все, что неправдами все добиваются. Добивается один человек.
добивается неправдами. Вы видели, как прошли выборы. 80% это никак не может быть. Він не хоче відмовляти, він стверджує, що так є і тримається свого. Що далі? Вы сами видите, что нет. Посмотрите, что с политзаключенными, как издеваются, как избивают людей. Это очень страшно. Мы просто боимся за своих детей. Тому ви тут, так? І тому ви тут. И мы тут, да, поддержим весь наш белорусский моцный народ. Ці вірите у народ, ці вірите? Конечно, вы посмотрите. Конечно, посмотрите, светлые люди, не пьяных, не алкоголиков, не проплаченных, никого. Светлые люди, все трезвые. Не видно ни на кого, ни алкоголь. Все светлые люди. Дякую вам, велике, дякую. Ласочка, вы хотите нечто сказать, да? Михальцов Сергей Михайлович, я работал директором в сельском хозяйстве и немножко хочу рассказать. Но самый главный посыл, это чтобы успеть сказать. Я знаю, что только забастовка позволит, в душе люди поменялись, но чтобы и ширма, то есть и все поменялось, конечно, только забастовка. Вот, я работал и директором хозяйства, так занимаюсь математическим моделированием, разрабатываю технологию для хозяйства. Сейчас мне люди звонят, просят сделать, очень много звонков. Но я у всех прошу понимания, говорю, я не вижу другого выхода, как только забастовка. Но теперь самое еще главное. Можно питание? Многие люди боятся. Вот нам тракторобудовники сказали, что боятся забастовки. Что вы скажете? Смотрите, что я скажу. Если есть золотая поговорка: боишься — не бастуй. Бастуешь — не бойся. Будешь бояться — погибнешь. Вот это золотые слова, которые считаю. Поэтому если бастуешь, то уже не бойся. Боишься — не бастуй. Ну, будешь бояться — погибнешь. Вот. Ну что самое главное я хочу сказать. Многих кандидатов знаешь, не знаешь. Но, например, когда не знаю, я тогда выбираю душой. И как я выбираю? Если я вижу, что, например, могу я, доверить йому спасати. Сьогодні, на жаль, не стоїть так питання. Стоїть питання, як зробити, щоб вибирати. Правильно, но я скажу, если я не могу даже подсчет голосов ему доверить, я вот лично не могу, как я ему могу доверить управлять страной, если просто даже подсчет голосов я не доверяю? Вот, я этим предлагаю всем руководствоваться. Но я еще скажу, здесь какие варианты может быть. Я вот сюда шел и очень боялся, вот даже вам, вы репортер, вы там стояли, а мужчина оставил большую камеру и ушел, сказал покарауль. Я думаю, а вдруг это бомба, Так вот я сюда шел, я боялся, не боялся, я остерегался, что могут быть разные провокации. Но вот как я математик, аналитик, я вижу, как может развиваться ситуация. В любом случае уже в душе у каждого произошла победа. И даже если победит режим, но шансов, конечно, нет. Как не было провокаций. Как не было провокаций, это если бы все сидели по домам, никто не вышел, то и провокаций не будет. Но здесь, такого же не будет, что все будут сидеть по домам. Поэтому, наверное, как каждый, кто может, уже стараться... Самоорганизация, так? Да, самоорганизация. Дякую вам, велике. Я хочу, самое главное, буквально 30 секунд. 30 секунд, да. Да, 30 секунд хочу сказать, что, я против насилия, я против того, чтобы даже с ним что-то было плохо. Я вообще против всех тюрем, что за любые прегрешения, даже чтобы не было тюрьмы, просто сделать так, чтобы человек не мог что-то плохо сделать. А сам скажу так, я готов даже, скажем, телохранителем у него готов даже быть. Вот. Не хочу, чтобы он там сидел. Добре, дякую вам велике. Все зрозуміло, да, дякую вам. Я прошу, буквально 1 минуту. Так вот, считаю, что если я не могу доверить человеку подсчет голосов, как я могу, например, доверить йому страну? Дякую вам. Ми мусимо всі розмовляти далі. Да, дякую. Таким чином бачимо, що люди настроєні вот таким чином рішуче. Будемо розмовляти з іншими учасниками цієї акції. Вельми шмат молодых людей, нават тата з дзяўчынкай, будем размаўляць з імі. Добрый день. Дазвольце, Крыласачка, вам пытанне, чаму вы пришли сюды с маленьким детям, ці не боитесь? Сколько можно бояться?
уже. То, что произошло, это просто нет никакому объяснения тому, что это было. И такое быть не должно. Просто в стране, и народ такое не простит никогда в жизни. Дякую велике. А ви скажіть, Кирил ласка, чи можна вам питання? От сказали б яму, от, керівнику Вітаем спадарства. Валер Руселек у студыі. Сергей Пацасоны, працуем для вас бліжэйшыя гадзіны. І мы, спадарства, пачынаем з трагічнай навіны. Галоўнае, як для нас на сённяшні дзень. Дырэктар музея Зваюкавыска Константин Шишмакоў знойдзены мёртвым. І знойдзены мёртвым хіба не выпадкова. В Мастоўскім раёне пра гэтага чалавека вядома тое, што ён адзін з двух у тамтэйшай выбарчай камісіі адмовіўся падпісваць сфальшаваныя пратаколы аб выніках выбараў на ўчастку. І ён тады сышоў у адпачынак, 15-го выйшаў на працу, патэлефанаваў жонцы, сказаў, што я тут больш працаваць не магу. І еду дадому. І все, ён знік. Знік і быў знойдзены ў рацэ. Сёння гэта вядома ўжо дакладна. Дырэктар музея Зваюкавыска Константин Шишмакоў, які не падпісаў злачыннага пратаколу па фальсіфікацыі выбараў. Таксама афіцыйна спадарства Міністэрства ўнутраных справаў пацвердзіла трэцюю смерць. Як кажуць мітынгоўцы, але родныя абвяргаюць гэтую версію. І такім чынам афіцыйна гэта загінулыя Александр Трайкоўскі, якому было 34, Александр Віхор, 25 гадоў, і Артём Парукаў, 19 гадоў, а на фотаздымку вось гэты Константин Шишмакоў, дырэктар музея Зваюкавыска, які сёння быў знойдзены мёртвым пасля таго, як не падпісаў злачыннага пратаколу. Адзінае, я хацеў яшчэ такі момант падкрэсліць. Канечне, мне хацелася ўвогуле ўздымаць гэтую тэму, але такія нашы сённяшнія рэаліі. Гэта толькі афіцыйна пацверджаныя смерці. Неафіцыйна, то бок людзі гавораць пра гэта, але няма самой працэдуры афіцыйнага пацверджання смерцяў, што гэта не адзіныя людзі, якія загінулі альбо былі забітыя, бачылі іх у тым ліку і ў пастарунках, накрытых покрывам людзей. І гэта папросту страшна. Я цябе толькі дадам на тле ўсёй гэтай інфармацыі. Канешне, вельмі трывожна выглядае сітуацыя з дзясяткамі афіцыйна зніклых, нязнойдзеных дагэтуль людзей. Праваабаронцы, сваякі, журналісты, актывісты шукаюць усялякую інфармацыю пра іх. Спадарства, спісы ёсць. Калі у вас ёсць нейкая інфармацыя, таксама дзеліцеся ёю з праваабаронцамі, медыямі. Будзем шукаць гэтых людзей разам, пакуль што, канешне, гэта вельмі трывожна вось на тле нават гэтых смерцяў. Александр Лукашенко апошнім часам у звароце да парламенту і народу, так, ён казаў пра тое, што вернуцца 90-е. Вось гэтыя хвацкія 90-е, якімі ўвесь час страшыў, пагражаў, увесь час гаварыў пра кроў. І праблема ў тым, што гэтыя хвацкія 90-е вярнуліся ізноў жа пад кіраўніцтвам узурпатара Лукашэнкі. У канцы 90-х знікалі людзі, і тут таксама гаворка ідзе пра самога Александра Лукашэнку. Гэтыя прозвішчы ўсім вядомыя, у тым ліку міністр унутраных справаў Захаранка у гэтым спісе. А цяпер мы гаворым пра 19, 25, 34-гадовых асобаў, страчаных назаўжды. Пры гэтым адзін момант вось наконт гэтых рэплікаў Лукашэнкі пра 90-е. Вельмі важна тое, што звяртаць увагу на тое, што ён, згадваючы 90-е, вяртанне да іх, ён распавядаў, хваліўся па сутнасці пра тое, пра што чалавек у розуме, адэкватны чалавек, хваліцца прынамсі не будзе, бо гэта крымінальныя, а ў Беларусі гэта расстрэльныя артыкулы, калі ён гаварыў па сутнасці, як стаяў на чале
арганізаванай злачыннай групоўкі, якая займалася забойствамі без суда і следства. Расказвае, як Шейман бегаў там з пісталетам па горадзе, як яны лапалі і крымінальнікаў, і іншых людзей, і іх папросту забівалі. І гэта кажа чалавек, які па сутнасці прызнаецца ў вельмі страшных злачынствах, але нічога яму за гэта, за вось гэтыя 26 гадоў не было нават афіцыйнага расследавання ўсёй гэтай сітуацыі, і тое, калі Лукашенко сёння. Вось, спадарства, толькі адзін момант. Паказваем цяпер фотаздымкі тых, хто лічыцца зніклымі без вестак да дадзенай хвіліны. Нічога не вядома пра гэтых асобаў. І, калі ласка, угледзьцеся ў гэтыя фотаздымкі, прачытайце гэтыя імёны і прозвішчы, калі камусьці штосьці вядома. Магчыма, хтосьці з гэтымі людзьмі быў у адной камеры, у адным аўтазаку. Побач вы былі на акцыі ці проста ішлі па вуліцы ў гэтыя драматычныя дні нашай гісторыі. Калі ласка, падайце гэтую інфармацыю, бо родныя і блізкія нічога не ведаюць пра гэтых асобаў, і тут нельга лічыць на праваахоўную сістэму, бо па сутнасці яна разбураная і не існуе ўжо шмат гадоў. Ну, канешне, спадарства, магчыма, гэты спіс няпоўны, таму, калі ласка, калі вы ведаеце яшчэ пра іншых людзей, якіх немагчыма зараз знайсці, таксама пра іх падаваць інфармацыю. Ніхто не павінен застацца зніклы, без вестак і невядомы лёс чалавека далей у гэтыя змрочныя часы, пра якія я працягну сваё выказванне, калі Лукашенко кажа пра вяртанне гэтых 90-х. І зараз, па сутнасці, мы сапраўды бачым зноў гэта вяртанне 90-х, калі людзі сілавых структураў ужываюць зброю абсолютно незаконна, тому што законам цалкам рэгламентавана, калі можна было ўжываць зброю, калі нельга. Замест гэта кідаліся гранаты, людзей расстрэльвалі папросту в упор, і перад гэтым мелі мы сведчанні Лукашэнкі і міністра ўнутраных справаў Караева, якія казалі, што па сутнасці казалі, што сілавікі рабіце, што хочаце, і нічога вам за гэта не будзе. Адчуванне абсалютнай беспакаранасці углядаюся ў твары зніклых асобаў. Людзі абсалютна розных узростаў, розных прафесіяў. Людзі, якія не маюць права знікнуць і з якімі нічога немагчыма, каб здарылася пры нармальнай уладзе, у нармальнай сістэме і павінны быць адказныя. Сёння забойства відавочна, бо гэта не нагадвае нейкае самазабойства, калі чалавек кажа жонцы, што я еду дадому і знікае. Пры гэтым не падпісвае злачыннага пратаколу на гэтак званых выбарах, адмаўляецца ад гэтага, і яго знаходзяць мёртвым. Хіба цяжка паверыць у такія супадзенні спадарства. Сёння таксама вельмі важная падзея адбылася, распачала сваю працу каардынацыйная рада. Рада па перадачы улады. Мірная перадача улады павінна адбыцца па волі чальцоў гэтай рады, а вось Александр Лукашенко лічыць, што гэта ўсё захоп улады, і зноў абражае узурпатар усіх людзей у складзе гэтай рады, абражае зноў беларусаў, але давайте паслухаем тых, хто увайшоў у гэтую раду. Я, как прикорытник и государственный служащий, знаю изнутри функционирование системы. Я знаю, что там очень много порядочных людей, интеллектуалов, умных и действительно радеющих за интересы нашей страны, патриотов. Но, наверное, настало время именно им сказать свое слово. Хватит жить по принципам спецслужб. Прежде всего, нужно, чтобы пришло понимание для второй стороны диалога, что в диалог нужно вступать. И если вторая сторона обратится к Светлане Тихановской, Светлана Тихановская назначит своих представителей, с которыми будет вестись диалог. С точки зрения Координационного совета задача обсуждать, предлагать варианты, предлагать документы, координировать каким-то образом усилия гражданского общества в этом направлении. То есть Координационный совет, поскольку не ставит политической цели получения власти, он выступает своеобразным медиатором, то есть между одной стороной, которая вполне обоснованно участвует в мирных акциях, и второй стороной, которая пока на диалог никакой не идет. Светлана Тихановская не планировала уезжать из Беларуси.
И я очень надеюсь, уверена в том, что в ближайшее время она вернется в Беларусь. И я уверена, что ей здесь сейчас ничего не угрожает. По поводу опций, они завтра будут выработаны и озвучены. Я думаю, что для сегодняшнего вечера информации достаточно. Як бачна, ёсць грамадскае жаданне мірных размоваў і абсалютна мірнай перадачы ўлады. Ну, яно так і мае быць. У кожным выпадку, як бы там гэта ні было, гэта можна ацэньваць як імкненне развязаць сітуацыю, якая на сённяшні дзень можа перайсці ў тупік, і не хацелася б, каб гэты тупік быў, каб сітуацыя пагаршалася, чым, напрыклад, яна ёсць зараз. Ёсць такая ініцыятыва. Чаму б цяперашнія узурпатары, цяперашнія ўлады не скажуць свае варыянты, як развязаць сітуацыю. Замест гэтага Лукашенко адзінае, што робіць, ён пагражае. Усе мы бачылі гэтыя відэа, як ён быў асвістаны на менскім заводзе гэтых цягачоў колавых, а пасля знайшлі там пару гэтых хлопцаў, і ён ужо там з імі так вот па-бацькоўску там паглажваў і пагражаў. Акружыўшы КДБшнікамі і снайперамі крычаў, што «а я тут адзін». Ну які ж ты адзін? Вакол цябе там было на відэа бачна колькі сілавікоў, а пазней ён жа пагражаў, па сутнасці. Ён казаў, выйдзеш за браму прадпрыемства, не вернешся, страціш працу. Ты хто такі? Ёсць працоўнае заканадаўства, ёсць кіраўніцтва прадпрыемства. Ты чаго сюды лезеш? Гэта абсалютнае такое адчуванне неабмежаванасці ўлады і пачуццё беспакаранасці, якое, на жаль, пераносіцца ў цэлую сістэму. І такім чынам працуе гэтая сістэма, дзе нельга шараговаму чалавеку пайсці і знайсці нейкую справядлівасць і праўду. Зрэшты, сёння наконт вось гэтай каардынацыйнай рады Александр Лукашенко таксама выказаўся. Прапаную паслухаць, бо тут каментары залішнія. Новый элемент – это попытка убаюкать власть, и особенно силовые структуры, что мы вот мирные, мы уже не хотим противостояния. Это так и не так. Это ширма. Если заглянуть за нее, вы видите, что происходит. Во-первых, создали в стране некий оппозиционный штаб, как-то он называется, для передачи власти. Они нам подкидывают другую сторону и требуют ни много ни мало передать им власть. Мы это расцениваем однозначно. Это попытка захвата власти со всеми вытекающими последствиями. Поэтому я хочу предупредить тех, кто вошел в этот штаб, что мы будем принимать адекватные меры, но исключительно по Конституции и закону. У нас достаточно этих мер для того, чтобы остудить некоторые горячие головы из бывших прикоритников, как они их называют. Там бывшие, там обиженные, которые когда-то походили во власти, и откровенно отвязанные нацисты. Узурпатар узгадвае Канстытуцыю, гаворыць пра захоп улады, толькі чамусьці забываецца, чым ён займаецца гэтыя 20 гадоў апошніх. Увогуле, спасылкі на Канстытуцыю, на закон з вуснаў Лукашэнкі выклікаюць такія адчуванні, якія, калі мякка, можна назваць як недарэчнасць гэта папросту гучыць, таму што бярэм папросту Канстытуцыю, чытаем яе, і слухаем Лукашенко. І атрымліваецца, Лукашенко пляваў, плюе і, відаць, не збіраецца пераставаць гэта рабіць, таму што калі адзінай крыніцай улады ў Беларусі з'яўляецца народ, чамусьці пра гэта забываецца. Права на забастоўкі, дарэчы, яно таксама ёсць, яно прапісанае. Это наше абсалютнае права кожнага беларуса. І пры гэтым Лукашенко пагражае людзям, хто ідзе на забастоўкі, і гэтыя пагрозы ягоныя прыслужнікі спускаюць па ўсіх прадпрыемствах, людзям пагражаюць звальненнем і так далей. Так што ж вы спасылаецеся на закон, на Канстытуцыю, калі гэта ўсё ёсць? Вас
і вашых злачынных дзеянняў вось іх у канстытуцыі якраз няма. І за гэта, напэўна, давядзецца адказваць. Таксама зганяюцца масава на пралукашэнкаўскія мітынгі людзі пад пагрозай звальнення, пад пагрозай знішчэння. Вось такія самыя плакаты яны нясуць за сабой, такія самыя кашулькі. Гэта відавочна людзі сагнаныя і прывезеныя вельмі часта нейкімі аўтобусамі, аўтамі, нават у Менск вязлі цягнікамі, але неяк таксама абсурдна гэта ўсё атрымліваецца. Гісторыя з Магілёва. Вось, калі ласка, гэта Гомель. Так выглядаюць гэтыя аўтобусы, которые прывезлі на лукашэнкаўскі мітынг. Трэба звозіць, так, звозіць і абяцанкамі, і застрашваннямі. Это тыя 80%, я нагадаю, паводле Ярмошынай. Вось. А з Магілёва была сітуацыя, калі людзей везлі аўтобусам, людзі папрасіліся выйсці ў прыбіральню, і ўцяклі, разбегліся ў лесе і не вярнуліся ў гэты аўтобус. Так што ёсць і такія Паўночную выпадкі. Карею, ведаеш, калі грамадзяне, якіх Кім лічыць, што вось яны шчаслівыя, таму што яны могуць есці траву і ў працоўных канцлагерах там гніць зажыва, вось яны ўцякаюць з гэтага раю, і вось тут, калі ласка, ўцякаюць. Наконт канцлагера, то вось гэтага, можа, кайданкамі трэба прыкуваць працаўнікоў да станкоў, бо у цэхах замыкаюць працоўных, каб яны не маглі выйсці на страйку. Зрэшты, у Гомлі таксама, Гомсельмаш, так, дзе сабраліся людзі каля прахадной, працаўнікоў зачынілі на ключ, на замкі. Гэта ўвогуле як называецца, таксама ў іншых месцах. Ты ведаеш, вось тут мне вельмі паказальны такі момант, што і на мітынгах адэкватных беларусаў, і на мітынгах, якія зганяюць лукашысты, выходзяць усе, там ёсць падобныя лозунгі за Беларусь, гаспадарства, і мы па сутнасці, бачучы нават, якім чынам збіраюцца людзі, ці добраахвотна, ці пад пагрозамі на гэтыя мітынгі, мы па сутнасці бачым дзве візіі, два бачанні Беларусі. І тут ёсць дзве Беларусі, паміж якімі можна выбіраць. Адна Беларусь — гэта абсалютна свабодная, адкрытая для ўсіх, дзе няма цэнзуры, дзе няма страху. І ёсць іншая Беларусь, дзе над вамі заўсёды стаіць вертухай з дручком, дзе вас замыкаюць як быдла ў стойле на працоўным месцы, бо твая функцыя, як Лукашенко казаў калісьці, 25 гадзін, 30, 50 гадзінаў на сотні працаваць. Больш нічога не рабіце. Жыць за вас будзе Лукашенко і у сваіх 17 палацах, рэзідэнцыях вы пішаце, гаспадарства, што эскадроны смерці ў нашай краіне пасля знікнення Захаранкі, Ганчара і Красоўскага, Завадскага нікуды не зніклі. Яны зараз могуць выкарыстоўвацца для выкрадання і забойства актыўных грамадзянаў. І сапраўды, як мы бачым, гэта працуе ў дзеянні тое, што стварыў Александр Лукашенко. Падобная была сітуацыя ва ўкраіне, нагадаю, у 2014 годзе, калі стаяў Майдан, то тады злачынцы Януковіча выкрадалі актывістаў, прычым не самых знакавых, а такіх драбнейшых, звычайных, іх пасля знаходзілі забітымі. У ваколіцах Кіева, у іншых населеных пунктах знаходзілі забітымі. Гэтыя постсавецкія рэжымы, якія верна служаць Крэмлю, яны у сутнасці сваёй аднолькавую прыроду маюць. І таму, разумеючы сённяшнюю сітуацыю, прагназаваць, што можа выкінуць яшчэ гэты чалавек, канешне, можна азірацца у тым ліку на досвед нашых суседзяў, каб пастарацца гэта пазбегнуць. Цяпер перанесемся ў Магілёў. З намі на сувязі наша карэспандэнтка Аліна Скрабунова. Аліна сёння пабывала на абедзвюх акцыях, і пралукашэнкаўскай, і антылукашэнкаўскай. Аліна, вітаем. Якое падабенства і у чым адрозненні гэтых акцыяў? Калі ласка, Аліна. Прывітання, мне не было чутно пытання, можаш яшчэ раз паўтарыць? У чым адрозненне, у чым падабенства гэтых абедзвюх акцыяў анты- і пралукашэнкаўскай? Ну, адрозненне і падабенства, цікавае пытанне, конечно. Вот я скажу так, что просто отсочить это довольно легко.
Ось афіцыйная акцыя, гэта мітынг, які сабралі ў падтрымку Александра Лукашенка на плошчы Леніна, ён прыцягнуўся вось роўна столькі, сколькі ён прыцягнуўся. Гэта на яго была адведзена гадзіна, усе выступоўцы выступілі і людзі разышліся вельмі хутенька. Іх там нічога не атрымала. За домам аблвыканкама, дзе адбываўся гэты мітынг, пасля людзі ўбачылі, што стаяць аўтобусы, якія прывезлі удзельнікаў, вось гэтую шматтысячны натоўп, які стаяў і слухаў і скандзіраваў за Лукашенка, за бацьку, за мір, за Беларусь, да, оказывается, што яны ўсе прыехалі на аўтобусах. І, значыць, быў такі цікавы момант, што яны прыехалі і мусілі з'ехаць адтуль таксама на гэтых аўтобусах. І аўтобусы, заказаныя з гэтымі людзьмі, яны паехалі якраз па вуліцы Першамайскай праз альтернативный митинг, да, который, скажем так, супраць Александра Лукашенко, который за то, как Александр Лукашенко сыходзіў, і вось якраз яны сустрэліся, гэтыя ўсе ўдзельнікі, гэтыя ўсе людзі, побачылі адзін аднаго. Так, ну вот митинг под чырвона-белымі сцягамі, ён працягваецца дагэтуль, хотя ён распачаўся адначасова з праўладным мітынгам у 5 гадзін вечара. Да, туды люди прыязджаюць, ну, натуральна, што па свайму асабістаму жаданню, і гэта іх ініцыятыва. Ось мы атрымліваем зараз прынт-скрыны, як на розныя прадпрыемствы ў горада прыходзілі разнарадкі пра тое, што кіраўнікі працоўных калектываў мусяць прывесці пэўную колькасць людзей, што колькі ў іх мусіць быць сцягоў чырвона-зялёных, колькі ў іх мусіць быць гэтых лозунгаў, так, але што на іншым мітынгу, ну, ніхто не можа даць людзям просто такой разнарадкі, таму што яны іх не аб'ядноўвае працоўны калектыў, да, іх аб'ядноўвае іншая прага. Вот для того, как выборы у Беларуси были сумленные, для того, как их не подманывали, ни с экранов там, телебачения, ни с газет, когда их ставились як для людей. Люди паўтараюць все, что яны паўтаралі яшчэ да выбораў, што ім патрэбна перамена улады, перамена вось гэтай сістэмы многіх законаў у Беларусі. Дзякуем, Аліна Скрабунова з Магілёва на сувязі. І вось цяпер таксама мы бачым гэтыя кадры з апазіцыйнага мітынгу, хутчэй нават, я б сказаў, не апазіцыйнага, а народнага. Бо ўсё ж такі Лукашенка ў апазіцыі цяпер, бо ён у меншасці нарэшце, а большасць галасавала зусім за іншага кандыдата. Ты ведаеш, вось я слухаў нашу калегу Аліну і таксама думаў вось над тым, а ў чым розніца-то паміж акцыямі за Лукашенко і супраць Лукашэнкі, скажем так, за Лукашенку і акцыю за Беларусь. Вось ёсць адрозненне істотнае. За Лукашенку адбываюцца абсалютна цэнтралізаваныя, абсалютна арганізаваныя мерапрыемствы, а народны пратэст, ён, который антылукашэнкаўскі, ён абсалютна дэцэнтралізаваны. І гэта, мне здаецца, вельмі важная розніца і вельмі важнае сведчанне таго, што якраз супраць Лукашэнкі паўстаў абсалютна ўвесь народ, абсалютна розныя людзі з абсалютна розных частак грамадства. І таму усе, у каго за ўсе гэтыя гады назбіралася на душы, і вось людзі выходзяць і кажуць ад сэрца абсалютна сваё. Мяне непакоіць у гэтай сітуацыі толькі тое, што Александр Лукашенко займаецца падзелам беларусаў на адных і другіх, горшых і лепшых. Вось гэтыя падзелы, яны вельмі небяспечныя. А потым знікаюць людзі, потым адныя беларусы рэжуць другіх беларусаў, страляюць у адныя у другіх, і гэтак далей. Таму што адна асоба вось гэта ўсё стварае. І гэта пры тым, што ўсе сведчанні, ўсе даследаванні сацыялагічныя гавораць, што Беларусь якраз вось у адрозненні ад іншых, да прыкладу, постсавецкіх дзяржаваў, дзе ёсць рызыка грамадзянскага канфлікту, Беларусь якраз маналітная. Нема ў нас нейкіх асобных рэгіёнаў, дзе вось жылі падныя прыхільнікі Лукашэнкі, альбо жылі падныя там ватнікі, прыхільнікі там уваходжання ў склад Расіі. Нема такога. У нас паўсюль абсалютная большасць грамадзянаў, гэта
абсолютно адекватные, абсолютно нормальные якія люди. гатовыя жыць усе разам мірна, але без Лукашэнкі таксама, напэўна, пражывем. Еще, я выбачаюся, яшчэ вот, каб ужо закрыць тэму з гэтымі магілёўскімі мітынгамі, я звярнуў увагу, ты, напэўна, таксама вось на сцягі. Якія сцягі, пад якімі сцягамі вось гэтыя дзве розныя Беларусі выходзяць? Беларусь, беларуская, свабодная выходзіць пад нацыянальнымі бела-чырвона-белымі сцягамі. А за Лукашэнку там і жук, і жаба, калі па сцягах. Там ёсць вось гэтыя савецкія, ёсць чырвона-зялёныя афіцыйныя, ёсць нодаўцы, вось гэтыя расійскія фашысты, расійскія сцягі таксама. Дык хто спадарства ввогуле за Беларусь? Вось, калі ласка, вам визуальный отказ на это пытание. Вы пишете смс-поведомление, ребята, такое ощущение, что запал уходит. Что делать? У меня есть звукоусилительная аппаратура, могу помочь. Шановны спадар, калі вы можете дапамагчы, то калі ласка, рабіце гэта, бо так выглядаюць пратэсты унікальна ў Беларусі, што усе разам арганізоўваюцца без нейкага лідара і проста штосьці робяць. І гэтым, дарэчы, Беларусі здзівіла не толькі самых беларусаў, а літаральна ўвесь свет. Якраз вось гэтай самаарганізацыі, калі здавалася б, што пра Беларусь вядома. От там жыве нейкі памяркоўны народ, забіты радыяцыяй і Лукашэнкам. Не. Аказалася, што выходзяць людзі, самаарганізоўваюцца абсалютна мірна. І я падкрэсліваў у ранейшых стрімах, у якіх я ўдзельнічаў, пра тое, што Белсат, як і іншыя журналісты, не займаюцца арганізаваннем якіх-колечы пратэстаў, якіх-колечы ініцыятываў. Але мы можам гаварыць пра гэта. І якраз унікальнасць сітуацыі ў тым, што усе неабыякавыя людзі выходзяць і робяць тое, да чаго іх кліча сумлення. А на сённяшні дзень такой працы вельмі шмат. На мітынгі Александра Лукашэнкі акурат кліча не сумленне, клічуць ідэолагі, клічуць пагрозы і клічуць нейкія прэміі. Пра гэта трэба памятаць. Пра гэта усе зрэшты ведаюць добра. Вы таксама пытаетесь наконт зниклых. А искал ли кто-нибудь людей в бывшей военной части, о которой я говорил раньше, в сторону Слуцка, от Шишчиц, налево километров 20. Место называется Павловка. Там до недавнего времени использовалось под ЛТП. Надо было бы проверить, к сожалению, я живу далеко. Калі, шановны спадар, ёсць магчымасць некага папрасіць, спраўдзіць гэта, то, канешне, гэта вельмі важна. Вельмі важна такая інфармацыя перадусім для блізкіх тых людзей, якія зніклі. Таксама нагадаем, што афіцыйна, пра гэта казаў міністр Каранік, 7 чалавек знаходзіцца ў крытычным стане ў рэанімацыі. Давайте уже цяпер паслухаем Гарадзенку, Вольгу Саламейнік, збітую гэтак званымі праваахоўнікамі. 15 августа я шла по улице Красноармейской, там, где находится база, наверное, ОМОНа. И я просто достала телефон, потому что мне звонили. Подбежали ОМОНовцы 1 метра 2 ростом, другой чуть поменьше, схватили за руки, за платье, за воротник и потащили к себе на базу. Там закинули нас с журналистом Белсата в бус. Все было по-хамски и увезли в Нагая. Но это было ничего. Самое страшное было то, что происходило там, Нагая. Когда стали привозить, это был белый день, мы не были на митинге. Это было между 3-4 часами дня, и это отражено у меня в протоколе. Самое страшное началось вечером, когда они стали привозить людей. Они привозили молодых людей, у которых на лбу рисовали черные метки, крестики вот так вот рисовали на лбу. Они привозили избитых. Там сидел избитый парень с травмами, который скорая помощь пыталась оказать ему помощь, но тем не менее милиционер не отпускал его, пока не напишет протокол. И это бы ничего. Самый ужас начался ночью. Это была бойня. Это было не избиение, это была бойня. Наши окна выходили на территорию, куда подвозили заключенных с автозаков. Мы становились, женщины, там было со мной еще 2 женщины, мы становились ногами на стол и смотрели туда, в окно. Мы видели только автозаки, людей не взяли. А потом были крики, были страшные крики. Люди кричали: не бейте, пожалуйста, хватит. Их не били, их просто убивали и добивали. И таких было заездов 4. Вот
вот это было жутко. Мне казалось, что я попала в фильм про фашистов, про гестапов, и оттуда я не могу никак выйти. Вось гэтыя словы і кадры збітых таксама і забітых беларусаў трэба паказваць на тых мітынгах, якія збіраюцца за Александра Лукашенко. Таксама смс-паведамленне ад гледачоў са Швейцарыі. Добрый вечар, Павел Мацукевич, часовы павераны Рэспублікі Беларусь у Швейцарыі, быў сёння афіцыйна звольнены з МЗС і некалькі гадзін таму быў вызваны забраць працоўную кніжку. Тая вялізная праца, якую ён зрабіў для радзімы ў Швейцарыі і Еўропе, сёння на не каштуе больш нічога. Выражаем падтрымку і пашану ад усёй дыяспары ў Швейцарыі. Это, ведаеш, вельмі важны момант спадарства, калі на сённяшні дзень няма на кантрасце з тым, што адбывалася ад 9 до 13 жніўня, а зараз мірна акцыі адбываюцца, але улады засталіся тымі, якімі яны і былі дагэтуль. Не змяніліся, гэта цудоўна трэба разумець. Яны змянілі толькі тактыку. Зараз ідуць звальненні, зараз дагэтуль хапаюць людзей, толькі гэта робяць цішком, адбываюцца суды, людзі па-ранейшаму знаходзяцца за кратамі. Зрэшты, сёння вельмі важны дзень, таксама дзень народзінаў Сергея Ціханаўскага. Ягоная жонка Святлана Ціханаўская звярнулася з віншаваннямі. Калі слухаеш гэтае віншаванне ў той сітуацыі, якая склалася, то абсалютна нельга стрымаць эмоцыяў. Безумоўна, Белсат далучаецца да гэтых віншаванняў. Мы віншуем, але, канешне, гэтыя словы не дойдуць. Стала вядома, каб не збіраліся прыхільнікі Ціханаўскага пад Валадаркай, то яго перавезлі нават у Жодзіна. Вось такая інфармацыя. А цяпер давайте паглядзім таксама выказванне збітага 21-гадовага беларуса з Пінску. Когда начались массовые задержания людей, нас уже поместили на ИВС, и в ночь начали уже приводить людей. Камера рассчитана была на 4, нас в итоге на следующий день уже было в камере 15 человек. Люди приходили с побоями и с первых уст узнавали, что в РОВД находится тир. В тире людей ложили по 70 человек, но это в первый день. Ходили по головам, избивали, привели беременную женщину, ее также избивали, приводили детей по 16-17 лет, также с побоями уже. Избивали как сотрудники РОВД Пинского, поголовно каждый, со слов людей, с которыми сидел, и также ОМОН. Все были поголовно в масках. Их было идентифицировать очень тяжело, но многие люди, которые там находились, узнавали их. Пробыл я на ИВС 3 дня. Кормили, отношения ужасное полностью, то есть нас поднимали, открывали кормушку, лупарили по двери, чтобы мы просыпались, маты-перематы, оскорбления последними словами. В соседних камерах вообще брали одну, допустим, котлету, ту же самую, кидали 16 людям, и не буду выражаться, уже кричали матами и говорили: отдайте, наверное, самому голодному. Полная антисанитария, клопы, спали на полу, воды толком не давали, питались полпорции на человека, если не меньше, было и меньше, в туалет душ не водили. Ты ведаешь, вось наконт того, что были в масках, мне хотелось такую ремарку сказать, что дарма гэтыя людзі, гэтыя злачынцы спадзяюцца, што маска іх уратуе ад адказнасці. Сёння Александр Лукашенко павіншаваў, узнагародзіў вось гэтых за дастойныя паступкі там на тых медалях за дастойныя паступкі медалямі спадарства праваахоўнікаў гэтак званых. У тым ліку амапаўцаў, у тым ліку кіроўцы аўтазакаў, дзе збівалі людзей яшчэ, калі вазілі іх папросту па вуліцы. Гэта будуць цудоўныя спісы для трыбунала. Такое ўражанне, што Александр Лукашенко здае сваіх жа дзеля таго, каб былі з ім да канца і пасля гэтага канца. Памятаеш, вось гэтыя сведчанні міліцыянтаў, якія распавядалі, што ім гаварылі, каб настройваць супраць людзей. Гаварылі пра тое, што альбо будьце з Лукашэнкам і мачыце гэтых людзей, альбо тыя будуць вешаць вас на слупах. Спадарства. Па-першае, нідзе аніводнага закліку пра вешаць на слупах не было. Усе апелююць выключна
да закону. Гэта па-першае. Нават прыбіраюць смецця пасля гэтых акцыяў, якія абсалютна мірныя. Людзі здымаюць боты, гэта каб стаць на лавачку. Фотаздымак абляцеў увесь свет. Вось як выглядаюць пратэсты ў Беларусі. Людзі здымаюць боты, становяцца на лаўку і не пратэстуюць. перакрываюць нават дарогі, пакідаючы на зялёнае святло пераходзяць. Прынамсі адну паласу пакідаючы, каб рух працягваўся, разумееце? Дык вось, наконт адказнасці. Адказнасць все адно будзе і дапамогуць у тым ліку тут і сумленныя сілавікі, таму што нельга ўсіх чорнай фарбай памазаць. Ёсць сумленныя сапраўдныя афіцэры, якія зараз пішуць відэазвароты, пераходзяць на бок беларускага народу, і яны называюць у тым ліку і прозвішчы сваіх начальнікаў, якія давалі усе гэтыя злачынныя загады. І вось у мяне таксама рэмарачка для тых сілавікоў, якія чынілі альбо чыняць далей злачынства і, магчыма, глядзяць наш эфір альбо паглядзяць потым пра тое, што спадарства. Лукашенко, калі што, адляціць у Эміраты. А куды адляціце вы? Няўжо вы гэтага не разумееце? Вось смс-паведамлення, спадзяемся, што гэта так, і спадзяемся, што гэта правда. Здравствуйте. Первая на списках пропавших без вести была Валерия Колесник. Видела сегодня у нее в Инстаграме, что с ней все в порядке, она дома. Спадзяемся, што гэта так, і спадзяемся, што сапраўды Валерія знайшлася, што яна дома і што ў яе ўсё добра. А вось зрэшты прапануем паглядзець ужо цяпер, як выходзяць тыя, хто быў на Крэснай, што яны распавядаюць. Шел по дороге в сторону ГИПа, стоял автобус с ОМОНом. Мы шли вдвоем, открылись двери, выбежали с автобуса люди и начали бить. Все, в принципе, так и задержали. Положили лицом в пол, начали избивать дубинками, потом связали руки и затащили в автобус, кинули в автобусе в пол. Пока везли в РУВД партизанского района, избивали в автобусе. Ногами и дубинкой. Ногами по лицу. Привезли в РУВД партизанского района. Затащили нас в подвал, это было где-то, наверное, 12 ночи. И до 10 мы были в подвале. Находились там бетонный пол, кто-то спал, кто-то... Ну, они приказывали сначала стоять лицом, потом сидеть на корточках, потом там лежать на животе. Все, в 10 часов нас приехал Тазак и завезлись уже сюда. Сюда привезли, сразу же тоже избили здесь. Положили сначала на корточки, посадили возле стенки. Потом выстроили такой коридор, когда нас опускали в камеру так называемую. Это уличный дворик, там 6 на 5, может, метров, где-то так. И нас туда вот, показывали, вот так вот вели, по дороге били вот, дубинками. Потом, когда завели уже в этот дворик, нас там было вот на эти метры 120 человек. В нашем 5-м дворике нас было 120 человек. Стояли вот так, как селедки, 2 суток. И за 2 суток нам дали только... Ночью принес в ведре там котлеты какие-то были, по половине каждому получилось. Вот. Ну и периодически открывали, выводили кого-то и били по ночам. То есть, ну так вот, кто там ближе стоял. А что там еще такое, можно сказать? Воду не давали, сутки воду не давали, у нас люди в обморок падали. Жара стояла там как бетонный такой дворик, а сверху решетка. Ну солнце днем жарко, люди просили, стучали, чем больше мы просили, тем больше нас, конечно, там злились, когда мы стучали. Потом у нас не было бутылок. Я не знаю, это стоит говорить или нет. Там было 3 бутылки, в которые люди ходили в туалет. Взяли эти бутылки, просто вылили, пустили уже через сутки одного человека. Он пошел с этими бутылками, их там вымыл, набрал в них воды. С этих бутылок мы пили как бы воду. Там по 3 глотка каждому получилось. К концу суток народ там уже это сознание терял, и кому-то сердцем плохо было, точно помню. Сердечный приступ был у парня. За это время, вот буквально ночью с 10 на 11, там перед нашей камерой избивали ребят. Очень жестоко, просто невероятно жестоко. Человек 5 или 6, наверное. Били, орали на них там дико. За то, что народ просто пошумел в камерах, ну, выпускай, кричали. Вот. Тоже кто-то был из репортеров. Говорил, что репортеры его посылали просто, и все, и били дальше. По рассказам мужа, значит, он ехал ночью, около часа ночи в районе Риги. Перед ним ехала машина, ее остановила ГАИ,
Следующие были они я даже не помню, откуда он говорил, выскочили просто в форме с автоматами. Первую машину выняли всех на землю, следующие были они точно таким же образом. Избивали возле машины, потом посадили их в автозаки, продолжили избивать там. С одного автозака переводили в другой, избивали по пути, избивали там и сидели на нем, как на стульчике. Он говорил, что я задыхаюсь, за это получал еще больше. Говорил о том, что надо было петь белорусский гимн в то время, когда избивают другого человека. Вот. За стенами Окрестина стояли на коленях с руками на стене. Надо было перебегать через полчаса куда-то, по-моему, он говорил, на корточках. Он терял несколько раз сознание. Вот. После этого медики спросили, какие у него есть попутствующие заболевания. Он назвал и сказали, что ему здесь больше оставаться нельзя. Таким образом остался в больнице. Изначально была вся очень попа избита. Медики говорят, что такой он единственный. Избита так, как бы попа у всех, но такого не видели они. На вчерашний день ему уже вытягивали жидкость. На данный момент главное, чтобы не пошло загноений. Ходить первые дни он не мог. Покупали ему трость, чтобы хоть как-то мог передвигаться. Лежать он мог только на одном боку, сидеть не мог, стоять не мог. Одна нога практически не сгибалась. Избивал в основном ОМОН, потому что надзиратели только орали, которые здесь находятся. Все делал ОМОН. То есть это они избивали. В РОВД избивали при выезде, когда в автозак нас загружали, нас выстроили в ряд. Вот. Мы часа два, наверное, стояли, не шевелились. Кто шевелился, получал дубинкой сразу. Или голова, или выстоять на жаре вот так вот 2 часа с связанными руками тоже тяжело. И сзади шел определенный человек, он бил так вдоль. И именно партизанский район, мы даже друг друга смеялись, немножко различали, у кого-то шрам есть такой. Он дубинкой бил вдоль хребта, от шеи ниже плеч. Вот стучал, и кого он стукнул, тот должен назвать фамилию, имя, отчество и дату рождения. Как бы так. Один человек упал, когда ему стукнули. Он его дальше бил, пока тот не очнулся и не встал. Сознание не потерял. То есть очнулся уже от боли. Удалось вам когось запомнить твар? Нам не разрешали голову поднимать. Кто бил, кто сбивал, кто удерживал? Нет, если кто-то поднимал голову, получал в 2 раза больше. Люди боялись поднимать голову. Пока везли, били все время. Пересаживали в другие машины, там тоже били. Потом сюда привезли. Поставили на колени, долго стояли. Потом это самое. Потом опять били, через коридор пропускали. Били все, куда кто хотел. Потом долгое время лежали там. И все, и закинули. Как и всех в бочку там, где ни воды, ничего не было. Все как обычно, как у всех, Сколько суток? Я двое. На вторые отпустили. Когда отпускали, всех тоже просили снимать майки и штаны. У кого не было побоев, добавляли, Всех ложили на траву и били еще. Спадарства, ужо цяпер з намі на сувязі вядомы палітолог Валер Карбалевич. Добрый вечар вам. Добрый вечер. Спадару Валер, вельмі шмат з'яўляецца выказванняў такіх у сеціве, а таксама магчыма, што гэта правакацыйныя выказванні, што запал нібыта у беларусаў спадае і такое непаразуменне, што рабіць далей. А што б вы сказалі, што рабіць далей, якая далейшая дарога, калі другі бок зусім не хоча размаўляць з людзьмі? Тут есть некое огульное правило усіх революций, что с каждым днем наступ повинен узмацняться, и каждый день повинны быть досягнуты некие хоть маленькие поспехи. Коли гэтага нема, то дзейны рэжым, які заўсёды мацнейшы за народны пратэст, ён умацоўвае сваю сілу, і тады перамагчы яго будзе ўжо вельмі цяжка. А тое, што тыдзень няма ніякіх зрухаў, што ўлады не тое, што не ідуць на нейкія перамовы, яны адмаўляюцца нават вызваляць палітзняволеных, гэта кажа пра тое, што пакуль народны пратэст ідзе па схеме выпускання пара, уласна кажучы, на гэта і разлічвае беларуская ўлада.
Спадар Валера, як вы ацэньваеце стварэнне каардынацыйнай рады, таксама нацыянальных забастовачных камітэтаў, таму што гэта тое, што вось якраз зараз з'явілася і што можна, в прынцыпе, называць як развіццё сітуацыі. Але альбо гэта не тыя штодзённыя перамогі, пра патрэбу якіх вы гаворыце? Ну, з самага пачатку пратэста ўзнікла праблема дэфіцыта лідарства. Не было адзінага цэнтра, адзінага штабу, адзінай стратэгіі, адзінай логікі пратэсту. Я ўж не кажу пра лідараў. Штаб Святланы Ціхановскай чамусьці не захацеў узначаліць гэтыя пратэсты. Ну, а тое, што цяпер пачалі з'яўляцца нейкія цэнтры, якія бяруць на сябе адказнасць за далейшы працэс, гэта заўсёды добра. Просто яны трохі позна з'явіліся і добра, каб яны, так сказаць, дакладна разумелі, для чаго яны ствараюцца і дакладна ведалі кірункі, паводле якіх можна дасягнуць перамогі. А тыя вось моманты, тое, што адбываецца, што з'яўляецца самым страшным сёння для дзеючай улады? Гэта перадусім страйкі? Безумоўна, страйкі. Безумоўна, страйкі, таму што дзяржаўныя прадпрыемствы з'яўляюцца такімі цэнтральнымі узламі беларускай сацыяльнай мадэлі і палітычнага рэжыму. Таму што працоўныя калектывы ў Беларусі гэта не толькі суб'екты гаспадарання, гэта палітычныя структуры, якія выконваюць важную палітычную ролю кантролю за палітычнай лаяльнасцю сваіх супрацоўнікаў. І калі гэтыя сістэмныя элементы выходзяць з-пад кантролю, гэта вельмі балюча. Але пакуль што я разумею, што цалкам прыпынілі працу толькі два прадпрыемствы: Беларускалі і металургічны камбінат у Жлобіне. І ўсё. Все астатнія пакуль што гавораць, кажуць, нейкія часткі, нейкія асобныя цэхі, але прадпрыемствы працуюць. Таму агульна страйку няма. А з чым гэта можна звязваць? З тым, што вось людзі, якія працуюць, папросту з іх маса не трапіла пад раздачу вось гэтых звяроў на вуліцах, што было з 9 па 13 жніўня, і таму, в прынцыпе, выходзіць, не выходзіць, можна вагацца. Альбо чаму? У чым прычына, што не выходзяць? Альбо гэтыя пагрозы Лукашэнкі пра тое, што выйдзеш на страйк і цябе звольняць, яны сапраўды настолькі дзейсныя сёння? Ну, тут шмат чыннікаў. І сапраўды пагрозы ўладаў, і пагрозы з боку кіраўніцтва прадпрыемстваў. Вось, прычым яны з кожным днём усё больш моцныя, гэтыя пагрозы. І ўлады смелеюць, адчуваючы, што гэты пратэсны рух неяк, так сказаць, ідзе на спад. Вось. І адсутнасць нейкага каардынацыйнага цэнтру, адсутнасць лідарства таксама ўсё ўплывае. Ось, лідараў на прадпрыемствах няма, ну і мусіць нейкі, так сказаць, такі рэвалюцыйны запал працоўных таксама, ну, скажам, не такі, які мог бы перайсці ў страйк. То бок яны могуць сабрацца і прыняць рэзалюцыю, але дзейнічаць наступным крокам, ну, мусіць, далёка не все гатовы. Але рэзалюцыямі гэты рэжым немагчыма зрушыць з месца. Ці ў гэтай сітуацыі дапаможа справе і наколькі моцна дапаможа ясны пасыл вось ад цяпер створанай, скажем, да прыкладу, каардынацыйнай рады, а таксама калі гавораць пра тое, што яе фармаванне цалкам не скончылася, уключэнне ў яе лідараў цяперашніх забастовак. Ці гэта дапамагло б? Ну, гэта было б правільна, гэта было б вельмі разумна, аб'яднанне сілаў і сапраўды ўключэнне ў гэты камітэт, у гэтую раду людзей, якія маюць аўтарытэт, якія ўплываюць на сітуацыю, якія гатовы за сабой весці некія працоўныя калектывы ці толькі частку працоўных калектываў. Гэта было б вельмі лагічна, сапраўды.
А што яшчэ можа пераканаць людзей? Бо сёння стала вядома, што сродкі, якія збіраюць беларусы па ўсім свеце, будуць перададзеныя. Прынамсі, пакуль у гэтыя камітэты перадаецца па $100,000 на галоўныя прадпрыемствы беларускія. Што яшчэ можа пераканаць пратэстоўцаў альбо людзей, якія вагаюцца, выйсці на гэтыя страйкі, бо гэта адзінае хіба, што цяпер можа зрабіць перамогу? Ну, цяжка сказаць. Тут павінна быць некая такая, ведаецца, ланцуговая рэакцыя. Калі адзін за другім прыклад адных прадпрыемстваў павінны падштурхоўваць другіх прадпрыемстваў і так далей. Вось, здавалася, што з панядзельніка гэтая ланцуговая рэакцыя пачалася, но але нешта пайшло не так, і пакуль што ўсе хістаюцца, і рашучых крокаў пакуль няма. Дзякуем за гэтую размову. Палітолог Валер Карбалевіч з намі на сувязі, а ўжо цяпер зноў жа Менск і наша калега Галіна Абакунчык, якая сачыла ўвесь вечар за той акцыяй, якая адбывалася ў цэнтры беларускай сталіцы. Давайте злучымся з Галяй, дамо ёй слова, каб падсумаваць тое, што адбылося і, можа, адбываецца ў гэтая хвіліна. Белсад, і зноў мы на плошчы Незалежнасці ў Менску, дзе вось літаральна ў гэтыя хвіліны толькі завяршаецца мітынг, які сёння, які папярэднія дні, пачынаючы ад пятніцы, арганізавалі працаўнікі мінскага трактарнага завода. Я нагадаю, што яны ад пятніцы праводзяць такую акцыю пратэсту. Яны прыходзяць сюда на плошчу Незалежнасці з палітычнымі патрабаваннямі змены адстаўкі Лукашенка, перавыбараў, ад вызвалення ўсіх палітвязняў, свабоду слова і многіх іншых. Яны сказалі, што будуць прыходзіць сюды да тае пары, пакуль не будуць іхнія палітычныя патрабаванні прынятыя. Сюда прыйшла калона о 6 гадзіне вечара, і вось ужо 9 гадзіна вечара, і ўжо 3 гадзіны ўсе гэтыя трывае гэты мітынг. Працаўнікоў трактарнага заводу прыйшлі падтрымаць вельмі многія людзі. Тут літаральна тысячи людзей. Уся плошча запоўнена людзьмі. Она вельмі вялікая. У прыступкі чырвонага касцёла ушчыльную запоўнена людзьмі. Мы яшчэ можам пабачыць гэтую колькасць людзей. Іх вельмі шмат нават зараз пасля завяршэння. Усе гэтыя 3 гадзіны людзі скандавалі лозунгі «Уходи», «Караева под суд», «Веры можем, пераможем», «Жыве Беларусь» і многія іншыя. Галоўная думка, якая тут гучала, галоўныя лозунгі і патрабаванні — гэта вызваленне палітвязняў, адстаўка Лукашэнкі, гэта прыцягненне да адказнасці людзей, якія вінаваты, якія адказныя за збіццё, за зняволенне сотняў нашых суайчыннікаў, мірных грамадзян, якія выйшлі з пратэстам супраць вынікаў выбараў. Гэта вот зараз мы можам убачыць на тых плакатах, якія людзі размясцілі на помніку Леніна. Тут на плошчы Незалежнасці да сённяшняга дня стаіць помнік Леніна, які стаяў усе савецкія гады, які застаўся незнесенымі. Гэта зроблена ў многіх краінах. Так вось зараз гэты помнік стаў такой дошкай для выставы. Тут прымацаваныя шматлікія плакаты з патрабаваннямі, з тымі прэтэнзіямі і з тымі заклікамі да ўладаў, з чым прыйшлі людзі, яны выказалі на гэтых плакатах. Можна і пачуць таксама, што людзі і зараз скандуюць слова «трыбунал», да адказнасці, заклікаюць да адказнасці, патрабуюць адказнасці ад уладаў, якія дазволілі і якія дапусцілі такія цяжкія падзеі, якія адбыліся тут у нас у краіне. Гэткім чынам людзі віталі яшчэ таксама не толькі працаўнікоў трактарнага завода, якія зладзілі гэтую акцыю, якія заклікалі прыйсці на эту акцыю, але і тых працаўнікоў, якія пратэстуюць і праводзяць забастоўкі ў іншых гарадах. Салігорск,
першую чаргу і многія іншыя, тыя, якія выходзілі на страйкі, якія збіраюцца выходзіць. Таксама людзі заклікалі не баяцца да пратэстаў, заклікалі пераходзіць і да месцаў зняволення, там, дзе ўтрымліваюцца людзі, якія зняволеныя. Тут прыходзілі многія медыкі, якія расказвалі пра тыя цяжкія траўмы, якія атрымалі людзі ў выніку тых падзеяў першых паслявыбарчых дзён. Зноў можна пачуць вот адзін з тых лозунгаў, чаго патрабуюць людзі. Людзі патрабуюць, каб вінаватыя за збіццё, за катаванне людзей былі прыцягнутыя да адказнасці. У гэтым разе яны такім вінаватым называюць Лукашэнку. Бачым, што тут яшчэ таксама працягваецца вельмі такая аптымістычная і крэатыўная такая імпрэза. Людзі спяваюць песні. Увогуле атмасфера вельмі пазітыўная. Атмасфера тут вельмі пазітыўная, вельмі шмат моладзі, якія... Мы зараз пройдзем, паслухаем і паглядзім, што тут адбываецца. Гэта вядомы музыка Алесь Памідораў, які прыйшоў прывітаць моладзь. Імправізаваны канцэрт працягваецца. Я нагадаю, што для вас працавала Галіна Бакунчык. На плошчы Незалежнасці прысутныя гукалі пра тое, што яны будуць збірацца кожны дзень. Таму Таму гэтая акцыя салідарнасці і пратэсту, яна будзе доўжыцца і бліжэйшыя дні, так як заклікалі пратэстоўцы збірацца штодня. А мы на гэтым развітваемся і перадаем слова нашым калегам у студыю Белсат. Кожны дзень! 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 Галина Бакунчык со столицы площади Незалежнасці. Так, спадарства, тым часам ёсць паведамленне. Дзякую нашим коллегам з Радыё Свабоды. Публікацыю чытаю ў іх на старонцы, хаця ўжо разышлася і па іншых медыях. Следчы камітэт пракаментаваў смерць чальца выбарчай камісіі, які адмовіўся падпісаць пратакол. Гаворка пра дырэктара Ваўкавыскага музею Константина Шишмакова, цела якога знайшлі сёння на тэрыторыі Мастоўскага раёна. Дык вось, следчы камітэт выказваецца. Увечары 15 жніўня ў міліцыю Ваўкавыска звярнулася жанчына з заяваю аб знікненні яе 29-гадовага мужа. Неадкладна праваахоўнікамі былі арганізаваныя пошукавыя мерапрыемствы. Днём 18 жніўня валанцёрамі пошукава-выратавальнага атраду «Анёл» на тэрыторыі Мастоўскага раёна быў знойдзены аўтамабіль жыхара Ваўкавыска, пасля чаго ў лясным масіве выяўлена цела зніклага мужчыны. Паводле следчага камітэту папярэдне ўстаноўлена, што смерць мужчыны не носіць крымінальны характар. Больш падрабязнасцяў на гэты момант афіцыйных няма. Ад сябе толькі дадам, што ўсе смерці людзей загінулых у часе пратэсту альбо ў выніку затрымання, як, напрыклад, той же Александр Віхор. Сёння мы паказвалі вам выказванні людзей, якія выйшлі з Акрэсціна. Яны казалі, што там людзям рабілася дрэнна, ім не аказвалася медычная дапамога. І вось Александр з Гомлю, ён, да прыкладу, гэтак і памёр. Яму не аказалі дапамогу неабходную у
за кратамі, і пасля яго ўжо не здолелі выратаваць медыкі. Дык вось праваабарончы цэнтр «Вясна», нагадваю, працягвае ствараць спісы, шукаць зніклых у часе пратэсту грамадзянаў і згадвае таксама сервіс ад нашых калегаў з парталу тут.by. Это адзін з найбуйнейшых парталаў нацыянальных беларускіх, які запусціў адмысловы сервіс для пошуку зніклых у часе альбо пасля акцыяў. І калі спадарства вы шукаеце кагосьці зніклага са сваякоў, з блізкіх, вы можаце вось тут праз партал тут.by, вы там знойдзеце адразу гэты сервіс. Можна дадаць зніклага, ёсць тут магчымасць дадаць яго фотаздымак, пазначыць імя, прозвішча, дзе, калі знік, у што быў апрануты. Таксама паведаміць можна ваше імя, нумар тэлефону, праз які можна з вамі будзе звязацца, будзе мадэрацыя, пасля ваше паведамленне будзе апублікаванае. Зараз на дадзены момант крыху больш за 20 асобаў ёсць у гэтым сервісе, хаця па розных падліках нават да 80 асобаў на сённяшні дзень лічыцца зніклымі якраз. Бацькі родныя звяртаюцца таксама і да нас, шукаючы вось гэтых асобаў. У тым ліку мы звяртаемся да вас у сваю чаргу, калі штосьці вядома, то, калі ласка, інфармуйце. Нагадаю таксама прозвішчы тых, хто загінуў вось цягам апошніх драматычных дзён, і трэба пра гэтых асобаў памятаць. Александр Тарайкоўскі, 34 гады, Александр Віхор, 25 гадоў, Артём Парукаў, 19 гадоў, і вось цяпер Канстанцін Шышмакоў, 29 гадоў, і гэта толькі афіцыйна пацверджаныя смерці. Будзем спадзявацца, што гэты спіс не будзе пашырацца. А ўжо цяпер перанясемся на момант у цэнтр сталіцы. Там працуе Кацярына Андрэева. Каця, вітаем, што адбываецца ў гэтыя хвіліны, якія настроі ў мінчукоў? Вітаю нашых гледачоў. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці, дзе цяпер разыходзяцца удзельнікі сходу, які адбываўся на плошчы Незалежнасці ад 7 гадзіны. Паводле розных падлікаў там было да 10 тысяч чалавек. Акцыя была масавая. Можна сказаць, што гэта ўжо ўваходзіць у такую традыцыю для Менску, ды і для іншых гарадоў па вечарах збірацца на галоўных плошчах гораду, каб патрабаваць адстаўкі Александра Лукашэнкі і выказваць свае меркаванні што да сітуацыі ў Беларусі. Мы пагаворым з тымі, хто быў на акцыі, цяпер вяртаецца дадому. Добрый день, Белсад. Хотели запытать ваши ўражанні ад сённяшняга дня, увогуле ад усіх акцый, якія адбываліся за апошнія дні? Ну, вы знаете, я сам был довольно далеким от политики последние дни, не хотел нигде участвовать, не думал, что белорусы смогут как-то выйти, настолько сильно себя проявить. И на фоне предыдущих выборов думал, что это все бесполезно. Но когда сходил в воскресенье и увидел, сколько нас в городе, и еще, что более важно, увидел кадры, жесткие просто кадры, услышал слова моего друга, что у него убили в ночь с 9 на 10 знакомую девушку, я решил, что нельзя проходить мимо и надо что-то делать. Дякую. Добрый день, телеканал Белсад. Хотели с вами поговорить про ваши ўражанні от сегодняшней акции. Можем идти с вами, не обовязково спиняться. Сегодня было гораздо больше людей, чем вчера, и все очень здорово. Это количество людей мотивирует и на продолжение, я не знаю, как сказать, на то, чтобы продолжать и не сдаваться. Ну, в общем, все здорово, все очень классно. Вы выходили так само и у неделю, и Мы выходили все дни с самого начала, с 9 августа. С 9-го, так, когось из ваших знакомых затрымлівали? Когось из ваших знакомых затрымлівали? Да, были пропавшие люди, но
Позавчера я встретила одного из знакомых, который был объявлен там в розыск. В сторис мы его искали, он был весь избит, и это, ну, я была рада его видеть, что он все-таки нашелся, и все хорошо. Что вы думаете про эту хвалю, гвалту невероятную, якая просто захлынула Беларусь? У меня в основном только плохие эмоции из этого всего. Я не считаю, что... Так, я не знаю, как сформулировать. Ну, вось тое, што рабілі силовики 9, 10, 11. Очень печально. Большую часть дней я плакала, и сейчас плачу раз в день стабильно, видя какие-то ролики, фотографии, и это очень грустно. И мне кажется, люди никогда этого не забудут, никогда. Але надея есть, надея на перемены? Надежда есть всегда, да. И я думаю, что именно в этом году мы это сможем сделать. Вот. Дякую за ваше меркаванне. Добрый день, телеканал Белсат. Добрый вечер уже докладней. Скажите, калі ласка, ці думаете вы, што прывядзе ўсё ж да пераменаў, тое, што адбываецца цяпер, гэтыя пратэсты, акцыі, мы бачым, штодня людзі выходзяць на вуліцы гарадоў. Ці прывядзе гэта да пераменаў? Ну, я спадзяюся, тому што калі не спадзявацца, то навошта выходзіць. Я спадзяюся і дзякую завадчанам, якія нас падтрымліваюць, дзякуючы ім і мы выходзім кожны дзень, і калі б не яны, магчыма, ўжо на плошчы сёння нікога не было. Спадзяёмся, што все гэта не дарма, і будзем змагацца яшчэ. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Добрый вечер, мы до вас, Белсат. Бачым ваш плакат цікавый, не адмыйцесь, што вы хотели сказать им? И до кого звертайтеся? Мы звертаемся до сотрудников ОМОНа, АМАПа, я на русском буду все-таки говорить. Этим плакатом мы хотим сказать то, что есть вещи, которые ни народ, ни жители Беларуси забывать не должны, а которые должны помнить, и за которые сотрудники должны понести заслуженное наказание. Якого покарания вы хотели для их? Такого, которое решит суд. Я не уполномочен давать юридическую оценку и какую-либо другую, за исключением моральной. Но мне кажется, что это пытки в ЦИПа Крестина, а также пытки во Фрунзенском и Московском РОВД. Это вещи, которые заслуживают не только общественного порицания, но и судебной оценки. Хтось из ваших знакомых был затриманный, сбитый? Расповедите, коли ласка, нам. Мой одноклассник был задержан 9 августа на акции, до начала акции в 6 вечера. Он отбыл наказание в ЦИПа Крестина сначала, насколько я знаю, либо во Фрунзенском РОВД, и затем был доставлен в Жодино. Травмы различной степени тяжести, синяки, гематомы на ягодицах, на ногах, на спине, на шее поперек, насколько я знаю. Ну и по его рассказам, судя по его рассказам, это все избивали часто, избивали жестко и в течение длительного времени. Дякую, што падзяліліся гэтым, і вось такі плакат прынеслі сёння і паказваеце. Дякую вялікі. Давайте паговорым з вами, калі ласка. Ці ёсць усё ж надзея, што будзе жыць Беларусь, што гэтыя пратэсты і забастоўкі прывядуць да перамен? Мы денемся, а яны все поумирают. И я умру, и те засранцы, а Беларусь это вечно. Живи Беларусь! Вечно живи. Прывітанне спадарства. Мы вядзем жывы эфір на Белсаце. Можем ісці з вами, не абавязкова так спыняцца. Давайте разам ісці. Скажите, што вы думаете вось пра координацыйную раду, якая была створаная? Туды ўвашлі прадстаўнікі розных галінаў і бізнесу, і мастацтва. Координацыйная рада для пераходу ўлады. Ці вось вы гэтай структуры давяраеце? Ці чулі ўвогуле пра яе? Да, я слышал о ней, и я думаю, что это хорошо, что кто-то хочет сделать что-то для белорусов, а не просто бить их палками и разгонять беспорядки. Хотя беспорядков-то не было. Беспорядки все шли со стороны силовиков, и не знаю, что сказать по этому поводу даже. Вы верите, что гэтая координацыйная рада можа дапамагчы насамрэч адбыцца пераходу ўлады? Да, конечно. Почему нет? То бок что, Лукашенко отдадзе ўладу? Ну, он вряд ли отдаст. Он же сказал, что пока его не убьют, он не отдаст. Но нужно сражаться, нужно верить, нужно выходить, нужно протестовать, нужно высказывать свое мнение. Што далей, як вам падаецца? Ёсць будучыня ў гэтых пратэстаў? Ці трэба змяняць форму пратэсту, магчыма?
Ну, как ее поменяешь? Ну, мне кажется, нужно продолжать, нужно стремиться, нужно протестовать. И с каждым днем все больше и больше людей присоединяются к этому движению. У вашем оточении есть люди, якія не падтрымліваюць пратэсты, якія выступаюць за дзейную ўладу? Ни одного. Ни один человек не за Лукашенко. Все против, все хотят перемен и все хотят нового президента. Якого? Кого? Светлану Тихановскую? Ну, на данном этапе, да, в дальнейшем перевыборы, и мы хотим сами выбрать нового президента, а не того, кого нам навязали, или того, кого нам оставили, одного из всех. Зразумела, дзякуй за ваше меркаванне. Людзі працягваюць разыходзіцца, машыны сігналяць ім на знак падтрымкі. Яшчэ пагаварым з кімсьці адным. Вось з дзяўчатамі. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте... Не все хочуць размаўляць. Ну вось давайте з вами. Добрый вечер, Белсат. Вядзем жывы эфір. Давайте з вами ісці і размаўляць, так? Скажите, что далей? Можете отказывать... Добро, что будет далее с Беларусью? Но надежда умирает последней. Я надеюсь, что все-таки элиты, они сдвинутся и перейдут на сторону народа, потому что так уже некуда больше идти. Это тупик, абсолютно тупик. Скажите, а вось сярод ваших знакомых есть тыя, кто за Лукашенко, тыя, кто голосовал за его? Нет, среди моих знакомых нет таких, которые голосовали. У нас большая семья, у нас 16 человек, и мы все за свободу с детства. Нас родители учили быть честными, нас родители учили быть справедливыми, заступаться, если кого-то обижает. И просто мы все, у нас большая семья, мы не можем, мы участвуем в этих акциях, мы стараемся сделать просто все, что можем, кричим, хлопаем. Пасля тых брутальных разгонаў і пасля такога гвалту на мінулым тыдні, ці не страшно цяпер людям выходзіць, працягваць пратэставаць надалей? Теперь нет. Город наш, и это видно, и это невозможно не заметить. Дзякуй за ваше меркаванне. Город наш, кажуць удзельнікі акцыі пратэсту, чарговай акцыі, якая адбылася на плошчы Незалежнасці. Магчыма, і заўтра адбудзецца акцыя ў нейкім падобным фармаце, і забастоўка рабочых таксама працягнецца. Мы ж будзем у сваю чаргу асвятляць усе гэтыя падзеі і назіраць за тым, як яны развіваюцца. Мы пагутарылі з людзьмі на праспекце Незалежнасці, якія вяртаюцца з масавага сходу. Іх было прыкладна 10 тысяч, паводле розных падлікаў, да, 10 тысяч. І вось цяпер машыны ім сігналяць, людзі ідуць з чырвона-белымі сцягамі, і атмасфера ў цэлым вельмі станоўчая. Нашым гледачам вялікі дзякуй за ўвагу і дзякуй, што глядзелі нашу трансляцыю. Катерина Андреева з цэнтру беларускай сталіцы. Людзі разыходзяцца ў добрым настроі, спадзяюцца на перамены. Вы, спадарства, пытаецеся, ці мы лічым, што дыктатуру можна змясціць мірным шляхам, хэпінінгамі, мітынгамі і заклікамі да справядлівасці. Мы тут гэтае смс-паведамленне абмяркоўвалі. Хіба ўсё ж такі немірны шлях, гэта азначае, што ўлада, якая мае ўсе сродкі забіваць, што прадэманстравала, яна гэта зробіць яшчэ з большай жорсткасцю і сілай. А вось калі мы усе разам, усе салідарныя, усе мірна і на страйках у тым ліку, то гэта найбольш пужае ўладу. Лукашенко-то і разлічваў на тое, што вось выйдуць людзі, якіх можна будзе назваць там бандерамі, там яшчэ там кімсьці, показать картинку. Не абражаючы Бандеру. Абсолютно не абражаючы. Я зараз цытую лексіку Лукашэнкі і ягоных набліжаных. Каб наши украінскія гледачы разумелі, што гэта выключна абразлівыя цытаты самога Лукашэнкі. З вуснаў Лукашэнкі. І яны якраз гэта чакалі. Спадарства, вельмі паказальны момант. Агенцыя Белта, праўладная вось гэтая агенцыя, яна выставіла фотаздымак, каб яны настолькі чакалі, што будуць беларусы там вось там руйнаваць усё, паліць, знішчаць, а не было нічога такого. Яны ўзялі фотаздымак з, здаецца, з Барселоны.
узяли, где там палили машины, демонстранты и так далее, и его поставили, иллюструючи, что вось у Беларуси отбываются протесты и нібыта отбываются беспорядки. Ничего такого не было. И господарство не аднойчы ўжо адказвалі на гэта пытанне. Мірныя пратэсты якраз яны больш эфектыўныя, таму што калі адразу ідзе супрацьстаянне узброена, абсалютна радыкальнае, то тады улады маюць магчымасць сказаць, што вось выйшлі там нейкія адмарозкі, выйшлі радыкалы, бандыты, і мы іх супакойваем, суцішваем. І гэта абсалютна іншая сітуацыя, чым той, што мы назіралі зараз, калі вось гэта акрываўленая 5гадовая дзяўчынка, калі 16гадовага хлопчыка білі да комы, калі збівалі цяжарных жанчын, абсалютна безбронных людзей, калі Тарайкоўскага Александра у Менску, про якого сказали, што нібыта Мус сказала, што яго там бомба выбухнула ў руках, а потым з'явілася відэа, дзе ён шоў вось так вось з пустымі рукамі да сілавікоў проста вось спадарства, не трэба ніякага гвалту, і яго расстрэльвалі в упор. Разумееце, гэта абсалютна іншыя справы. Хаця разам з гэтым, канешне, хэпінінгу таксама Лукашенко не спалохаецца. Менавіта таму адбываюцца самаарганізацыйныя рэчы, усе гэтыя стачкамы, усе забастоўкі. Канешне, ніхто не гаворыць, што выйдзем, праспяваем 3 чарапахі і ўсё на гэтым скончыцца. Безумоўна, не. З намі на сувязі ўжо цяпер праваабаронца, таксама былы следчы Олег Волчак. Вітаем, спадар Олег. Да. Спадару Олег, ці бачыце вы саступкі нейкія ўладаў, бо усе кажуць, ну нібыта выпускаюць зняволеных, хаця усе збітыя, некаторыя ў рэанімацыі знаходзяцца. Але сам Александр Лукашенко раздае сёння 300 узнагародаў і няма нібыта вінаватых. То дзе саступкі ўладаў? Ну, я не вижу, чтобы власть пошла на какое-то перемирие или действительно на переговоры, чтобы как-то уменьшить накал в обществе, так? И наоборот, я вижу, что вот эти подарки милиционерам для того, чтобы их немножко успокоить, потому что действительно я знаю по своей информации, что в милицейских кругах идут волнения, потому что многие, кто непосредственно, ну, есть же люди, которые не участвовали в избиениях, но присутствовали в РОВД и слышали эти крики, и тоже для них это серьезный стресс, если они понимают, что они пособники в какой-то степени, что не доложили начальству или Следственный комитет или прокурору. Поэтому и сегодня было сделано обращение к силовикам, чтобы не переходили на сторону оппозиции. Хотя это уже не оппозиция, это народ в большинстве своем. Это власть сегодня в оппозиции находится, которая не хочет идти на уступки. И, конечно, вторая проблема, что мы не можем, ну, слава богу, если он еще накресленно, а есть же часть, около 180-90 людей у нас еще не нашли мы, где они находятся. И есть очень предположение, что с ними могло самый худший вариант быть после вот этих состязаний. Понимаете? Спадар Олег, а вось тое, што людзей не выпускаюць з пастарункаў у сцяж, хаця нават закон прадугледжвае гэткую магчымасць, калі адміністратыўныя справы, па якіх большасць там затрымалі людзей, іх жа можна выпусціць там пад падпіску і так далей, каб яны знаходзіліся дома у коле сваіх блізкіх, і гэта абсалютна лагічна магло бы зняць, прынамсі, частку напружання у грамадстве. Вось тое, што не ідуць на вызваленне гэтых людзей упарта, часткі людзей, сілавікі, улады, ці гэта не таксама не з'яўляецца такім вельмі трывожным знакам наконт лёсу гэтых людзей? Я допускаю, что если они сейчас их всех выпустят, то тут просто часть народа, большая часть народа звереет на милицию. Вы же видите, что ни день мы видим рассказы, как гестапо мучило войну. Мы думали, это только во время оккупации Беларуси были такие гестаповцы. Оказалось, что это мирное время, и даже женщины в этом принимали участие. И поэтому они придерживают, рассчитывая, что может накал упадет, так, может синяки сойдут. Ну, поверьте, как бывшему следователю, такие синяки будут ходить недели 3. Поэтому нет смысла тоже держать, все равно правда возобладает. Тем более врачи сейчас настаивают провести медосмотр всех арестованных. Естественно,
они уже как это сказать, они уже решили вместе солидарность проявить и рассказывать всю правду. Ведь пострадало, вот так мы как смотрим, 70% случайных людей. И за что ловили, били, какой-то, наверное, план был. Вот. И, наверное, еще проблема власти не знает, что в этой ситуации делать, потому что мы видим и забастовки, частично чиновники уходят, журналисты уходят, актеры уходят из государственных структур. И, ну, это последнее, за что держится за милицию сегодня. Спадар Олег, а вось можа гэта досыць цынічны момант, але хіба ад гэтай улады можна чакаць ужо і такога цынізму. Штодня у нас амаль што з'яўляецца чалавек, які загінуў. Магчыма так, што улада дакладна ведае колькасць загінулых, але будзе вось так, прабачце, падкідваць па адной ахвяры, каб народ не ўзбунтаваўся. Ну вось тут адзін чалавек, тут адзін чалавек, і такім чынам паволі гэтая колькасць ахвяраў будзе павялічвацца, але гэта ўжо не будзе выклікаць такога рэзанансу. Ці магчымы такі план, як мяркуеце? Конечно, да, что тут рассуждать, если давайте просмотрим все фотографии 9, 10, 11, 13, там же видно, как людей тащили, как бревна уже. Ну, я вам как следует еще раз говорю, даже по фотографии видно, что там убитые люди. Понимаете, их тащили без движений, без ничего, мягкотелость этих людей. Потому что раненых так не переносят раз, так, это понятно, и не загружаются, как они загружали. И, конечно, они все знают. Это же не овечки пропали из 1000, когда 1000 голов, я допускаю, ну, где-то заблудились пару в горах. Это люди, есть паспорта, данные есть. И родственники уже обратились в милицию в связи с розыском. Все не знают. И они боятся, да. Я вам скажу, что сегодня милиционеры, вот, ну, передавали даже по Минску, там, знакомых, планируют поменять квартиры, адреса и в форме не ходить. Есть уже сигналы, что, ну, угрозы получаются. Понимаете? И сегодня будет бессмысленно, был ты там, не был. И у людей теперь, даже если ты хороший сотрудник милиции был, на тебя все равно будет пятно ложиться. Спадар Олег, яшчэ такі момант хацеў удакладніць, вось апошнія дні, якія рэзка кантрастуюць вось з перыядам з 9 па 13 жніўня, зараз так не ўжываецца вось гэтая сіла супраць мірных дэманстрантаў. А ці няма тут у вас нейкіх трывожных адчуванняў, што ўсё занадта зараз мірна, таму што, ну, здавалася б, нема зараз такіх жорсткіх разгонаў, якія мы назіралі, нема такіх паляванняў па дварах, аднак, калі ласка, зараз вось паведамленне, напрыкладу, пра дырэктара Ваўкавыскага музея, якога зараз ужо знаходзяць мёртвым. Таксама ў Магілёве маем сёння інцыдэнт, калі пратэстоўцаў супраць Лукашэнкі іх там збівалі машынамі. Таксама маем шматлікія сведчанні пра тое, пра з'яўленне цітушак, вялікай колькасці цітушак на вуліцы, якія зараз паводзяць сябе мірна, а калі хапаюць, то дзесьці там у дварах, але вось гэтая маса сілавікоў, ну, такое адчуванне, што затаілася і чагосьці чакае. Ці нема у вас такого адчування, ці, можа, вось толькі ў мяне такое? Конечно, как у ветерана боевых действий в Афганистане, когда идут ожесточенные бои, и тот противник остается, и мы расходились, сколько было в горах, отходили, перемирие такое было, чтобы собрать силы, подготовить, залечить все раны, но тут только отставка Лукашенко, ничего тут не поменяется, он будет, понимаете? И они через 2-3 месяца снова начнут вылавливать по подъездам детей, школьников, стариков, и будут, может, еще и жестче делать, потому что потом увидят, если мировое сообщество проглотит, и народ в целом не будет продолжать бороться, то не надо объединяться под одним лидером, под Тихановской, и другого у нас пути нет. Видите, все, проголосовало большинство, и надо отстаивать свою точку зрения, добиваться спокойно, без рвения. То есть надо выходить, вот, забастовки идут, и все, людям надо понять, надо переждать какое-то время, но тогда будет хоть какой-то прогресс.
У мяне яшчэ пытанне да вас як да былога следчага. Вось вяртаючыся да гэтай справы дырэктара музея Зваўкавыска, які быў сябрам выбарчай камісіі, адмовіўся падпісаць гэты злачынны пратакол, і яго знаходзяць 20гадовага мужчыну знаходзяць мёртвым сёння. Ці для вас як для былога следчага гэта супадзенне? Не, я бы сразу возбуждал бы статью «Доведение до самоубийства» по факту и проверял бы. Почему? Потому что, скорее всего, его довели вот этим, что он не подписал. И помните, там написано, что кто-то за него это подписался. Ну и понятно, человека совесть. И, к сожалению, мы потеряли еще хорошего человека в жизни. А ці немагчыма, што гэта забойства? Ну, доведение до самоубийства может быть версия, вот так рассматривается. Не может забойство. Поэтому я и говорил, что надо адвоката нанимать хорошего и изучать версию. Ці ў сённяшняй сістэме праваахоўнай магчыма нават з добрым адвакатам дамагчыся стаць супраць такой сістэмы? Ну, конечно, нет, но все равно без адвокатов никуда. Спадар Олег, яшчэ такое пытанне ў мяне, таму што гучала яно апошнія дні шматкроць. Адкуль з'явілася ў сілавых структурах столькі абсалютна вось такіх, звяроў, людзей, цяжка людзьмі нават іх назваць, которые вось так, па сутнасці, забівалі, збівалі бяззбройных, мірных людзей, не разбіраючы мужчына, жанчына, дзіцё, стары чалавек. Ваше меркаванне, адкуль столькі садыстаў і забойцаў у сілавых структурах Беларусі? Но вот это все сегодня волнует, как одновременно появились, если платно это в цикле было. У нас низко так и Лида, и Гомель, и Брест, там тоже сложно. Да, в каждой городах, и в малых городах. Как они выросли так? Или они сидели все как саранча в засаде, и потом все повыскакивали? Ну, все говорят, доказательств нет, что высокие зарплаты им в день платили. И квартиры обещали, поэтому, возможно, купили материальные все. Ну, естественно, все зависит от командиров, как командиры настроены. А ці можа быць тут яшчэ тлумачэнне такое, што, прынамсі, адна з прычынаў таго, адкуль з'явіліся ўсе гэтыя садысты, гэта тое, што усе 26 гадоў зло ў Беларусі па сутнасці заставалася беспакараным, таму што многія цяперашнія выпадкі вось гэтых катаванняў, збіццяў мы назіралі, у тым ліку ў вашай праваабарончай практыцы і дагэтуль. Іншая справа, што іх не было так масава, але яны практычна ўсе заставаліся без пакарання. Ну, да. Я думаю, что когда молодой сотрудник приходил, он это все видел, впитывал, нам так объясняли. Не переживай, прокурор тебя не тронет, начальник поблагодарит, и давай раскрывай как хочешь. Понимаете, вот так было. Но он ничего сейчас боится и Лукашенко, и министр. Если сейчас побегут сотрудники милиции, то столько информации сейчас выльется, то тут фактически... Ну, я вообще не вижу, даже если он остается Лукашенко каким-то, я не вижу вообще, что здесь нормализуется, понимаете? Не вижу, что нормализуется, потому что люди поняли, что милиция это враг сегодня, понимаете? И все, вы уже не убедите. Вот придут в РОВД, люди уже будут ходить по 5-10 человек, понимаете, чтобы не попасть. И представьте отношение сотрудников более-менее нормального, на него будут смотреть как на пыточника. Спадар Олег, тое, што Александр Лукашенко сёння раздаў вось гэтыя ўзнагароды, ажно 300, сярод якіх таксама кіроўцы, амапаўцы, гэта што, са мной будзеце до конца? Ну, вяжут. Система вяжет своих исполнителей, да, чтобы не бежали, не ушли, поощряет, понятно. И я вообще не понимаю, подождал бы 4 месяца, да? А как же он сливает всех тех, кто участвовал в противоправных действиях? То есть это он дает дорогу следователям Следственного комитета допрашивать их всех подряд 300 человек. Спадар Олег, ці ёсць магчымасць
я не ведаю, нейкіх дзеянняў, якія б зрабілі пераход сілавых структураў на бок народу масавым, потому что дагэтуль мы ведаем пра падобныя выпадкі сумленных сілавікоў, але яны все-таки не масавыя, як бы гэтага нам не хацелася. Калі ёсць такія дзеянні, то якія гэта павінны быць дзеянні быць? Гэта нейкія звароты адмысловыя да сілавікоў, хаця здавалася б, гэтых зваротаў шмат гучала. Гэта нейкія гаранты, што гэта павінна быць? Да все в комплексе. И простить надо тоже, понимаете, если он, конечно, там не ходил, был материально, так он просто Олег выступил и сказал, он также обратился к следователю Следственного комитета освободить Бабарека и всех политзаключенных, чтобы снять как-то напряжение в обществе. Ну, в комплексе надо объяснять, что дальше что делать. Сегодня одного замучили, завтра другого. Фактически вы преступники. И просто, они уже сами приходят. В семьях пошел, понимаете, когда все эти фотографии выложили, я знаю тоже, проблемы в семьях возникли, все равно недоверие. Потом во внутренних войсках вот жена сейчас уходит, я знаю, она вот тоже там не просила правовую защиту. То есть, оно 3-4 месяца, оно, видите, как все будут потихоньку, будут серьезные проблемы в личном составе. Но уже потом набрать туда, это уже будет вообще нереально. Дзякуй вам за гэтую размову. Праваабаронца і былы следчы Олег Волчак з намі на сувязі і ягоны каментар. А ўжо цяпер кіраўнік атраду «Ангел». Пошук зніклых і таксама тых людзей, якіх катавалі, вядзецца ўвесь час. Інфармацыя збіраецца, і вось што ён кажа. На наших ресурсах, на всех наших ресурсах волонтерских поисково-спасательного отряда «Ангел» есть посты, есть ссылки, есть переходы на различные группы, списки людей задержанных, списки людей освобожденных, также на платформы Тутбай, где размещена информация о пропавших людях, проверять, подавать обращения, обращаться в милицию с заявлением, если вы еще не обратились, о том, что человек пропал, и обращаться в том числе и к нам. И мы уже в индивидуальном порядке к каждому человеку будем относиться с очень большим пониманием и вникать в индивидуальный случай, в каждый индивидуальный случай. Недели 2 назад, когда на улице начали задерживать людей в центре, на остановках там общественного транспорта, все это видели. Вот, наверное, с того периода времени к нам начали поступать уже, очевидно, большее количество обращений и звонков с просьбой оказать помощь в установлении местонахождения, или же когда что пропал человек, поясняли, что ушел на работу и не вернулся, или мог находиться в центре города, потому что все родственники, которые к нам обращались, понимали и видели, что происходит, и поэтому все чаще вопросы были юридической консультации в том числе, то есть куда изначально надо звонить, как правильно подать заявление, что необходимо обзванивать, может быть, больницы, еще какие-то учреждения. Вот больше работа велась по этому направлению. Если говорить с 9 числа, то в вечернее время, вот как раз когда начались протесты, и это было видно, что люди вышли в город, их начали задерживать, начались звонки в еще большей степени, но, к сожалению, в эти несколько дней мы были практически беспомощны, потому что был выключен интернет, и мы все были парализованы. Люди звонили, спрашивали, что необходимо делать, что хотят обратиться за помощью, что пропали их близкие, не вернулись ночью домой, утром следующего дня. Но мы столкнулись с тем, что нам не могут подать заявку. У нас заявка подается в электронном виде, где люди развернуто отвечают на поставленные вопросы о том, где и при каких обстоятельствах пропал человек, его приметы и, конечно же, самое главное, его фотография, чтобы мы могли подготовить и разместить ориентировку. Но поскольку люди не могли нам подать эту фотографию, где-то мы по телефону могли принять данные, начать проверять больницы, обзванивать по данным, доставленным людей в милицию. Также люди спрашивали, очень-очень много звонков было, поскольку не работал интернет и не работали справочные ведомства. Люди, ранее не сталкивающиеся с пропавшими близкими и не обращающиеся в различные отделы милиции, не имели на руках телефоны этих отделов. И поэтому мы
им вот в режиме реального времени наши администраторы помогали и говорили телефоны разных районов города милиции, по которым они могли хотя бы позвонить и поинтересоваться, есть ли задержанные среди доставленных в милицию. Точно так же и телефоны больниц. И поскольку количество звонков было очень большое, а волонтеры не только поискового отряда, а все граждане, они как-то соединились, воплотились, готовы были помогать, кто имел какой-то доступ к социальным сетям. И различные IT-компании начали помогать создавать платформы и чаты для помощи всем, кто в этом нуждается, вне зависимости, пропал человек, либо иного рода помощь нужна. Люди начали списываться и создавать какие-то алгоритмы, понятные для них, для того, чтобы можно было обратиться за помощью, что кого-то ищут. Когда мы увидели все это, как вы понимаете, было достаточно хаотично и очень быстро. Мы поняли, что нам необходимо сейчас максимально переключиться на эти платформы, потому что и Тутбай в том числе создал объективно простую, удобную для заполнения, никакой сложности. Максимально старались минимизировать, чтобы людям, кто даже плохо пользуется интернетом, могли подать туда заявку, разместить фотографию. Это действительно было очень удобно. И чтобы эта информация не дублировалась и не засорялась, и не происходило вот этих хаотичных действий, нами было принято решение, что мы все поисковые отряды республики переходим на эту платформу и переводим людей на эту платформу, потому что поток обращений и звонков большой. Технически мы бы сами не могли, конечно же, справиться, когда идет тысячи задержанных, тысячи там пропавших людей. В этот момент их ищут. Мы поняли, что самое правильное – это переводить их на платформы, где они могут обращаться и общаться между собой. Ну и, наверное, это было действительно самое правильное. Опять же, телефоны, куда можно позвонить, юридическая помощь и точно так же, как правильно подать заявление в милицию и куда необходимо в этом случае обращаться. Ситуация более-менее выровнялась, то есть когда вошла в определенные ритмы и все стало достаточно понятно. То есть люди всем все сообщили, информация разошлась, и там начали активно заполнять заявки. Вот очевидно, вот этот момент, вот он был такой положительный. Также следует отметить, что наши волонтеры, вне зависимости от организации, не только наши, начали, конечно, помогать людям, кто пострадал. Люди обращались за помощью не только в поисках пропавших, но, например, позвонили и попросили оказать помощь палаткам для медиков, которые осматривали и оказывали помощь людям, которых освобождали с Окрестина. Из других тюрем в Республике Беларусь организованы были такие пункты помощи. Вот наши ребята, это в городе Барановище с волонтерами помогали, это Солигорск, это Жодино. И волонтеры, в общем-то, без общего призыва, просто поскольку эти люди неравнодушны в принципе к чужой беде, вышли и активно и по теперешний момент помогают где-то технически, где-то палатка, где-то генератор запустить для того, чтобы медики, адвокаты, кухня, покормить людей могли быть наиболее эффективны и полезны в данный момент сейчас. Волонтеры, которые дежурили около выхода, например, с Окрестина, да, и других учреждений, где были задержаны люди, они фиксировали на бумагу фамилию, имя, отчество человека и сразу же подавали ребятам, айтишникам, которые сидели за компьютерами, и в режиме реального времени обновляли эту базу через интернет, что позволяло, конечно, более оперативно восстанавливать эти данные. И, наверное, хотел бы обратиться, очень важно, люди, которые выпущены на свободу, освободились, вышли, пожалуйста, сообщите волонтерам на форумах различных о том, что вы вышли, потому что мы должны восстановить и воссоздать все базы людей и сделать их максимально прозрачными и полными. Господарства, яшчэ раз нагадаю, што Сергей Коўган гаварыў пра платформу, створаную на партале тут.by. Гэта сервіс для пошуку зніклых пасля акцыяў, дзе можна зайсці, змясціць фотаздымак, таксама даць усю, тут пералічваецца якая неабходная інфармацыя, у тым ліку свае кантакты. І гэтым, калі ласка, гаспадарства, карыстайцеся, што, праўда, для пошуку ускладняе вось гэты пошук тое, што
лічбы нават не супадаюць. Вось тых, хто паводле афіцыйных структураў застаецца, да прыкладу, за кратамі, і тыя, пра каго ёсць дадзеныя ў праваабаронцаў. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў толькі 44 арыштаваных за ўдзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах знаходзяцца цяпер за кратамі. Аднак паводле праваабаронцаў за кратамі застаюцца не 44, а 67 затрыманых на акцыях пратэсту, і яшчэ 58 дагэтуль не могуць знайсці. Першапачаткова сваякі наагул гаварылі пра 150 зніклых асобаў. Ізноў гэтыя несупадзенні ў Міністэрстве ўнутраных справаў і праваабаронцаў і спадарства. Таксама адзін з нашых гледачоў нагадвае, і мы таксама нагадваем, гэта вельмі важная інфармацыя, што ёсць адмысловыя фонды, якія створаныя і на якіх увесь час збіраюцца сродкі. Гэта фонд тым людзям, якія бастуюць, якія страйкуюць, і фонд звольненым і пацярпелым. У гэтых абодвух фондаў ужо сабрана больш за 3 мільёны долараў. Гэтыя сродкі ўвесь час павялічваюцца. Трэба знайсці гэтыя фонды ў сеціве, запоўніць заяўку, і з вамі звяжуцца, каб вам дапамагчы. І гэтыя сродкі, як піша наш глядач, фізічна будуць дасяжныя ўжо 22-25 жніўня дзесьці, бо яны ўсе паступаюць на Facebook у сістэму, а потым трэба гэтыя сродкі ўзяць з Фейсбука. Калі гэта адбудзецца, сёння ў нас 18, ўжо з 22 ці 25 гэтыя даты называюцца, гэтыя сродкі будуць дасяжныя. Больш за 3 мільёны долараў сабрана, па гэтаму спадзяемся, што ніхто не застанецца сам-насам. Каб людзі, якія страйкуюць цяпер, каб людзі, якія пацярпелі, разумелі, што беларусы па ўсім свеце салідарныя. І гэта вельмі важная інфармацыя, у тым ліку якраз для тых працаўнікоў, якія выходзяць сёння на страйкі і забастоўкі, каб яны таксама разумелі, што запалохванне іх, што яны застануцца без працы, што іх выкінуць і ім ніхто не дапаможа, што не маюць гэтае запалохванне некай глебы. А вось пра іх, я бачу, калегі падкідваюць фотаздымкі новых дакументаў. Улады спадарства тое, што апошнія дні не страляюць, не кідаюць гранаты, ад гэтага нейкімі лепшымі не сталі. І у прыватнасці зараз перада мной на экране лист от генерального директора государственного производственного объединения электроэнергетики Белэнерго Дрозда. І ён звяртаецца да ўсіх кіраўнікоў арганізацыі, якія ўваходзяць у склад Белэнерго, з патрабаваннем забяспечыць штодзённае прадстаўленне інфармацыі о 10, о 13 і о 16 гадзінах аб удзеле працаўнікоў у несанкцыянаваных мерапрыемствах, забастоўках, мітынгах і гэтак далей. Вось такія таксама базы ствараюцца, але спадарства гэтыя запалохванні не працуюць тады, калі працуе салідарнасць і ўзаемадапамога. Еще одно запалохвание СМС-поведомления от глядача. Очень согласен с тем, что они притаились, и надо ждать бандитских репрессий, как, например, в Молодечно-железобетон. Прошли по цеху и записали желающих на митинг, страйк. А потом этих людей пропустили через грозный директорат, они ждут реванша. Сапраўды, спадарства, калі усе разом, и калі беларусы продемонструюць тую солидарность, якую дэманструем мы усе на працягу апошніх дзён, то толькі так можна перамагчы. А вось як дэманструюць гэтыя дырэктараты свае уменні і як яны рэпетуюць нават крычалкі ў падтрымку Александра Лукашэнку у аўтобусах, якімі іх звозяць. Напрыклад, з Мазыра наш глядач паведаміў, а 15 гадзіне сёння выехала ў Гомель ажно 8 аўтобусаў такіх асобаў. Давайте паглядзім, як гэта было. Батька, Родина, Беларусь! Батька, Родина, Беларусь! Следующая Беларусь – это мы! Беларусь – это мы! Беларусь – это мы! Беларусь – это мы! Батька, вперед с тобою, народ! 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 Только вместе и только вперед! Только вместе и только вперед! Только
только вместе и только вперед. Пока мы едины, мы непобедимы. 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 За Беларусь! За Беларусь! Спадарства, ну, канешне, вельмі кантрастуе з удзельнікамі пратэстаў супраць рэжыму Александра Лукашэнкі, таму што там-то ўсе лозунгі, якія гучалі дзесяцігоддзямі, і там яны ўсе ідуць ад А таксама сэрца. вельмі крэатыўна створаныя людзьмі. Абсалютна. І разам з гэтым не забываюць і традыцыйныя, пачынаючы ад луку на муку і да агульнанацыянальнага «Жыве Беларусь». Верым, можам, пераможам. Там не трэба нічога сядзець, рэпетаваць. Ад мяне толькі вось адзінае, што пазітыўная ёсць все-таки у мяне эмоцыя, што, магчыма, вось гэтыя людзі таксама вывучаць, што за Беларусь, што Беларусі все-таки важна, і, магчыма, праз гэтыя крычалкі яны зразумеюць, што Беларусь у нас адна, і трэба рухацца далей, скінуць гэты замшэлы рэжым і ствараць сапраўды Беларусь, таму што сапраўды мы ўсе за Беларусь. Я б сказаў так, што мне крышачку па-чалавеча шкада гэтых асобаў, бо мне ўсё ж такі падаецца, што гэта не да канца віна гэтых людзей, бо гэта тая сістэма, якая робіць вось з людзей тое, што мы пабачылі 26 гадоў, калі з цябе робяць запалоханую істоту, якую садзяць у аўтобус і кажуць, крычаць вось гэтыя крычалкі. Я згодны цалкам, гэта такія ж самыя ахвяры рэжыму Александра Лукашэнкі, як і вось тыя, пра якіх мы згадваем усе гэтыя дні, таксама ўсе гэтыя гады людзей, іншадумцаў, апанентаў гэтага рэжыму. Канешне, гэта таксама ахвяры, і вельмі важна, каб гэтыя людзі таксама адчулі ў сабе вось гэтая свабоду, памкненне да свабоды, да таго, каб людзьмі звацца, каб знайшлі ў сабе таксама годнасць. Таму што ўсе вось гэтыя запалохванні, якія спускаюцца зверху, што калі вы не будзеце з намі, то там вас на слупах будуць вешаць. Гэта абсалютная неправда. І яшчэ вельмі важны момант, вельмі подлы момант. Усё гэта кіраўніцтва, калі што, збярэ валізы, а зараз паступаюць паведамленні пра тое, што высокія барты ўжо лятаюць туды-сюды, і яны нідзе не фіксуюцца, але выязджаюць. Вось яны вылецяць, паспеюць вылецець. А вось гэтых простых людзей, гэтых ахвяраў хлусні, запалохванняў, яны застануцца тут сам-насам. Але спадарства, калі вы хтосьці глядзіце нас, ці пазней паглядзіце, памятайце, няма нічога такога. Тое, што дэманізуюць людзей, прыхільнікаў пераменаў, гэта ўсё абсалютная хлусня. Нема такога, каб вешалі ўсіх на слупах. Нема. Усе гавораць пра закон. Варта проста аднаго вечару пайсці на плошчу Незалежнасці, дзе вось адбываюцца гэтыя мірныя абсалютна акцыі, паглядзець, паразмаўляць з гэтымі людзьмі. Я памятаю мітынг, вось гэты велізарны мітынг яшчэ перадвыбарчы за Святлану Ціхановскую ў горадні, дзе стаяў у першым шэрагу мужчына з партрэтам Александра Лукашэнкі. Невядома, ці яму адмыслова сказалі, пайдзі пабудзь гэтым хлопчыкам для біцця, каб на цябе кінуліся, і будзе такая карцінка. Альбо сапраўды сам ад цябе выйшаў, але усе на гэта звярнулі увагу, што не зачапілі нават пальцам гэтага чалавека, таму што Беларусь, якая мае прыйсці на змену Лукашэнку, гэта Беларусь для ўсіх абсалютна меркаванняў і, канешне, толькі для людзей, у якіх ёсць агульныя каштоўнасці. Гэта свабода, гэта незалежнасць, гэта наша агульная Беларусь. Тут яшчэ адзін момант. У дэмакратыі не можа быць ніякага пераследу чалавека за погляды, чалавека за перакананне, калі хтосьці галасаваў, калі хтосьці галасуе ад сэрца і душы за Александра Лукашэнку, гэта ягонае права. Да колькі было такіх прызнанняў, а потым людзі кажуць, мы сапраўды галасавалі, перасталі. Ніхто словам не папікнуў, таму што насамрэч была вялікая колькасць людзей, на жаль, падманутых Александром Лукашэнкам. Ну так было. Хтосьці надалей верыць, і гэта таксама права. Яшчэ СМС-паведамленні зачытаю напрыканцы гэтых 2 гадзінаў нашай працы супольной. Необходимо обращение в суды для отмены незаконных решений и штрафов, которые подпитывают бюджет. Шановное господарство,
пры дзейснай уладзе звяртацца ў суды, пакуль няма адмашкі, вельмі складана. Але я хацеў бы азначыць прыклад горадні, дзе былі высунутыя цэлы шэраг патрабаванняў ад пратэстоўцаў, у тым ліку да мясцовых уладаў, і якраз там было такое адно з патрабаванняў адмяніць усе гэтыя штрафы, прызначаныя судамі, і мясцовыя ўлады паабяцалі, што гэта будзе зроблена. Все адно, нават калі здаецца, што няма такой надзеі, не маем ілюзіяў наконт цяперашніх уладаў, патрабаваць справядлівасці, праўды, все адно вельмі важна, потому что калі не патрабаваць, яны скажуць, так вы ж маўчалі. Галоўнае, пра што я ўвесь час кажу, гэта быць усім разам. Вы ж дзякуеце нам за працу, і на гэтым прыемным моманце мы скончым. Белсат і ўсе незалежныя, вы самыя лепшыя. Чакаю такога моманта, калі Белсат будзе дзяржаўным тэлеканалам. Вялікі дзякуй кожнаму з вас. Лепш незалежным, нацыянальным, недзяржаўным. Гаспадарства. І дзякуй, канешне, вам вялікі, тому што без вас наша праца папросту не мела сэнсу. Не мела б сэнсу, і хіба трэба нагадваць, што будзем спадзявацца нейкі сэнс для нацыянальных вартасцяў мая. Гэта тыя людзі, якія дайшлі. Александр Тарайкоўскі, 34 гады, Александр Віхор, 25 гадоў, Артём Парукаў, 19 гадоў, і сёння знойдзены таксама мёртвым Канстантин Шишмакоў з Ваўкавыска, 29 гадоў. Будзем спадзявацца, што гэты спіс не будзе працягвацца. Дзякуй за гэтыя 2 гадзіны, Валерый Селек і Сергей Подсосонный ў эфіры Белсат. Ужо праз момант наступная пара вядоўцаў. 11 числа у нас люди, жители района, собрались на метро Уручи. Я пришел туда посмотреть буквально одним глазком. Я увидел всю эту процессию. Сразу прибежали ОМОНовцы со щитами, всех разогнались. Я, соответственно, прятался во дворы. Отсиделся где-то там час, пошел обходными путями домой. И вот на этом самом обходном пути домой тонированный микроавтобус, я его, к счастью, запомнил. Собственно, меня туда загрузили, и началось самое интересное, что было, получается, какие-то люди в, как ни странно, гражданской одежде, то есть кроссовки, спортивные штаны, обычные майки, но у них были военные бронежилеты, шлемы, разгрузка с гранатами, с обоймами. Сами лежал лицом на этом кофре для пистолета, мне еще сказали, наденьте ему наручники, а то еще достанет, всех перестреляет. То есть, походу, пистолет был боевой, скорее всего, и заряженный даже. Вот. Приняли, начали смотреть телефон, не сразу отдал, выбили, к сожалению, кулаками. Пароли не помогают, отвечу сразу. Это все легко выбивается. К счастью, не было интернета в стране, поэтому много информации они не достали. Но увидели то, что у меня сидел товарищ дома, и он дублировал мне всю информацию в Телеграм, в СМС-ке. Они увидели эти СМС-ки, то, что там ОМОН на Уручье, подъезд такой-то открыт, заходите туда. Они это увидели, и все, у них же мозги, типа, настолько промыты, они думают, что я информатор, думают, что я координатор. Просто, кульминацией вот этой мысли того, что я координатор, меня просто хватают за волосы, говорят, смотри в глаза, и просто спрашивают, сколько платят. Отвечаю, нисколько, по лицу. Кто платит? Никто, по лицу. Ты координатор? Нет, по лицу. Вот так меня дубасили, в общем, по этой причине я сейчас, к счастью, легкой черепно-мозговой, госпитализирован в БСМП. Вот. Минут, наверное, 20 нас пытали, но я думаю, это можно назвать пытками, когда из тебя пытаются выпить информацию, которой ты вообще ничего не знаешь. Мне до сих пор, если что, никто за эти митинги не заплатил и не должен был. Вот. У меня есть, помимо прошли, благо, вот эти синяки, то, что я панда, есть еще красивые, могу продемонстрировать, если хотите, очень красивая татуировка, вот такая. Вот. Я, честно говоря, не знаю, скорее всего, либо ногой. Я не знаю, понимаете, я лежал в такой позе, пытался укрываться, я же прочитал тоже в Телеграме, и сам понимаю, как, укрываться от побоев. Я укрываюсь так, мне прилетает в ухо, я закрываю ухо, мне прилетает в лицо. И вот таким образом, меня отдубасили, но я не знаю, почему, они очень, видимо, любили мое лицо и били только туда, к сожалению. Краска осталась, видите, черная, она до сих пор не смылась. Он мне нарисовал цифру 3, этим баллончиком. И дальше начали меня избивать, требовать пароль от моего телефона. Я не хотел давать, потому что там мои личные данные, то есть не понимал, зачем и как, то есть находился в таком шоковом состоянии. Вот. И подъехал автозак, они перегрузили этих парней, которые лежали со мной. Когда они перегружали, я заметил, что на полу лежали презервативы. Там сколько было? Там, несколько
презервативов в упаковке. Я подумал, что, может, у парней у этих выпали просто с карманов. И они, когда их вывели, они сказали, мы тобой займемся отдельно. И начали бить. Потом мне полностью стянули так руки, что я двинуться не мог. Сорвали шорты, трусы до колена, сняли. Повернули меня, так голову завернули, чтобы я видел их. Ну, и один вот этот вот садист, ну, по-другому не могу назвать, взял резиновую палку, на него надел презерватив на палку и говорит, мы тебе сейчас в очко засунем эту палку, если ты нам не скажешь код. Ну и здесь то, что я увидел, это просто ужас. Здесь парня привезли за мной без глаза, без левого глаза. Он сидел, какие-то девушки плакали. Оказалось, девушки рассказывают, что сутки не выпускали его с Окрестина, и у него, пока ему совсем плохо не стало, тогда уже его вывезли это. И больные в мою палату поступали до полуночи в тяжелом состоянии. Я видел, ну, со мной лежали парни, которые просто не могли, не то что там ходить, они не могли двинуться, то есть не повернуться, лежали просто, смотрели в потолок, некоторые просто в таком шоковом состоянии. А мы вяртаемся ў наш эфір. Зноў з вами працуюць наступныя 2 гадзіны Ярослав Стешык і мой калега Ігор Кулей. Дакладна, пакуль вось нашыя калегі тут заставаліся ў студыі, я няспынна сачыў за тым, што адбываецца ў Тэлеграме, што адбываецца ў Беларусі. Я магу адразу сказаць, галоўная падзея дня. Десяткі тысячаў беларусаў зноўку выйшлі на плошчы сваіх гарадоў, нягледзячы на тое, што сёння аўторак. Ну так, дакладна, па ўсёй Беларусі людзі выходзяць, і гэта вельмі важна. І, дарэчы, сведкам гэтых выхадаў масавых людзей была наша калега Галіна Абакунчык, якая знаходзіцца ў сталіцы і знаходзіцца з намі на сувязі. Галіна, ці чуеш нас? Так, чую вас. Калі ласка, апішы яшчэ раз, як адбываўся сённяшні пратэст, ён працягваецца на плошчы Незалежнасці, колькі людзей? Ведаеце, ён яшчэ, можна сказаць, і не закончыўся, паколькі людзі вельмі неахвотна расходзяцца, там вельмі пазітыўная станоўчая атмасфера такая, і спяваюць на плошчы спевы, скандуюць. Нават у падземным пераходзе, дзе ўжо нібыта людзі мусяць разыходзіцца, нават у тым месцы стаяць вулічныя музыкі, якія на скрыпцы, на гітары і на нейкіх такіх простых інструментах выконвалі Віктора Цоя, «Перамен», «Я свабодзен», вядомых такіх расійскіх спевакоў песні. І тыя людзі, якія выходзяць з плошчыны, спыняюцца і ўсе разам спяваюць гэтыя песні, аплодысменты, і «Жыве Беларусь», это все працягваецца. Сама ж акцыя надоўжылася больш за 3 гадзіны. Распачалася прыходам на плошчу Незалежнасці працаўнікоў Мінскага трактарнага завода, якія прыйшлі у сваіх спецыяльнай форме рабочай, са сцягамі трактарнага завода. Так, як яны і абяцалі. Яны абяцалі это яшчэ ў мінулую пятніцу, калі прыйшлі з палітычнымі патрабаваннямі да ўраду краіны аб адстаўцы Лукашэнкі, аб новых выбарах, аб вызваленні палітвязняў галоўным чынам, аб свабодзе слова і іншых. Да іх ніхто не выйшаў, они сказалі, мы будзем прыходзіць штодня да тае пары, пакуль нашы палітычныя патрабаванні не будуць прынятыя, не будуць выкананыя. Ну вот яны трымаюць сваё слова, акрамя нядзелі, калі адбываўся вот такі масавы мітынг у той час на той жа самай плошчы Незалежнасці. Сёння іх прыйшлі падтрымаць вялікая колькасць людзей. Канешне, гэта было значна менш, чым было ў нядзелю на масавыя акцыі, на вулічныя акцыі салідарнасці, маршавым пратэсту. Но тым не менш, плошча была запоўнена цалкам, і нават на прылеглых вуліцах. Можна гаварыць пра 1000 людзей. Вось эти 1000 людзей, яны вельмі многа скандавалі трактаразаводцы, яны скандавалі МАЗ, яны скандавалі Солігорск, яны выказвалі сваю салідарнасць тым прадпрыемствам, дзе пачынаюцца страйкі, дзе людзі гатовыя выходзяць і адстойваць сваё права выбару. Таксама вельмі шмат і было скандаванняў, і было гаворак у прыватных гаворках пра эту сітуацыю паслявыбарчую, пра зняволенні, пра збіццё, і людзі заклікалі, скандавалі пад трыбунал, да суду,
да адказнасці у турму кіраўніка Мускараевай называлі прозвішчы. Вось такая была атмасфера, і яна была, конечно, яшчэ вельмі пазітыўна. І зноў жа прыйшлі людзі самых розных узростаў і сацыяльных слоёў, і працоўныя, і IT-сфера, і прадпрымальнікі. Да нас шмат падходзіла прадпрымальнікаў, они бачылі, што мы ў камізэльках журналістаў і казалі, што мы не маем вялікіх прадпрыемстваў, мы не маем вялікай колькасці людзей. Нас працуе 15-20 чалавек у невялікіх кампаніях, але мы гатовы далучыцца да ўсіх акцыяў пратэсту, мы гатовы выйсці ўсім разам, таму мы не можам быць першымі, галоўнымі, бо нас мала, але мы далучаемся. І IT-сфера, яны кажуць, што мы хочам, каб нас пачулі працоўныя, што мы іх падтрымаем. У нас ёсць такая магчымасць, мы гэта будзем рабіць, і мы заклікаем іх не баяцца. Вось такая быў галоўны матыў гэтай сённяшняй сустрэчы. Ну і на развітанне людзі ізноў скандавалі кожны дзень. То бок пакуль не будуць змяняцца сітуацыя, пакуль іх не пачуюць. Такім чынам заўтра ізноў будзе гэтая сустрэча, ну і пасля вот этих галоўных нейкіх такіх заклікаў працягнуўся такі імправізаваны вулічны канцэрт, там літаральна каля помніка Леніну спяваў Александр Помідору. Весь помнік Леніна быў абклеены плакатамі, нібыта дошка для выставы. Ну і вось такія спевы, такія групы людзей у розных месцах заставаліся, і нават, як я ўжо казала, у падземным пераходзе. Людзі раз'язджаліся па грамадскім транспартам, абгорнуты чырвона-белымі сцягамі і з плакатамі ў руках. Вот такая атмасфера зараз пануе у цэнтры гораду. Галина, скажи, калі ласка, а ці ёсць настрой у людзей ісці да пабеды, да перамогі, ці ёсць гатоўнасць можа пайсці на нейкі кампраміс з Александром Лукашенком і ягоным атачэннем? Ці людзі згодныя на кампраміс? Ведаеце, я не чула слова кампраміс, але я чула слова да перамогі. Люди кажут, что они не могут даровать. Мы так и скандуем: не забудем, не даруем. Не могут люди даровать забойство, не могут люди даровать калецтва. Там изноў гучала тема того, что люди находятся ў зняволенні. Нават невядома, якая колькасць, невядома, у якім яны стане. Лекары туда не маюць доступу. Там было шмат лекараў, якія казалі, што да іх прывозілі людзей збітых пасля крэсціна. Яны казалі, гэта жахліва, наколькі людзі у якім цяжкім стане вступалі ў шпіталі, а невядома, у якім стане людзі знаходзяцца ў вязніцах. І многія выказваюць меркаванне, што, маўляў, іх не выпускаюць таму, што яны моцна скалечаныя. Пакуль яны не могуць стаць на свае ногі, то іх ніхто не выпусціць. Пакуль яны змогуць самі выйсці адтуль, да той пары будуць іх там трымаць. Но это меркаванне, невядома, як насамрэч. Таксама гучала, што ад 50 до 80 чалавек увогуле знікла. Пра іх няма ніякай інфармацыі, дзе яны ёсць, жывыя ці не жывыя. І зноў жа, ніхто не ведае, ці гэта праўда, ці гэта толькі чуткі. Бо ўлада праўдзівай інфармацыі не дае, тую інфармацыю, якую дае, людзей не вераць. І ў тым ліку і Караніку, які ўчора выступаў, казаў, што толькі двое памерлых. Людзі кажуць, што памерлых может быть значно более. Тем лику и медики выказывают такое меркование. Поэтому оговорка про то, что есть эти компромиссы, что есть перамовы, гледу для перамоваў нема. И імкнення до нейкіх перамоў люди не выказывали ни одного разу. Выказывали только одно, до перамоги, до змены улады, до адхілення ад улады Лукашэнкі. Галіна, дзякуй вялікі за тое, што сачыла за падзеямі на плошчы незалежнасці ў нашай сталіцы. Гэта, як мы казалі, Яраслаў, была сёння галоўная падзея. Людзі ўсцяж выходзяць на вуліцы беларускіх гарадоў, не толькі ў Менску, але і ў рэгіёнах. Напрыклад, у Пінску сёння нечакана сабралося людзей, можа, і не менш, чым у нашай сталіцы. Я ведаю, што у Берасці 1000 чалавек. Салігорск, шмат якіх гарадоў. У Валожыні 100 чалавек сустрэлася з кіраўніком
выканкаму. У тым ліку, але былі і праўладныя мітынгі сёння ў Гомлі ў Магілёве, збіралі людзей, яны выходзілі з лозунгамі «За бацьку», «Не аддадзім любімую». Это вось тое, пра што казаў Александр Лукашенко ў сваім пасланні. Але мы маем сведчанні людзей, якія да нас і пісалі, і таксама ёсць і ў іншых рэдакцыях такія сведчанні, што людзей на гэтыя мітынгі прымушалі прыйсці пад страхам звальнення, пад страхам таго, што іх пазбавяць нейкіх прэферэнцыяў ці нават выселяць, напрыклад, з інтэрнатаў ці службовых кватэраў. Дарэчы, другая паводле важнасці навіна сённяшняя, гэта тое, што адбылося, можна сказаць, першае паседжанне каардынацыйнай рады. Таксама была прэс-канферэнцыя вось гэтай каардынацыйнай рады, якая збіраецца пад, можно так сказать, шефствам былога штабу Святланы Ціхановскай, то бок координуе гэта ўсё, наколькі я разумею, ейная даверная асоба Ольга Кавалькова. І у нас ёсць зараз з гэтай вось прэс-канферэнцыі координацыйнай рады ёсць некалькі відэафрагментаў. Давайте поглядзім. Я, как прикорытник и государственный служащий, знаю изнутри функционирование системы. Я знаю, что там очень много порядочных людей, интеллектуалов, умных и действительно радеющих за интересы нашей страны, патриотов. Но, наверное, настало время именно им сказать свое слово. Хватит жить по принципам спецслужб. Прежде всего, нужно, чтобы пришло понимание для второй стороны диалога, что в диалог нужно вступать. И если вторая сторона обратится к Светлане Тихановской, Светлана Тихановская назначит своих представителей, с которыми будет вестись диалог. С точки зрения Координационного совета задача обсуждать, предлагать варианты, предлагать документы, координировать каким-то образом усилия гражданского общества в этом направлении. То есть Координационный совет, поскольку не ставит политической цели получения власти, он выступает своеобразным медиатором, то есть между одной стороной, которая вполне обоснованно участвует в мирных акциях, и второй стороной, которая пока на диалог никакой не идет. Светлана Тихановская не планировала уезжать из Беларуси. И я очень надеюсь, уверена в том, что в ближайшее время она вернется в Беларусь. И я уверена, что ей здесь сейчас ничего не угрожает. По поводу опций, они завтра будут выработаны и озвучены. Я думаю, что для сегодняшнего вечера информации достаточно. А цяпер давайте паслухаем, як на ўсё вось гэтую актыўнасць штаба Святланы Ціхановскай і на паўстанне Координацыйнай рады адрэагаваў кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко. Але ў яго была свая інфармацыя, вельмі адрозная ад таго, што было дэкларавана на гэтай прэс-канферэнцыі, якую мы бачылі. Так, нейкім чынам Александр Лукашенко патрапіў у рукі вось праграма Святланы Ціхановскай, якую ніхто не бачыў. Відавочна, у Александра Лукашенко ёсць нейкая крыніца, так, і ён адкаментаваў вось гэтую прэс-канферэнцыю і уласна паўстанне самой Координационной рады. Давайте послухаем. Новый элемент – это попытка убаюкать власть и особенно силовые структуры, что мы вот мирные, мы уже не хотим противостояния. Это так и не так. Это ширма. Если заглянуть за нее, вы видите, что происходит. Во-первых, создали в стране некий оппозиционный штаб, как-то он называется, для передачи власти. Они нам подкидывают другую сторону и требуют ни много ни мало передать им власть. Мы это расцениваем однозначно. Это попытка захвата власти со всеми вытекающими последствиями. Поэтому я хочу предупредить тех, кто вошел в этот штаб, что мы будем принимать адекватные меры, но исключительно по Конституции и закону. У нас достаточно этих мер для того, чтобы остудить некоторые горячие головы из бывших прикорытников, как они их называют. Там бывшие, там обиженные, которые когда-то походили во власти, и откровенно отвязанные нацисты.
Вось нават так нейкіх нацыстаў там знайшоў Александр Лукашенко. Не ведаю, пра каго ён дакладна кажа, я не бачыў, там сидзела 5 асобаў, ні на кім не бачыў ні формы нацысцкай, ні свастыкі, нічога. Разумею твою рэакцыю. Ну але Александр Лукашенко яшчэ перад выбарамі казаў, што не дапусціць захопу ўлады, і Лідія Ермошына менавіта як не так ён казаў. Ён казаў, краіну яны не атрымаюць. Так, ён казаў, але ў тым самым ключы. І Лідія Ермошына казала, што выбарчая кампанія вось зараз адбываецца са спробамі захопу ўлады. І вось, каб не дапусціць тое, што Лукашенко называе захоп улады шляхам выбараў, яшчэ 9 жніўня паводле ягонага загаду, паводле загаду міністра ўнутраных справаў Владзіміра Караева, на вуліцу беларускіх гарадоў выйшаў спецназ, які збіваў людзей, атакаваў як пратэстоўцаў, гэтак і выпадковых мінакоў, і таксама кіроўцаў аўтамабіляў, якія проста падтрымлівалі мірныя пратэсты. Так, кіроўцы, якія сігналілі сваімі аўтамашынамі, такім чынам выказывалі нейкую салідарнасць з тымі, хто знаходзіўся на вуліцах. Іх штрафавалі вельмі часта, яны атрымоўвалі штрафы яшчэ і да выбараў. Была такая акцыя салідарнасці, калі вось гэтыя ланцугі былі пасля затрымання Віктара Бабарыкі у Менску, выбудаваўся гэты ланцуг салідарнасці, ехалі аўтамабілісты, сігналілі, ім давалі хіба што палову базавай, таму што 13 рублёў, наколькі я памятаю, штрафу за гэта давалі. Але сэнс не ў тым, ёсць і парадаксальныя рэчы. Адна справа — это штраф за тое, што вы выкарысталі сігнал неабгрунтавана, а зусім іншая справа — гэта у такіх людзей часамі забіраюць правы, што абсалютна ўжо перакрочвае ўсе межы. Але, на жаль, вось такое здараецца, як, напрыклад, гэта здарылася ў Гомлі. Остановили замедленную езду, выписали протокол на статья 91 часть 4 создание аварийной ситуации. Слишком медленная езда. При этом я двигался с карусели, ехал в сторону Новобелецкого исполкома. За мной ехал автомобиль, его тоже остановили. Ему обвинили его точно в такой же создании аварийной обстановки. Следующие автомобили, 7 человек за одно и то же, которые вот всех подряд загнали и сказали, что мы создавали аварийную ситуацию. 12-го меня остановили на цирке за то, что якобы я создал аварийную ситуацию. Но этого не было. И, просил сотрудника, чтобы он мне написал, что я ехал с маленьким ребенком, спящим, чтобы внес это в протокол, но он этого не сделал. Самое главное, это солидарность. Коли будет солидарность сярод кіроўцаў, якую яны проявили падчас акцыі, то будзе станоўчы вынік, і не будзе ніякіх штрафаў і ніякіх пазбаўленняў. А калі кожны пасобку, то тады даі зробіць тое, што ім загадалі. І вось наконт салідарнасці хочу зачытаць, таму што часамі ўчынкі пэўнага бізнесу, беларускіх увогуле структураў, пра якія Александр Лукашенко неаднаразова выказваўся, што это вшывыя блохі, калі ты памятаеш, прадпрымальнікі у нас на целе дзяржавы. Хацелася б нагадаць пра таксістаў. Нам дасылалі таксама зварот таксісты, якія забіраюць людзей, якія выходзілі з изолятараў, бясплатна развозілі па горадзе людзей, якія просто прыязджалі. І гэта не толькі ў Менску, хочу заўважыць, гэта па ўсёй краіне, дзе былі незаконна затрыманыя грамадзяне, і калі яны выходзілі, яны маглі спакойна дабрацца дадому і пазваніць сваім блізкім. Так, альбо бізнес беларускі буйны, у тым ліку, напрыклад, IT-кампаніі, якія ахвяравалі сотні тысячаў долараў. Адна кампанія, eSoft, нават $500 000 ахвяравала вось пацярпелым. Але вось яшчэ адное паведамленне, проста прыемна яго зачытаць. Палас Хотел у Несвіжскім замку прыме на адпачынак бастуючых працоўных, затрыманых і пацярпелых падчас акцыі пратэсту, а таксама сілавікоў, якія напісалі рапарты.
Наш Палас Хотел готов принять на отдых, предложение действует бессрочно, всех сотрудников бастующих предприятий, всех пострадавших после разгонов протестов с 9 августа по 11, всех отсидевших сутки и получивших штрафы, сотрудников всех силовых ведомств, написавших рапорта, сотрудников организаций, подчиненных Министерству информации, написавших заявление об увольнении, чтобы не лить больше ложь в уши нашим бабушкам, всем учителям, рассказавшим о фальсификациях. В общем, всем тем, для кого слова честь и совесть — это не просто слова. Егор Захарка, директор по развитию Палас Хотел. Ось так, Нясвійський замок, до речі, над яким залунаў апошнія дні чырвона-белы сцяг. Можа, ты уже бачыў гэтае відэа. І гатэлі, які месцяцца там, гатовы прыняць усіх пацярпелых. Я думаю, што калі вы нас глядзіце і вы падпадаеце пад вось гэтыя крытэры, то варта скарыстацца. Заадно пазнаёміцеся яшчэ з вашымі аднадумцамі. Чырвона-белы сцяг таксама ў гэтыя дні пасля выбараў стаў сімвалам пратэсту беларускіх працаўнікоў, самых простых рабацяг, людзей з заводаў, з Беларускалію, з МТЗ, Мінскі завод колавых цягачоў, Мінскай энергасістэмы і гэтак далей. І наколькі я ведаю, мы зараз можам паказаць, як сёння выглядаў чарговы дзень пратэсту на Менскім трактарным заводзе і на заводзе «Атлант». На сегодняшнего дня народу уже стало все меньше. Ну, это как бы без вранья. Я бы мог кричать, что там все бастуют, но зачем? Если вот есть как есть. Всеобщая забастовка, как говорится, если она будет всеобщей, то рабочие, естественно, выйдут. Но это только в поддержку действительно справедливых требований, не то, что это самое, допустим, мы за Тихановку или за кого-то еще. Много кто хочет, но надо толчок дать, понимаете? Надо, чтобы вот масса. Мы вчера пришли, а видно было, что никто не смог выйти. Вот, надеюсь, что все-таки толчок будет, и люди смогут спокойно выйти, не бояться, что их уволят. Впервые за 26 лет белорусы себя почувствовали свободными и очень сильными людьми, в чьих руках находится будущее. Это невозможно никаким образом изменить. Казалі, што не толькі ў Менску праходзяць вось такія пікеты, забастоўкі і страйкі, хіба што лідарам па колькасці прадпрыемстваў, якія бастуюць, з'яўляецца горадня, таму што там проста велізарная колькасць, не памятаю, 8 дакладна было, у тым ліку Гродна-Азот, адна з самых вялікіх таксама прадпрыемстваў Беларусі, і калі я не памыляюся, там знаходіцца самы вялікі ў Беларусі незалежны прафсаюз менавіта на Гродна-Азоце. І, дарэчы, зараз з намі на сувязі горадня, адтуль Алесь Кіркевіч. Алесь, добры вечар. Добрый вечер. Распавядзі, калі ласка, што сёння адбывалася ў горадні, таму што ведаем, што там сёння таксама не было ціха.
Сёння ў горадзе адбыўся ўжо чарговы шматтысячны мітынг на плошчы Леніна 7 вечара, на якім прысутнічалі прадстаўнікі працоўных калектываў, і Валакно, ТЭП-2, Гродна-Азота і іншых бастуючых прадпрыемстваў і працоўных калектываў. Гэтым разам не было прадстаўнікоў чыноўнікаў на сцэне, былі толькі прадстаўнікі каардынацыйнай рады з боку пратэстоўцаў. Справа ў тым, мабыць, што учора чыноўнікаў і дэпутатаў, якія прыйшлі на гэты мітынг, засвісталі, народ не пачуў ад іх адказу на свае вымогі, на свае пытанні, і таму чыноўнікі вырашылі ў гэтым разам не рызыкаваць. Таксама цікава, што сёння падтрымалі выступоўцаў сваімі выступамі, падтрымалі пратэстоўцаў сваімі выступамі Левон Вольскі, група Турбецкой. Таму частка была мітынга менавіта палітычная, з прамовамі і жорсткімі патрабаваннямі, а частка ўжо ў фармаце канцэрту. Таму вось такі мяшаны, міксаваны, мажліва, фармат мітынгу, які таксама практыкуецца ўпершыню, таму што першыя мітынгі, якія практыкаваліся ў горадзе, яны былі больш палітызаваныя і больш менавіта злыя, таму што людзі яшчэ былі на хвалі пратэстаў, на хвалі эмоцыяў ад тых рэпрэсіяў і ад тых першых дзён пасля выбараў, якія яны адчулі на мінулым тыдні. Алесь, мы ведаем, што гэтыя мітынгі транслююцца на дзяржаўным гарадскім тэлебачанні Гродна плюс. Так ёсць. Учора трансляваліся і трансляваліся сёння, але учора зноў жа была такая цікавая замінка наконт таго, што трансляцыя абарвалася пасля выступаў чыноўнікаў. Але тым не менш журналісты Гродна плюс, яны прысутныя, яны ўсё здымаюць, і гэта ідзе ў эфір. Сёння таксама шло ў эфір. Таму на гэтым узроўні кантакт ёсць. І зноў жа можна сказаць, што гарадскія газеты, теж «Вечерні Гродна», якая звычайна максімальна нейтральна ставілася да палітычных навінаў, яна вось свежы нумар выйшаў акурат з палітычнай павесткай, з палітычнымі навінамі нашага горада. Алесь, проста не прагучала лічба, колькі прыблізна сёння людзей было на плошчы? Папярэднія 2 дні збіралася 20-25, сёння было ўсё ж такі меней. Мажліва, сыграла свою роль надвор'е, сёння ўсё ж такі прайшоў дождж, які не разагнаў людзей, але іх было меней, можа быць, 1010, 1012. То бок трошкі меней, але для горадні все одно это шматтысячны фармат, это буйное мерапрыемства, якое не пакінула ніколі, можа быць, равнодушна. Дзякуй вялікі, Алесь, за тым, што назіраў за падзеямі ў горадні, і хочацца наўздагон яшчэ сказаць, вось Алесь не прыгадаў, я чакаў, можа, ён пра гэта распавядзе, але хіба што ён, калі зараз адкладзе слухаўку, прачытае сам гэта. Прыйшла навіна з горадні, гарадзенскі гарвыканкам адказаў пратэстоўцам на іх патрабаванні і 1. Дазволілі праводзіць акцыі на вуліцы Савецкай і на плошчы Леніна. Афіцыйна ім дазволена гэта. 2. Будзе забяспечанае медычнае, тэхнічнае, інфармацыйнае суправаджэнне гэтых мітынгаў. 3. Будзе прадстаўлены тэлеэфір. Вось хіба што пра тое, што мы казалі, на Гродна плюс, гэтым тэлеканале дзяржаўным асвятляюцца гэтыя мітынгі онлайн, проста стрымы вядуцца. І 4. Улады абяцаюць не караць нікога з удзельнікаў страйкаў, то бок ніхто з рабочых, якія страйкуюць, не будзе пакараны. Таксама міліцыя прынесла прабачэнні ўсім затрыманым. Пішуць, што абсалютна ўсе затрыманыя ў горадні вызваленыя. Вось такая інфармацыя. Можна сказаць, што горадня лідарам зараз выходзіць пратэстаў, таму што улады сапраўды... Адным з лідараў Салігорск таксама лідар працоўнага пратэсту. Працоўнага пратэсту, але тут улады прынамсі спрабуюць нейкім чынам дамаўляцца, то бок няма, прабачце за такое неэфірнае, я начальнік, вы дурак. Тут усё ж такі ёсць нейкі кампраміс. Я падазраю, што самі чыноўнікі зразумелі, што адбылося, ім гэта не спадабалася. І я бы наўздагон хацеў бы пералічыць, вось нам гледачы даслалі сённяшні выпуск навінаў на дзяржаўным гарадскім тэлеканале Гродна плюс, як ён выглядаў. Першая навіна, з якімі траўмамі паступілі людзі з мітынгаў. Доктар пералічвае пераломы хрыбетніка, іншыя пашкоджанні і наўпрост кажа, што людзей збілі амапаўцы і міліцыянты ў міліцэйскім пастарунку. Другая навіна, стварэнне рады з удзелам прадстаўнікоў грамадства і ўладаў. Міліцыянт дае справаздачу, што ў ізалятарах больш няма затрыманых. І пра тое, што папрасілі прабачэння. Трэцяе, пра тое, што па вечарах у горадні мітынгі і што пагражаць забастоўшчыкам нельга. Бо за палітычныя погляды нельга звальняць, бо гэта права людзей.
Ну и четвертая новина про патрабаванне гарадзенскіх тэатраў аднавіць Паўла Латушку. І далі слова тэатралам, якія выказалі сваё абурэнне звальненнем кіраўніка Купалаўскага тэатру. Вось так, дарэчы, рэгіёны нам пішуць. Спадар Андрэй нам напісаў толькі што: добрый вечар, Браслаў, Віцебская вобласць. Кожны дзень збіраемся каля 200-300 чалавек, а на марш у нядзелю было амаль 600 асобаў. Дзякуй вам за вашу працу. Жыве Беларусь. Браслаў вельмі прыгожае месца з прыгожай прыродай. Цудоўна, што там таксама выходзяць і ў іншых невялікіх беларускіх гарадах. Але давайте вернемся до вялікіх. Вялікі беларускі горад, толькі малы па сваёй плошчы, гэта Салігорск. Давайте яшчэ раз паглядзім, як выглядаў сёння дзень пратэстаў у Салігорску. Будьце стойкімі, трэба трымацца! Слушайте значковые, они знают, что делать. Собирайтесь на местах, координируйтесь. Живе Беларусь! Нам треба бути моцними, нам треба згуртуватися, і все у нас отрымается. Мы только продолжим эту предсмертную агонию. В основном шахтеры либо спускаются в шахту и не идут работать, либо вообще не спускаются, находятся на поверхности. Некоторые сегодня должны были идти на смену, пришли все, пятый рудник пришел сюда. Как и в других городах республики, здесь бесчинствовал ОМОН. Вот посмотрите, пожалуйста, те самые результаты труда нашего доблестного ОМОНа, нашей доблестной милиции. Вы посмотрите, что творили люди. Это просто невозмутимо и невыносимо. То есть они со своих отечественников делали просто мясо на бой. Много информации можете для себя подчеркнуть в группе Telegram. Значком ОАО «Беларусь-Кали». Спасибо. Ну вось, паглядзеў свой родны Салігорск. Так, задаволены, добра. Я шчаслівы, таму што, шчыра кажу, я ганаруся сваімі землякамі, таму што яшчэ паўгода таму немагчыма было ўявіць, што у цэнтры горада, вось на этой плошчы Леніна, будзе штосьці падобнае. Так, і пры гэтым жыхары Салігорску, шахцёры, гэта людзі, якія заўжды былі смелымі, выказвалі палітычную смеласць у тому. Ну, тады мне, ведаеш, я ганаруся ўжо даўно, таму што ў Берасці это адзіная кропка Беларусі, дзе 2 гады неспынна кожную нядзелю выходзяць пратэсты, ідуць па цэнтры горада і пратэстуюць супраць пабудову шкоднага прадпрыемства неподаль горада. Вы нам пішаце, шаноўныя гледачы, вось зачытваем усе паведамленні, ну, стараемся, прынамсі, усе зачытваць, але часамі не атрымоўваецца, бо іх шмат. І розныя меркаванні прыходзяць. Вось спадар Уладзімір нам піша: вельмі шкада глядзець, як развальваецца краіна. Вось так здзіўляешся, чаго гэтым людзям не хапае. І тут жа наступнае паведамленне ад спадарні Юлі і адказ спадару Уладзіміру. Здравствуйте, очень хочется, чтобы наши дети жили в свободной стране, чтобы мы не боялись сказать правду, и виновные получили наказание за все издевательства в полной мере. Пришло время перемен, пора менять диктатуру на демократию. Живе Беларусь. Ось, спадзяюся, спадарня Юля отказала замест нас с тобой, Ярославу спадару Уладзіміру. А ў Магілёве сёння адбылося адразу 2 мітынга. Адзін супраць Александра Лукашэнкі, другі за Александра Лукашэнку. Афіцыйныя чырвона-зялёныя сцягі, вось яны былі там сама, дзе ў нядзелю прайшоў марш свабоды пад чырвона-белымі сцягамі. Ну і улады гораду выступілі перад тымі, хто сабраўся за Лукашэнку. І таксама людзі паведамлялі журналістам, што іх папрасілі туды прыйсці. Давайте паглядзім відэа. Поднимается небо.
живем отлично. Дача, квартира. У детей, у каждого машины, дома, квартиры. Что мне еще надо? У меня 43 года стажу, и я за свою Беларусь горло перегрызу. Стоят тут несмышленыши и диктуют, что нам делать и как нам жить. Нанятые 100%. Моя дочка в Германии живет, и она говорит: мама, даже немцы завидуют нам. Да, говорит, действительно, я не лгу. Говорит, даже немцы говорят, нам бы Лукашенко, а не Меркель, у нас бы больше порядок был. Батька, Родина, Беларусь! Мы голосовали заўсёды за нашего президента. Живе Беларусь! Живе наш президент! Коли нас будет президент, то и мы будем жить с хлебом, с мясом. Дякуем и великий! Ну вось і такія мітынгі маюць права на існаванне. З хлебам, з мясам, але не толькі. Это вельмі важны момант, бо і ў Магілёве, і ў Гомлі на акцыях у падтрымку Александра Лукашэнкі акрамя чырвона-зялёнага сцяга былі і сцягі Расіі, Савецкага Саюза і нацыянальна-асвабадзітельнага движения. Гэта такая арганізацыя НОД, это такія ультрасталіністы, якія ездзяць на Донбас ваяваць за баевікоў ДНР і ЛНР. І вось яны са сваімі сцягамі прыйшлі да Александра Лукашэнкі непасрэдна на мітынг 16 жніўня у нядзелю на плошчу Незалежнасці ў Менску, а сёння у Гомлі і ў Магілёве таксама яны былі. І зараз з намі на сувязі Магілёў Аліна Скрабунова, якая бачыла все на свае вочы. Аліна, ці чуеш нас, як там сітуацыя? Так, зараз уже чую. Прывітанне. Прывітанне. Распавядзі, калі ласка, што сёння адбывалася ў Магілёве? Так, ну сёння у нас быў зноўку насычаны дзень. Вось днём ініцыятыўная група, яна пад'ехала пад прадпрыемства, пад завод наш магутны магілёўскі ліфтмаш і думала, што яна такім чынам, калі стане ўздоўж дарогі побач з заводам, яна думала, што сініцыруе пад штурхне працоўных заводаў выйсці і выказаць сваю салідарнасць, выказаць сваю пазіцыю у гэты час. Але наколькі я ведаю, што ўсё ж такі працоўныя на ліфтмашы не далучыліся вось да гэтага ланцуга салідарнасці, і там стаялі толькі адныя актывісты. Але стаялі доўгі час, гэта было вельмі заўважна для ўсіх працаўнікоў ліфтмаша, для кіраўніцтва. Да іх там выходзілі, спрабавалі іх адсунуць падалей ад тэрыторыі. А хто выходзіў? Хто гэта выходзіў? Выходзіў нехта з аховы проста. То бок гэта не былі нейкія міліцыянты, амапаўцы? Адказваў за ахову на прадпрыемстве. Ну, конечно, больше такія падзеі, которые абмяркоўваюць жыхары Магілёва, гэта вот два паралельных адзін аднаму мітынга. Адзін за Лукашэнку, а другой супраць Лукашэнкі. Они адбыліся адначасова ў розных месцах. І вось цікава тое, што ўлады горада, да, яны выклікалі папярэдне Владимира Шанцева, гэта палітык, ён давераная асоба Светланы Ціхановскай, ён таксама на сябе трошку ўзяў узначальванне вось гэтых мітынгаў, да, которые праходзяць штовечар у Магілёве. Яны, значыць, старшыня Магілёўскага гарвыканкама Владимир Цумараў выклікаў яго сёння, каб дамовіцца. Значыць, у чым была сутнасць прапановы? Каб адсунуць гэтыя мітынгі адзін аднаго, як мага, на далейшыя
расстояние, да, яны попросили Владимира Шанцева провести сегодня свой митинг не перед гарвыканкамом, як ён звычайна гэта робіць, а пойти на пляцоўку ля Лядовага палацу, где проходили все предвыборчыя пикеты. Як бы Владимир Шанцев пагадзіўся з гэтай прапановай, тому что улады сказали, что гэты мітинг будзе у вас дазволены, цалкам афіцыйны, да, вы можете не хвалявацца. Ну, іх задача было просто, каб вот удзельнікі абодвух мітынгаў не перасекаліся паміж сабой, каб не было ніякіх стычак, спрэчак, усяго такога. Але калі ўжо ў 5 гадзін сабралася одна грамада пад гарвыканкамом, там быў мітынг салідарнасці і супраць Лукашенка, а другая грамада сабралася пад выканкамом, ну, паміж будынкамі літаральна 500 метраў. Вось, то ўжо ніхто нікуды не пераходзіў. Владимир Шанцев сказаў, што народ, а ён тут галоўны, ну, не Шанцев, да, палітык, а менавіта народ, які сабраўся, ён не пажадаў нікуды пераходзіць, не мяняць сваё месца дыслакацыі. Вось людзі вырашылі, што ім менавіта тут трэба стаяць, і яны тут і засталіся. Засталіся да 9 вечара, пасля просто распачаўся у нас дождж, і таму ён разагнаў людзей. Вот, то, што было на мітынгу салідарнасці, ну, людзі спевали песни, яны спевали песни «Разбуры, турмы, муры», падтрымку Сергея Тихановскага, у якого сёння дзень народзінаў. Вот, ну і по традыцыі ўжо крэатывілі, выказваліся, людзі прынеслі белыя аркушы, фарбы, каб кожны, хто прыйшоў, мог прямо на месцы зрабіць свой уласны плакат, напісаць свае ўласныя думкі. Аліна, мы зараз вось глядзім якраз відэа з Магілёва, вельмі шмат людзей. Скажы, калі ласка, як ты ацэньваеш, колькі людзей прыйшло на мітынг салідарнасці? Ну, ведаеш, што вот на гэтым відэо, ну, цяжка ацэніць колькасць людзей, і я ведаю, што яе ўжо зараз паменела. Да, вот яно здымалася відэо бліжэй до 8 вечара. Але у пік, скажем так, у 6 гадзін, 6 до 7 пишут, что было каля 3000. Ну так, гэта не такая великая лічба, которая была у неделю, да, калі у Магілёве выйшла и ходила по городу от 10 до 15 тысяч человек. Але ну гэта таксама вельмі сур'ёзна, то что люди працягваюць прыходзіць штовечар пад Магілёвскі гарвыканкам, і яны прыносяць вельмі доўгія, вялізныя чырвона-белыя сцягі. Іх тут расцягваюць, кладуць на газон. Гэта выглядае, конечно, вельмі нереальна. Для нашай рэальнасці мы ніколі такога не бачылі. Зараз ужо у кожнага просто ёсць і свой маленечкі, свой уласны сцяг бел-чырвона-белы. Вот, дарэчы, з гэтым сцягам, я так лічу, што вы, напэўна, бачылі на мітынгу, які быў за Александра Лукашенка, адбылася дзіўная рэч. Ну, відавочна, што гэта такое ёсць спаборніцтва паміж праўладным і антылукашэнаўскім мітингамі, да, што там хочацца зрабіць як мага больш доўгі сцяг, і тут представляюць свой чырвона-зялёны, таксама велічэзны. Ну і значыць, арганізатары мітынгу прыдумалі, што яны павесяць на будынак аблвыканкаму, пад якім праходзіў мітынг, такое вялізнае палатно. Яго памеры нават цяжка ўявіць. Ну вот просто на всю вышыню будынка, да, і на некалькі там яшчэ пралётаў. Просто падзьмуў вецер у одну хвіліну, і палатно, якое спускалася до самага нізу. Яно ўзнялася наверх і улетела за будынак, і больш уже не вярталася. Дзякуй, Аліна. З намі на сувязі з Магілёва была наша калега Аліна Скрабунова, якая назірала за мітынгамі у падтрымку Александра Лукашэнкі і супраць несправядлівых выбараў, супраць міліцэйскай жорсткасці і за свабоду ўсіх палітвязняў. Так, вось прыходзяць ад вас часамі смс-кі ад людзей з альтэрнатыўнай пазіцыяй у плане таго, што мы асвячаем гэтыя пратэсты, людзі незадаволеныя, кажуць, не трэба гэта паказваць, развальваюць краіну. Ведайце, што мы тэлеканал, які асвятляе ўсе падзеі ў Беларусі, у тым ліку і праўладныя. Вось, і нашыя карэспандэнты працуюць не толькі на пратэстах супраць Александра
Лукашэнкі, але працуюць і ў аўтобусах, дзе адбываецца агітацыя за Александра Лукашэнку. Наш патаемны корэспандэнт, імя якога я вам не магу зараз назваць, быў сёння ў адным з такіх аўтобусаў. Давайте сакрэтны рэпартаж паглядзім. Батька, Родина, Беларусь! Батька, Родина, Беларусь! Следующая Беларусь – это мы! Беларусь – это мы! Беларусь – это мы! Беларусь – это мы! Батька, вперед с тобою, народ! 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 Только вместе и только вперед! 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 Пока мы едины, мы непобедимы! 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 За Беларусь! За Беларусь! Ну, гэта быў жарт наконт сакрэтнага рэпартажу, але варта ўлічваць спадарства, што беларусы нацыя партызанская, і нават у аўтобусе поўным лаяльных рэжыму людзей можа знайсціся адзін, другі, а то і трэці падпольшчык. А можа так аказацца, што калі запытаешся, вось як было ўжо не раз у некаторых краінах, пазней кажацца, што іх там было 90%, а толькі 10 было лаяльных. Дарэчы, не такія ўжо смешныя навіны. У Беларусі прызямліўся расійскі самалёт, гэта ўжо дакладная інфармацыя правераная, якім карыстаецца хутчэй за ўсё Александр Бортнікаў, гэта дырэктар расійскага ФСБ. І таксама паведамлялася раней некаторымі журналістамі, што ў расійскай амбасадзе ў Менску зараз адбываюцца нейкія перамовы паміж расійскім чыноўнікам, нейкім высокапастаўленым і беларускімі уладамі. Так што, магчыма, дырэктар расійскага ФСБ прыляцеў невядома чаму ў Беларусь, і невядома, што зараз адбываецца. Але ўжо ёсць рэакцыя расійскай амбасады. Там заявілі, што ўсё, што адбываецца, это дзень народзіны Владимира Мезенцева, амбасадара Расіі ў Беларусі, і яны занепакоены тым, што беларусы там з нейкіх тэлеграм-каналаў арганізуюцца і сочаць за амбасадай, глядзяць, калі там въезжают некие автомобили с тонированным шклом, калі там некие люди ходят. Вось у расійскай амбасадзе вельмі занепакоеныя тым, што за імі следзяць. Так, дарэчы, яшчэ чытаю некаторыя расійскія тэлеграм-каналы, сачу за імі, і мне вельмі цікава, і наколькі змянілася іх меркаванне. Проста як быццам гэта 1984, вось Орвелаўская гэта вядомая кніга, і перапісваецца проста гісторыя на нашых вачах. Яшчэ учора яны распавядалі пра расійскасць Святланы Ціхановскай, пра тое, што Александр Лукашенко ўжо не задавальняе расійскія ўлады. І сёння проста ці учора вось як штосьці шчоўкнула і пачалі пісаць, што ў яе ёсць куратары з ЗША, Варшавы і Вільню, і пачалося вось вядомае нам усім даўно вось гэты спеў пра куклаводаў з захаду. Не ведаю, што адбываецца, але хіба што мяняецца нейкім чынам. Нават Александр Лукашенко, які яшчэ недаўна казаў, гэта ж рукі Крамля, паглядзіце на іх. Это ж выразна бачна, што яны ў Беларусі працуюць за расійскія грошы. Сёння ўжо кажа, што імі кіруе Вашингтон. Океания всегда воевала с Астазией. С Астазией, докладно. И, дарэчы, гэта не толькі тэлеграм-каналы расійскія так себе паводзяць, але таксама расійскія СМИ. Афіцыйныя, так, афіцыйныя СМИ, якія яшчэ зусім недаўна распавядалі адно, але да гэтага не прызвычайвацца, хаця б узгадаць падзеі ранейшыя, там, я не ведаю, са збіццём Боінга над Донбасам, калі вось адбывалася гэтая змена афіцыйных версіяў, проста была чахарда гэтых афіцыйных версіяў, адна за адной мянялася, як быццам назаўтра ўжо і не памяталі, што ўчора эксперты казалі зусім супрацьлеглае. Ну і да гэтай тэмы працаўнікі Белтэлерадыёкампаніі, якія выходзяць на страйк, якія хочуць паказваць беларусам праўду, паказваць гэтыя брутальныя напады АМАПу і фальсіфікацыі на выбарах, яны расказваюць, што хтосьці запускае чуткі, ну, ці прынамсі ёсць такая інфармацыя, што нібыта
Белтэлерадыёкампанія запрашае на працу штрейкбрэхераў, то бок парушальнікаў страйку з Расіяй за $2000 у месяц. Ну, гэта інфармацыя не пацверджаная, прынамсі так нам паведамілі працаўнікі БТ, якія далучыліся да страйку. А зараз, калі ласка, што там адбываецца пад будынкам беларускага тэлебачання? Давайте паглядзім. Мы граем тут гурт рэха, таму што мы павінны вярнуць народнае тэлебачанне народу, каб гэта не было тэлебачанне узурпаванае выключна ўладай, а каб гэта было сапраўды народнае тэлебачанне, каб кожны з нас мог глядзець БТ і не крывіцца, а радавацца жыццю. І я лічу, што калі мы ўсе прыкладзем намаганні, то мы зможам вярнуць сабе не толькі тэлебачанне, але і ўсю краіну, каб гэта была краіна для кожнага чалавека. Кажется, что я во сне, и вот я проснусь, и все будет хорошо. И не будет уже диктатора. Но просто то, что творится сейчас, это, ну я не знаю, ну это слезы, это боль, это очень горько, это очень больно. Переставайте бояться, нас много. Мы за правду, это все правдивая история, здесь нет никакой фальши абсолютно. Я в первую очередь за то, чтобы никогда больше в нашей стране это не произошло. Ну и, конечно же, я за правду. Я хочу, чтобы государственные СМИ, вообще любые СМИ вещали ту ситуацию, которая на самом деле происходит. Единство, белорусы, мы мирные люди, мы не хотим войны, хотим, чтобы Лукашенко ушел мирным. Мы победим обязательно. А здесь хочу просто поддержать ребят. Потому что я знаю, что сейчас нужно каждому белорусу, у которого есть совесть, и у которого есть дети, а дети – это наше будущее, встать на защиту правды. Правда за нами. Шановне господарство, віримо? Можем! Переможем! Артисты с вами всегда. Ну, вось бачыце, не ўсе працаўнікі дзяржаўнага тэлебачання аказаліся прыхільнікамі таго, што робіць улада. Вельмі шмат аказалася сумленных людзей на БТ і на ОНТ і на іншых тэлеканалах дзяржаўных беларускіх. Настолькі шмат, што улады занепакоіліся, прывезлі туды вайскоўцаў узброеных аўтаматамі, і вы на відэа толькі што маглі пабачыць бар'еры, якія паставілі міліцыянты, каб размежаваць удзельнікаў страйку менавіта працаўнікоў БТ і тых, хто прыйшоў іх падтрымаць. Дарэчы, а што вывела людзей на вуліцы і што прымусіла іх страйкаваць, гэта не толькі несумленны падлік галасоў на выбарах, але і таксама міліцэйскі гвалт бязмежжа, якое учынілі ў першыя 2 дні пасля выбараў. Сілавікі, людзі ў форме, людзі, якія прызваныя закон абараняць, парушалі яго неаднаразова. Гісторыі, якія мы чуем з ізалятараў, ад іх проста жах, ну, валасы на галаве стаюць дыбам. Але адна з такіх гісторыяў, дарэчы, пра такія затрыманні і перавышэнне паўнамоцтваў з боку міліцыянтаў. Это гісторыя Алеся Чыгіра, гісторыка, журналіста з Бабруйска. Ён 10 жніўня пайшоў сустракаць увечары жонку з працы, а па дарозе пабачыў, што людзі ў чорным збіваюць і забіраюць аднаго з грамадзянаў гораду, то бок жыхароў. Ён зняў гэта на тэлефон, а пазней на парозе аптэкі, у якую ішоў, сустракаючы жонку, пабачыў, што прыйшлі ўжо і за ім. Ну і вось ягоныя сведчанні вашай увазе. Они стали барабанить в двери, потом эти двери выломали. Меня вытащили, в буквальном смысле вытащили с аптеки, вот, забросили в микроавтобус, закрыли двери. И по дороге вот от зеленой аптеки до здания по адресу Гоголя, 38, начались избиения. Ну, один из ОМОНовцев кричал, там, что, ментов на вилы? Вот, и эти вот вопросы, на которые я не мог ответить, они сопровождались ударами дубинкой,
а другие ОМОНовцы, чтобы как бы поддержать, наверное, своего старшего, вот, избивали меня руками. То есть наносили такие оплеухи, били преимущественно по голове, по рукам. Подъехав к зданию по Гоголя 38, меня вытащили и пообещали, что при вот этом доставке в здание мне сломают руки. То есть я успел выскользнуть, упасть на асфальт. Они меня избивали на асфальте. Потом эти избиения продолжались уже в здании. Нам пытались внушить, что мы никому не нужны, что кроме наших близких. На самом деле, крайне важна сегодня солидарность в обществе. Это солидарность с людьми, которые находятся за решеткой. Должно быть одно требование. Эти люди должны быть выпущены. И эти требования надо добиваться, решение этой проблемы нужно добиваться до последнего заключенного, до последнего политического заключенного. Так, у турмах застаюцца яшчэ людзі, хоць у некаторых гарадах вызваляюць па чарзе, але як бачым, Беларусь у гэтым плане неаднародная краіна. Все ж таки Берасце, Горадне, як мы бачым, поўнасцю вызвалілі на захадзе Беларусі. Ўсё лепш. Гэта калі казаць пра адміністратыўнае затрыманне. У Берасці вызвалілі нават асобаў, якія падазраюцца у так як афіцыйна паводле ўладаў яны падазраюцца ў атаках прымянення сілы супраць міліцыянтаў. Вызвалілі нават 2 асобы, якія вось пад такім былі падазрэннем. Гэта ўжо, я не ведаю, ці адміністратыўка, але сэнс у тым, што ўсё ж такі пакуль застаюцца такія зняволеныя людзі, пакуль ёсць спіс людзей, якія зніклі без вестак, і мы не можам іх знайсці, пакуль у шпіталях яшчэ лякуюцца вось усе тыя, якія пацярпелі вельмі моцна, былі параненыя падчас гэтых незаконных дзеянняў. Пасля затрымання людзей катавалі, людзей натуральна катавалі. Патрэбная моцная салідарнасць, моцны месседж і зварот да тых, ад каго залежыць лёс гэтых людзей, каб іх выпускалі, каб іх звальнялі, таму што немагчыма святкаваць пэўную такую перамогу, можна сказаць, духовую ці сумленне, пакуль у вязніцах застаюцца паплечнікі людзей. Я не бачу святкавання ў тым, што адбываецца апошнім часам. Я бачу хутчэй народнае абуджэнне. Людзі выходзяць на пратэст. Людзі выходзяць на страйкі. І вось, напрыклад, інфармацыя наконт забастоўкі Менскага заводу колавых цягачоў. Заўтра о 6:30 там збіраюцца людзі, каб падтрымаць працаўнікоў, бо працаўнікоў запужваюць. Кажуць, што нібыта перавядуць іх на 2/3 стаўкі і кажуць, што пазбавяць жытла ў інтэрнатах. Неаднаразова з'яўлялася інфармацыя пра тое, што будуць пазбаўленыя прэміяў ці яшчэ нейкіх выплатаў. Таму о 6:30 каля прахадной МЗКТ збіраюцца людзі, гэта на станцыі метро Магілёўская. Гэта не так і далёка, калі шчыра. Вось, дарэчы, новая газета расійская пацвярджае яшчэ раз той факт, пра які мы казалі, што ў Менску хутчэй за ўсё прызямліўся самалёт. То бок самалёт дакладна прызямліўся, але гэтым самалётам, імаверна, карыстаецца дырэктар расійскіх спецслужбаў Александр Бортнікаў. У 2015 годзе агенцтва РИА Новасці паведамляла пра візіт Бортнікава ў Вашынгтон, і тады у сталіцу ЗША паляцеў менавіта гэты борт. Так што гэта ускоснае сведчанне таго, што дырэктар Федэральнай службы бяспекі Расіі, гэта аналаг беларускага КДБ, прыляцеў у Менск. Але давайте ад Вашынгтону вернемся да невялікіх беларускіх гарадоў. Сёння ў Ашмянах таксама пратэставалі людзі з розных прадпрыемстваў, выйшлі на пратэст супраць міліцэйскага гвалту і незаконна праведзеных сфальсификованных выборов. Родные ашмянцы, мы, коллектив организации ВОА «Строитель», собрались здесь в солидарность со всей страной, объявить забастовку и выстроить свои требования немедленной отставки Лукашенко Александра Григорьевича с поста президента, прекратить преследование и освободить всех политзаключенных, ответственность уголовная за избиение и убиение мирных протестующих и пересчет голосов на уровне Ашмянского района. У нас все. Спасибо.
Людзі, якія доўга працуюць у беларускай журналістыцы, заўважаюць, як мянялася ўвесь час рыторыка экспертаў палітычных, якія казалі, што вось ніколі супраць Лукашэнкі не выйдуць працоўныя з заводаў, таму што ён іх задавальняе, ніколі супраць Лукашэнкі і гэтага міліцэйскага рэжыму не выступяць малыя мястэчкі, вёскі, малыя гарады. А вось калі ласка, ашмяны, ну здавалася бы, ну што людзі хочуць? Людзі хочуць палітычныя патрабаванні высоўваць, людзі хочуць адмены вынікаў выбараў і пакарання для сілавікоў. Дакладна. І таму выходзяць вельмі невялікія гарада, хоць ашмяны нельга назваць маленькім горадам, а вось, напрыклад, Глыбокае, з якім мы зараз звяжемся, гэта самы маленькі горад, у якім працуе наш белсатаўскі карэспандэнт Зміцер Лупач. Зміцер, добры вечар. Распавядзі, калі ласка, ці ў Глыбокім сёння хоць нешта адбывалася, ці там сёння быў дзень адпачынку? Добрый вечер. Ну, сегодня в Глубоким прошли у 6 гадзін вечера, ну, отбылась другая акция. Люди, это традыцыйная, якія праходзяць вечарам, сабралася прыкладна больш за 200 чалавек. І пасля таго, як пастаялі на плошчы, яны прайшліся па вуліцах горада, і это ўжо трэці раз, але кожны дзень гэты маршрут мяняецца, кожны раз па новым месцы праходзіць. І пасля гэта адбыўся, прыкладна хвілін на 40 мітынг у стылі вольнага мікрафона, калі кожны мог выступіць, і адбыўся такі цікавы выпадак, што тут на мітынг прыйшла жанчына такого пажылога ўзросту, і нам на дзяржаўным тэлебачанні нагледзелася і пачула, што кожнаму удзельніку даюць по 50 еўра, і была вельмі расчараваная, што тут нічога не даюць, і пайшла дадому. Ну, гэта незвычайнае штосьці. Калі кажуць па дзяржаўным тэлебачанні, што за ўдзел у мітынгах плацяць, калі гэта кажа нават міністр унутраных справаў, я не памыляюся, Караеў заявіў, што плацяць на мітынгах. Так, 60 рублёў плацяць на гэта мітынгу. жанчына. Так, гэта значит, казаў... так і мусіць быць, но як же ж так? Можа справа ў тым, што ў Глыбокім не плацяць? Зміцер, раскажы, калі ласка, зараз наколькі, якая сітуацыя зараз у Глыбокім, ці там усё спакойна, і ці ездзяць нейкія міліцэйскія машыны? Зараз сілавыя структуры не чапалі нікого, нават міліцыі не было заўважна на вячэрняй акцыі. Адзінае, што людзі таксама ўжо стымляюцца ад аднаго і того ж сцэнару, і таму трэба, я сёння чуў такія размовы, што неяк гэты фармат мяняць. Ведаю, што заўтра збіраюцца падпісваць зварот да ўладаў з патрабаваннем не прызнаць гэтыя выбары і адпусціць палітвязняў, і кожны потым паставіць сваю подпіс, і гэты зварот збіраюцца занесці ў глыбокі райвыканкам. Па крайней мере, на заўтра так гэта плануецца. А на той акцыі, што праходзіла днём, быў калі шмат аўто сігналілі, то прыехаў даішнік, які стаў амаль побач з удзельнікамі, і спыніў ён 2 машыны за гэта, і ён стаяў да канца акцыі, проста каб машыны менш сігналілі, але хаця ўсё роўна аўтамабілісты сігналілі. Дзякуй, Зміцер. З намі на сувязі з Глыбокага быў Зміцер Лупач, вядомы нашым пастаянным гледачам не толькі па выбітных журналісцкіх матэрыялах для навінаў, але і па перадачы «Суб'ектыў». Так, дакладна, вельмі шмат рэпартажаў мы пабачылі з Глыбокага і цікавай інфармацыі адтуль.
Хацеў Ярослаў крышачку эканамічных навінаў яшчэ нагадаць, не ведаю, ці учора казалі, мы-то дакладна учора былі з маёй калегай Юліяй Лабанавай у эфіры, не казалі пра гэта, што на маскоўскай біржы працягваецца рэкордны абвал каціровак аблігацый Рэспублікі Беларусь. Вось там размешчаны афіцыйныя, значыцца, паперы, і яны абвальваюцца, таму што прафесійныя інвестары згубілі ўпэўненасць у перспектыве поўнага разліку нашай краіны па абавязальніцтвам. І эксперт, які гэта піша, паведамляе таксама, што хутчэй за ўсё беларускія ўлады гэта можа прымусіць вось такое падзенне да ўключэння станка, каб друкаваць дадатковыя грошы. Ну, это насамрэч сумна. Ну, гэта проста адна з тэорыяў, як можа развівацца, але тое, што беларускія каціроўкі абвальваюцца на біржы, гэта факт. Ну, гэты факт выкліканы тым, што адбылося перад выбарамі і падчас выбараў. Хутчэй тым, што няма ўпэўненасці ў тым, у Беларусі зараз па сутнасці назіраецца палітычны крызіс. А калі ёсць нейкі палітычны крызіс, рынкі рэагуюць адпаведным чынам. Але палітычны крызіс гэта наступствы таго, што ўлада не можа змяніцца. Ну і пратэстуюць рынкі, пратэстуюць людзі. І зараз у нас з'явілася відэа пратэстаў у Віцебску. Там люди пройшли маршем по городе. Давайте поглядим. Мы уже сегодня распавядали, что у горадні гарадское дзяржаўнае тэлебачанне показывае все гэтыя мітынгі, дае людям слова. У Віцебску, на жаль, пакуль мясцовае тэлебачанне гэтым пахваліцца не можа. Так, а таму слова мясцовым жыхарам будзем даваць мы на Белсаце. Гэта робім заўсёды. Таму акрамя кадраў, якія вы толькі што бачылі з гэтага паўночна-ўсходняга гораду, давайце яшчэ і паслухаем меркаванні тых, хто выходзіў на вуліцы. Мы, в первую очередь, поддерживаем людей, которые в Минске. То есть и всех задержанных, и те, кто бастует. То есть если бы не было нас, они бы, наверное, уже сдались. Мне, наверное, как настоящему гражданину было бы стыдно не поддержать тех рабочих и людей, которые сегодня делают, наверное, самую главную работу, показывая, что мы недовольны этим режимом. Просто и хотим наше общество построить настоящим, гражданским и привести хотя бы к какому-нибудь светлому будущему. Так называемый наш глава государства уже всех достал своей политикой, тем, как он менял за все время Конституцию, подстраивая ее под себя. Сейчас реально Конституция сделана так, чтобы он правил вечно. Что будет дальше, никто не знает. Может, будет все хорошо, может быть, будет так, что 90-е людям, которые тогда жили, покажутся детским садом, но в любом случае что-то изменится. В лучшую или в худшую сторону, неизвестно. Всем устали от того, что нету свободы слова, свободы выбора. Люди хотят самовыражаться, не стесняясь, никого не боясь. Но я преследую только эту цель. Мы хотим новых перемен, новой жизни без страха. В свободной стране с честными выборами. В первую очередь, с честными выборами, открытыми. Сейчас народ поднимается, особенно мне нравится, что предприятия начали подниматься. Я думаю, это очень сильный аргумент за перемены. Ну, бачыце, спадарства, тысячи людей выходзяць на вуліцы беларускіх гарадоў у аўторак, не ў дзень волі, не на чарнобыльскі шлях, а просто у любы дзень, просто таму, што дасталі, дапеклі ўлады сваіх грамадзянаў. Дакладна, і адбываецца гэта паўсюдна. Мы перанесемся з
паўночнага ўсходу на паўднёвы ўсход, у Гомель, там, дзе сёння адбываўся і праўладны таксама вялікі мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі, і адтуль з намі на сувязі наш корэспандэнт Яўген Меркіс. Яўген, добрый вечар. І калі ласка, табе слова, распавядзі нашым гледачам пра падзеі ў Гомлі. Вітаю вас, калегі. Сапраўды, другі па велічыні горад Беларусі. Сёння бачыў досыць вялікую маніфестацыю ўвечары прыхільнікаў Александра Лукашэнкі, але, як гэта ўжо назіралася ў нашай краіне не ў першы раз, гэта была хутчэй добраахвотна-прымусовая сустрэча такіх прыхільнікаў, таму што збольшага бюджэтнікаў звозілі на працягу ўсяго дня. У Гомель гомельские аўтамабілісты налічылі каля 80 аўтобусаў, которые стояли близу центральной площади города Гомеля, площади Ленина, на которых звозили этих удельников, причем не только из Гомеля, але и со Жлобина, нават Буда Кошелева. У выніку гэты мітинг, который собрал по розных подликах 3-4 тысячи человек, распачаўся о 6 гадзіне, і для здзіўлення гомельцаў там у тым ліку былі бачныя не толькі дзяржаўныя сцягі, але таксама і георгіевскія стужкі, сцягі, падпісаныя нацыянальным асвабадзітельным движением вядомай расійскай арганізацыі правага толку. У той жа самы час увечары сабраўся альтэрнатыўны мітынг тых, хто дамагаецца новых выбараў, сумленнага падліку галасоў, тых, хто выступае супраць дзейснага рэжыму. Гэты мітынг праз тое, што пляцоўкі былі занятыя праўладным мітынгам, распачаўся каля новага універмага, і на пачатку быў досыць нешматлікім, каля 300 чалавек сабраліся толькі. Але пазней калона рушыла да будынка цырка, дзе ўвечары ўжо ў форме гэткага нацыянальнага свята са спевамі, са шматлікімі плакатамі. Людзі выстаіліся такі доўгі ланцуг, і там колькасць удзельнікаў ўжо налічвала каля 3000 чалавек. Якія падзеі адбываліся ў нас перад гэтым? Перад гэтым Гомельская координацыйная рада, орган, створаны прадстаўнікамі грамадскіх, палітычных, камерцыйных арганізацый, учора перадаў спіс 6 патрабаванняў у аблвыканкам. Нагадаю, што учора таксама свае патрабаванні перадалі дзяўчаты і жанчыны Гомеля, которые собрали 2000 подпісаў под патрабаваннем выпусціць на волю ўсіх затрыманых на апошніх акцыях мірных. Таксама днём частка людзей, частка гомельцаў о 3 гадзіне падышла да буйнейшага прадпрыемства горада, завода «Гомсельмаш», каб падтрымаць тых рабочых, которые відавочна хацелі б далучыцца сваім страйкам, той забастоўкай, але іх, як і ў папярэднія дні, проста зачынілі ў іх цехах, у іх памяшканнях і не далі выйсці на вуліцу. Вось большага так праходзіў дзень. Увечары калона тых, хто выступае супраць дзейснай улады, ад будынка цырка перасунулася ў бок ужо апусцелай на той момант плошчы Леніна. Збольшага ўсё прайшло мірна, без затрыманняў, але, канешне, калі два розныя натоўпы бачылі адно аднога, то у бок прыхільнікаў дзейснай улады вельмі часта можна было, канешне, пачуць лозунгі і выкрыкі ганьба, сорам і таму падобнае. Яўген, дзякуй вялікі за тое, што распавёў пра Гомель. Вось, як мы бачылі, гэта сапраўды вечаровую акцыю альтэрнатыўную, то бок у падтрымку Святланы Ціхановскай ці сумленных выбараў, лепш так казаць, таму што не ўсе, магчыма, падтрымлівалі з гэтых людзей Святлану Ціхановскую, але
Правильно узгадаў Евген, мы сёння паказвалі гэтыя кадры пра аўтобусы шматлікія, якія падвозілі сёння людзей на гэты праўладны мітынг. Выкарыстоўваецца адміністрацыйны рэсурс і за грошы падаткаплатнікаў арганізоўваюцца вось гэтыя мітынгі за Александра Лукашэнку, прычым стыхійна, у сэнсе вось нейкім чынам, так натуральным чынам яны арганізавацца, як мы бачым, не ў стане. Массово не ў стане. Хаця беларусы под бела-чырвона-белымі сцягамі, які выступаюць за свабодныя выбары, за тое, каб не было гвалту з боку міліцыі, за вызваленне палітвязняў, сабіраюцца. Вось у гэтую нядзелю было, у Менску, напрыклад, казалі розныя лічбы, чвэрць мільёна аж да паўмільёна, але дакладна па ўсёй Беларусі сабралася каля 700 тысячаў людзей, пратэстоўцаў, і у тым ліку вельмі шмат людзей было ў Гомлі, аднак гэта мела і свае наступствы. Спадарства, не расслабляемся. По факту замены в Гомеле государственного флага на бело-красно-белый Гомельский городдел Следственного комитета возбудил уголовное дело. Спадарство, як вы думаете, з яким артыкулам мы маем справа? А я вось возьму и прочитаю. 370 Криминального кодексу надругательство над государственными символами. Об этом Белопан сообщила официальный представитель ОСК по Гомельской области Мария Кривоногова. Вось, дарэчы, сцягі заменяли не толькі ў Гомлі, сцягі заменяли па ўсёй Беларусі, нават над Нясвійскім палацам лунае зараз бел-чырвона-белы сцяг. Мы бачылі бел-чырвона-белыя сцягі і на Купалаўскім тэатры, мы бачылі на флагштоках у розных гарадах Беларусі. Я нават не магу пералічыць, таму што іх дзесяткі проста. Нават у нейкім абласным цэнтры я бачу, як знялі флагшток і паднялі бел-чырвона-белы. У горадні над драмтэатрам таксама адзін з першых залунаў бел-чырвона-белы сцяг. Нават над будынкамі нейкіх раённых адміністрацый вывешвалі бел-чырвона-белыя сцягі, здымалі чырвона-зялёныя. Але вось гомельскія менавіта захацеліся выслужыцца. Я думаю, што гэта не толькі гомельская, это рэакцыя, кіраваная з цэнтру, каб паказаць людзям, запужаць. Вось вы будете здымаць чырвона-зялёны сцяг і вешаць бел-чырвона-белы, то мы на вас заведзем крымінальную справу. Я думаю, што гэта мясцовая ініцыятыва, таму што ў іншых месцах не назіраем, пакуль такой інфармацыі не прыходзіць. Хутчэй за ўсё, проста мясцовыя чыноўнікі хацелі паказаць, што яны кантралююць сітуацыю, сочаць за ўсімі у двукосці правапарушэннямі і як бы будуць шукаць і караць тых, хто парушае вось такім чынам, як яны думаюць, быў бы чалавек, артыкул знойдзецца і парушэнне знойдзецца. Хоць, канешне, гэта робяць людзі, жыхары гэтых гарадоў, і калі ім так прыемней, можа варта і пачуць сваіх жыхароў, як гэта сёння зрабілі ўлады горадні, якія дазволілі праводзіць мітынгі, паказваюць гэта па дзяржаўным тэлебачанні, па мясцовым дзяржаўным тэлеканале, і таксама яны абяцалі дапамогу ў выглядзе там і хуткай дапамогі, якая будзе дзяжурыць, і ахова і так далей. Куды яшчэ ахова, божачкі? Але слухайце, давайте вернемся ў Менск, таму што беларусы прыйшлі да будынку трактарнага заводу, каб падтрымаць страйк працаўнікоў і скандавалі МТЗ «Мы з вами, не бойцеся». Чаму не бойцеся? Таму што працаўнікам МТЗ кіраўніцтва пагражае звальненнем, калі яны будуць працягваць страйкаваць. Вось, і давайте паглядзім, як это ўсё выглядае. Решение, грубо говоря, ни вашим, ни нашим, чтобы люди не боялись увольнений, чтобы было за ними закреплено их рабочее место, чтобы они его не потеряли. Люди выходят в административные отпуска без сохранения заработной платы, пишут административные отпуска. То есть мы каждый день будем собираться тут 8 часов возле завода и идти куда-то маршем митинговать. Нужно собирать средства, чтобы люди чувствовали реальную помощь, поддержку, потому что начались профанации, популизм опять. Это все беззаконие,
и они реально напуганы. Нужно помогать средствами, причем много пенсионеров не владеют интернетом, не знают, что существуют эти фонды помощи. Мы можем им помочь своей поддержкой, что мы и делаем. Наши рабочие – это сила, поэтому мы верим в них и верим в то, что белорусы уже ничего не боятся. Страх с этого года – это уже не про наших людей. В это переходное время, думаю, сложно будет всем. И не только тракторозащитянам, и всем остальным. И поэтому мы должны быть солидарны друг другу, должны поддерживать друг друга. Мы готовы скинуться и поддержать этих людей. Многие просто запуганы, но бояться нечего. Мы едины, мы сила. Ну, ось бачите, господарства, супраць крыві, супраць гвалту, за мірны страйк, на які людзі маюць права. Пры гэтым мы ведаем, гледачы нам паведамляюць, што цяперашняе кіраўніцтва Менскага трактарнага заводу насамрэч даволі прыязнае да людзей, да працаўнікоў. Мне асабіста паведамлялі, што генеральны дырэктар МТЗ, ён вітаецца со сваімі падначаленымі, першым вітаецца, што не ўсе тыпова даволі для папярэднікі... беларускіх кіраўнікоў прадпрыемстваў, таму што вельмі часта яны сябе лічаць вышэй, можа, за супрацоўнікаў, якімі кіруюць. Гэта неаднаразова назіралі. Я ведаю такія прыклады, але не будзем зараз дзесяткі гэтых прозвішчаў агучваць. Я яшчэ все ж таки скажу пра Менскі трактарны завод. Калі ласка. Што з таго, што мы ведаем, кіраўніцтва МТЗ насамрэч і не хацела бы, можа, пагражаць гэтым звальненнем. Яны хутчэй патрабуюць, каб было легалізаваная уся гэтая справа са страйкам, каб гэты рух забастоўкі быў легалізаваны, афіцыйна пададзены такі запыт. Не забываем, што таксама на кожным прадпрыемстве ў Беларусі за 26 гадоў кіравання Александра Лукашэнкі з'явіліся намеснікі ў справе кадраў ды ідэалогіі. Вось гэта людзі, якія займаюцца непасрэдна актыўнасцю працаўнікоў. Вось. Зараз, калі ласка, я хацеў бы яшчэ адну інфармацыю прачытаць на тэму таго... Можа, пакуль ты шукаеш, я уже знайшоў, але ладно. Давай, калі ласка, давай, Ярослав. Добра. Справа ў тым, што тое, што адбываецца ў Беларусі, насамрэч, спадарства, рэакцыя на гэта ўсё ёсць, і краіны свету, ўжо некалькі краінаў не прызналі вынікаў выбараў у Беларусі, не прызналі таго, што Александр Лукашенко з'яўляецца легітымным прэзідэнтам, і таксама сітуацыя ў Беларусі з'яўляецца у Радзе бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Сёння там і абмеркавалі нашу сітуацыю паводле ініцыятывы Злучаных Штатаў ды Эстоніі. Яны ініцыявалі гэтае абмеркаванне, і кіраўнік Міністэрства замежных справаў Эстоніі Урмас Рейнсалу выказаў глыбокую занепакоенасць вось менавіта празмерным ужываннем сілы, гвалту кіраўніцтвам Беларусі адносна мирных пратэстоўцаў. І я просто на ўсялякі выпадак хацеў бы папрасіць рэжысёра уключыць пазіцыю Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Мы вельмі добра інфармаваныя пра дэманстрацыі і падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Генеральны сакратар Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў лічыць, што незадаволенасць людзей мусіць быць пачутая, і рэпрэсіі гэта не адказ. У пятніцу генеральны сакратар зрабіў заяву, што уважліва сочыць за развіццём падзеяў і падкрэсліў важнасць прадстаўлення ўсім беларусам ажыццяўляць свае грамадзянскія і палітычныя правы, у тым ліку мірнае выказванне сваіх поглядаў адпаведна праву. Улады мусяць праяўляць стрыманасць у адказ на дэманстрацыі. Паведамленні пра катаванні і іншае жорсткае абыходжанне з людзьмі мусяць быць дакладна расследаваныя. Вось нашы калегі назіраюць за беларускім тэлебачаннем, у тым ліку дзяржаўным.
У розных кутках нашай краіны і з горадні мы казалі пра дзяржаўны тэлеканал, які асвячае падзеі на цэнтральнай плошчы, дзе адбываюцца пратэсты супраць гвалту Беларусі і за сумленныя выбары. І вось Ірына Чарняўка, наша з Ярославам калега, піша адтуль: вечаровыя навіны яна паглядзела і напісала: дзяржаўнае тэлебачанне здаровага чалавека. Сённяшні выпуск навінаў на дзяржаўным гарадскім тэлеканале Гродна Плюс. Першая навіна: за якімі траўмамі паступалі людзі з мітынгаў. Доктар пералічвае пераломы пазваночніка і іншыя пашкоджанні і наўпрост гаворыць, што людзей збілі амапаўцы і міліцыянты ў Раўсе. Другая навіна: стварэнне рады з удзелам прадстаўнікоў грамадства і ўладаў. Міліцыянт дае справаздачу, што ў ізалятарах больш няма затрыманых і што УУС на сайце папрасіў прабачэння. Трэцяя навіна пра тое, што па вечарах у горадні мітынгі і што пагражаць забастойшчыкам нельга. Сінхрон кіраўніка радыёвалны гаворыць, што за забастоўкі і палітычныя погляды не будуць звальняць, бо гэта права людзей. Чацвёртая навіна пра патрабаванне гарадзенскіх тэатраў аднавіць Паўла Латушку. Сінхрон это выказванне з абурэннем тэатралаў. Інфармацыя пра ліст грамадскасці да Караева. Ярослаў, я пачынаю турбавацца. Па-першае, у нас з'яўляецца канкурэнцыя, па-другое, нарэшце я магу хоць один белорусский дзяржаўны телеканал назвать. Вось коллеги у нас з'явились. Так, мы уже распавядали про то, что показывает телеканал Гродно Плюс. Ну, не глядячи на все жорсткія заявы и жорсткія дзеянні улады, все-таки сумленные люди есть у дзяржаўных установах, не глядячи на наўпрост пагрозы з боку Александра Лукашенко, які сёння заявіў, што пацерпяць перабежчыкі, прыкарытнікі, як толькі ён не называе людзей, якія маюць іншую ад яго пазіцыю. А раней ён заяўляў, што выборы прайшлі, новых выбораў не будзе, і я буду прэзідэнтам, альбо вы мяне заб'еце. Ён так заявіў, калі я не памыляюся, на заводзе МЗКЦ. Ён сказаў так: вам придется меня забить, каб у нас змянілася ўлада. Ну, вось такі пасланне такое было, дакладна не магу пераказаць. Дарэчы, вось мяне цікавіла яшчэ сітуацыя з тым, што ў Беларусі, калі Александр Лукашенко кажа, што вам придется мяне забіць, каб штосьці тут змяніць, вельмі шмат зараз эксперты разглядаюць, ва што трансфармуецца вось гэтая беларуская сістэма пратэсту і супрацьстаяння пратэстоўцаў і ўладаў. Адныя кажуць, што гэта сцэнар армянскі, іншыя кажуць, што гэта нейкі пэўны украінскі сцэнар, трэцяе ёсць меркаванне, што магчыма, мы ідзем па шляху Венесуэлы, дзе таксама доўжыцца ўжо больш за год супрацьстаянне апазіцыі з уладай. Пры гэтым ўжо паводле закону Николас Мадуро не легітымны прэзідэнт. Паводле закону часовы прэзідэнт Гуайдо, так. Ён уже мае права кіраваць, але уся ўлада перадусім у руках сілавікоў Николяса Мадуро. Дык вось, у нас ёсць эксперт, беларус Яўген Красуля, адмысловец у нееўрапейскіх цывілізацыях, якога мы папрасілі патлумачыць усё ж такі нам і вам, шаноўныя гледачы, чым беларускі сцэнар можа адрознівацца ад венесуэльскага, якія параўнанні, паралелі можна было правесці тут. Давайте поглядим. У Беларусі, да і ўвогуле у любой падобнай сітуацыі вельмі цяжка даваць нейкія прагнозы. Но калі параўноўваць сітуацыю у нас і тая, якая ў Венесуэле, нават тая, якая была ў пачатку 19-го году, калі Гуайдо абвесціў сабе прэзідэнтам, то, канечне, адразу бачная розніца. Па-першае, усё ж такі у Мадуро была і застаецца падтрымка з боку даволі значнай часткі насельніцтва. У першую чаргу гэта жыхары найбольш бедных кварталаў венесуэльскіх гарадоў, ну і, уласна кажучы, вёсак. Прычым сімпатыя гэтых людзей не столькі можа на баку Мадуро, колькі на баку Уга Чавеса. Уга Чавес быў, ён жа не быў злодзеем, ён сумленна хацеў шчасця сваёй нацыі. Тое, што ён абраў, можа, не тыя метады для гэтага, гэта іншае пытанне, но тое, што ён зрабіў за свой час, гэта сустрэла з боку найбольш бедных слаёў насельніцтва вялікую падтрымку і, скажам так, вялікую павагу. І гэтая павага і падтрымка аўтаматычна перанеслася на Мадуро.
І гэтага, як высветлілася, было дастатковым, каб, апіраючыся на сілавыя структуры, і прычым там же не толькі сілавыя структуры, там ёсць такія нефармальныя парамілітарныя ўтварэнні, завецца калектывус. Гэта прыхільнікі Чавеса, Мадура і кіруючай сацыялістычнай партыі, якія займаюцца, ну скажем так, сілавымі аперацыямі, тэрорам праціўнікаў рэжыма, застрашэннем і гэтак далей. Такіх калектываў даволі шмат па ўсёй Венесуэле, і яны, ну скажем, могуць трымаць вуліцы пад пэўным кантролем. У Беларусі ўсё ж такі гэтага няма, і ў Беларусі мы пабачылі вялікае адзінства нацыі. Той, хто быў у Менску ў нядзелю, я думаю, пабачыў вось гэтую цудоўную карціну. Зноўку, ніхто не мог казаць яшчэ там месяц таму, што мы такому будзем сведкамі. Вось гэтаму выбуховаму абуджэнню нацыі. І зноўку, няма ніякіх перадумоваў казаць, што такое не адбудзецца ў нейкі момант у Венесуэле. Но пакуль там, скажем, ситуация тая, якую мы назіралі, ну вось яшчэ па весне ў Беларусі. Спадарэгін, так что, так. Я вас перарву. Спадарэгін, вось ўсё ж таки сённяшні наш момант. Такія, як сказаць, культавыя прадпрыемствы бастуюць, выходзяць на вуліцу ад лекараў да ўжо студэнтаў, універсітэцкіх выкладчыкаў і тэатралаў. Масавая маніфестацыя ва ўсёй краіне, але да сённяшняга моманту ніводзін з беларускіх вертыкальшчыкаў у адстаўку не падаў, не перайшоў на бок грамадства. Вось скажыце, што трэба зрабіць, каб у Беларусі не рэалізаваўся венесуэльскі сцэнар, калі як бы народ супраць, а вертыкаль трымаецца і праводзіць тэрор? Ну, уласна, у Венесуэле якраз пачалося ўсё з таго, што адзін з вертыкальшчыкаў, прычым ключавых, перайшоў, скажем, на бок апазіцыі. Прадстаўнік Верховнага суду, ён распавёў, вось, скажем так, ну, не самыя лепшыя рэчы пра Мадуры, пра правядзенне, арганізацыю выбараў у 2018 годзе. Скажем так, у нас, ну, зноўку, мы таксама чуем перыядычна, што не самага высокага рангу, но чыноўнікі выказваюць падтрымку, можа, асцярожна выказваюць, но тым не менш гэта гучыць. У нас, вось зноўку, у адрозненні ад Венесуэлы, ёсць вось гэты рэсурс, ну, скажем так, у пратэстоўцаў. Гэта прадпрыемствы, якія далучаюцца да страйку. У Венесуэле такога не было. Таму гэта, вось, можна казаць, нават ключавое адрозненне ў нашых сітуацыях. І калі нашы прадпрыемствы будуць працягваць, то, магчыма, і некаторыя вертыкальшчыкі зробяць адпаведныя высновы, бо, уласна кажучы, сітуацыя будзе ўсё пагаршацца і пагаршацца для іх, і такім чынам яны могуць абраць тут лепшае, і лепшым ім можа падацца якраз далучэнне да пратэстоўцаў. Зразумела. Значыцца, падсумоўваючы нашу размову, можна сказаць, што пазбегнуць такога варыянту, калі сілавікі з чыноўнікамі працягваюць заставацца ва ўладзе і тэрарызаваць народ, вось пазбегнуць гэта сцэнару можна, падтрымліваючы рабочых, якія страйкуюць, і нейкім чынам, ну, паралізуючы вось эту дзяржаўную машыну, так? У прынцыпе, так. Гэта, ну, я думаю, для любога кіраўніцтва любой краіны гэта страшэнны начны кашмар, калі ўсе прадпрыемствы пачынаюць страйкаваць, і гэта атрымлівае падтрымку з боку грамадства. Супраць гэта, ведаеце, знайсці інструменты цяжка. А яшчэ одно пытанне. Ну, вось прадпрыемствы могуць страйкаваць, а што могуць рабіць дзяржаўныя, культурныя і іншыя установы? Як яны могуць паралізаваць працу вось апарата? Вы просто хотите, каб я тут распісаў сцэнарый, тактыкі, стратэгіі. Я, уласна кажучы, звычайны чалавек, і не магу так распісаць, каб гэта ўсё дзейнічала, было эфектыўна, бо у любога рашэння ёсць абавязкова адваротны бок, і гэты адваротны бок можа стрэльнуць у любы момант, і невядома, да чаго гэта ўсё прывядзе. Таму цяпер лепш глядзець, якія зноўку тактыкі абіраюць самі калектывы гэтых творчых
установу і таму падобнае. Вось Купалаўскі тэатр, я думаю, уся краіна слушаць, што адбываецца вакол яго. І гэта, зноўку, гэта выбар кожнага чалавека, кожнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Адзінае, што, канечне, хацелася б, каб вось зноўку дзеля эфекту больш вялікага гэта нейкае адзінства патрабаванняў. Бо зараз, вось калі глядзіш і мас-медыа, сацыяльныя сецівы, ёсць пэўны разброд і ваганне сярод фармулёвак патрабаванняў. А тут, канечне, палітыкам варта сфармуляваць нешта супольнае, зразумелае ўсім, лягічнае, каб усе людзі, якія далучаюцца да пратэснага руху, яны маглі гэтае патрабаванне агучыць і яго прытрымлівацца. Ну вось вы пачулі наша эксперта Евгена Красуліна, спецыяліста ў нееўрапейскіх цывілізацыяў наконт таго, чым адрозніваецца беларуская сітуацыя сёння, напрыклад, ад Венесуэлы, таму што гэта адзін з 3 магчымых сцэнароў развіцця падзеяў, вось супрацьстаянні былога прэзідэнта, які не хоча зыходзіць са сваёй пасады, і новага, бо так у Венесуэле здарылася, прэзідэнта, які не можа заняць гэтую пасаду, таму што сілавікі на баку старога. Народ на баку новага. На баку новага. Большасць Дарэчы, важныя навіны міжнароднай салідарнасці, калі мы ўжо гаворым пра замежжа. У Браціславе замак браціслаўскі, які адначасова з'яўляецца і рэзідэнцыяй дзяржаўнай, дзе хіба што месяцца іх таксама чыноўнікі, падсвяцілі бел-чырвона-белыя колеры, вельмі прыгожа гэта выглядае. А яшчэ што мяне цешыць, у горадзе Роўна ва ўкраіне, адкуль моя жонка паходзіць, таксама падсвяцілі фасад бел-чырвона-белым. Пра гэта піша Белсат, наш тэлеграм-канал, і здымак дадае. Вельмі прыемна, што ва ўкраіне, і тым больш у амаль што родненькім Роўна, таксама памятаюць пра беларусаў і падтрымліваюць іх. Дзякуємо, браты. А таксама наконт тэатраў. Берасцейскі драматычны тэатр выступіў у падтрымку Паўла Латушкі і Купалаўскага тэатру. Яны запісалі відэазварот, які мы зараз якраз можам вам паказаць. Белорусский народ переживает драматический период в своей истории. И мы, актеры, режиссеры, музыканты, работники технических и административных подразделений Брестского академического театра драмы не можем. Белорусский народ переживает драматический период в своей истории. И мы, актеры, режиссеры, музыканты, работники технических и административных подразделений Брестского академического театра драмы не можем стоять в стороне. Мы обязаны сегодня сказать свое слово. И надеемся, что нас услышат. Насилию в Беларуси необходимо положить конец. Невозможно силой, страхом и преследованием людей за иное мнение навязать обществу счастливое будущее. Сегодня произвол и тюремные пытки пытаются выдать за контроль над ситуацией. Но издевательство над своим народом – это признак беспомощности и слабости. Такая позиция ведет к расколу общества. Мы, деятели культуры и искусства, хотим, чтобы наше общество основывалось на доверии и взаимопомощи. Любое творчество строится на выражении собственного мнения. Преследование творческой личности за его особое мнение – это уничтожение самой сути искусства. Мы требуем прекратить преследование творческих людей. Выражаем поддержку всему коллективу Национального академического театра имени Янки Купалы, чье будущее оказалось под угрозой. Считаем необходимым восстановить в должности генерального директора первого драматического театра страны Павла Павловича Латушка, вклад которого в развитие белорусской культуры невозможно переоценить. Мы вместе! Ну вось, акторы Берасцейскага драматычнага тэатру, гораду, з якога і я, у якім я вырас і які вельмі люблю, это мой горад, таксама, бачыш, Яраслаў, падтрымліваюць. Гэта
вельмі важна вось гэтая салідарнасць, гэта тое, што сёння дапамагае беларусам адстойваць сваю пазіцыю, адстойваць свае правы. І як мы бачым, салідарызуюцца не толькі рабочыя, якія сёння выходзяць на вуліцы, якія абвяшчаюць страйкі, ўсё больш прадпрыемстваў да іх далучаюцца. Наступныя прадпрыемствы таксама высоўваюць свае патрабаванні і кажуць, што пяройдуць да страйкаў, калі яны будуць не выкананыя. Але ёсць салідарнасць таксама супрацоўнікаў культуры, як мы бачым, медыкаў па ўсёй краіне. То бок ўсё больш прафесійных групаў аб'ядноўваецца ў тым, каб адстойваць свае правы і таксама абараняць свае галасы. І дапамагаюць адно аднаму. Я шчыра кажучы, я не магу прыгадаць у гісторыі Беларусі чагосьці падобнага, каб людзі настолькі арганізаваліся для ўзаемнай дапамогі, калі, умоўна кажучы, айцішнікі збіраюць грошы, каб заплаціць грошы, каб пералічыць дапамогу шахцёрам альбо медыкам. Адбываецца вось тое, што на нашых вачах адбываецца па сутнасці нараджэння вось такой грамадзянскай супольнасці і нацыі. Вельмі прыкра, што штуршком для гэтага сталіся вось гэтыя жорсткія падаўленні мірных пратэстаў. Але, як кажуць, усяму свой кошт прыходзіць. На жаль, так. Дарэчы, сёння быў 10-й дзень пратэстаў у Беларусі пасля выбарчых пратэстаў. Усцяж людзі выходзяць на вуліцы ва ўсіх гарадах, і ў сталіцы, і ў невялікіх гарадах, і ў абласных цэнтрах. Сёння дзень адзначыўся і тым, што ў 2 гарадах, у Магілёве і Гомлі, былі таксама прадзяржаўныя мітынгі, то бок улады спрабуюць гуляць на полі палітычных сваіх апанентаў, выводзіць людзей на вуліцы. Толькі гэтыя людзі, як мы бачылі, сведчанні таксама шматлікія, і гэтых людзей выводзяць часамі прымусова, іх прымушаюць ісці на гэтыя мітынгі, плюс выкарыстоўваць адміністрацыйныя рэсурсы, прывозяць аўтобусамі цэнтралізавана. І мы працягнем гэта ўсё паказваць з усіх кропак. Мы даем слова ўсім грамадзянам Беларусі, якія лічаць важным тое, што адбываецца. І заўтра таксама, калі ласка, спадарства, запрашаем, глядзіце Белсат. Так, дакладна, заўтра будзе 11-й дзень, і гэта для нас, для Белсата, значыць, што зноў будуць нашы эфіры, ранішнія эфіры, у якім будзе падсумаванне ўсяго таго, што адбылося сёння. А таксама мы ведаем, ужо ад 6:30 заўтра будзе збірацца дэлегацыя на МТЗ, так, на трактарным заводзе. І на МЗКТ. На МЗКТ таксама, у тым ліку, будзем паведамляць вам пра тое, што адбываецца. На гэтым сёння будзем развітвацца. Для вас працаваў Ярослаў Сцешык і мой калега Ігор Кулей. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам. Добрай ночы. Мы граем тут гурт Рэха, таму што мы павінны вярнуць народнае тэлебачанне народу, каб гэта не было тэлебачанне узурпаванае выключна ўладай, а каб гэта было сапраўды народнае тэлебачанне, каб кожны з нас мог глядзець БТ і не крывіцца, а радавацца жыццю. І я лічу, што калі мы ўсе прыкладзем намаганні, то мы зможам вярнуць сабе не толькі тэлебачанне, але і ўсю краіну, каб гэта была краіна для кожнага чалавека. Ну што, шановне господарство, верим? Можем! Переможем! Артисты с вами всегда! Живем. Отлично. Дача, квартира. У детей, у каждого машины, дома, квартиры. Что мне еще надо? Когда начались массовые задержания людей, нас уже поместили на ИВС. И в ночь начали уже приводить людей.
Камера рассчитана была на 4, нас в итоге на следующий день уже было в камере 15 человек. Люди приходили с побоями и с первых уст узнавали, что в РОВД находится тир. В тире людей ложили по 70 человек, это в первый день. Ходили по головам, избивали, привели беременную женщину, ее также избивали. Приводили детей по 16-17 лет, также с побоями. Избивали как сотрудники РОВД Пинского, поголовно каждый, со слов людей, с которыми я сидел, и также ОМОН. Белорусы, дякую вам за то, что вы змагаетесь за меня. А я намагаюся змагаться за вас. Мы з вами разом у боротьбі за наших дітей, за наших зневолених, за наше життя. Мы пришли сюда, чтобы отдать те грамоты, подарки от школы, которые мы получили, потому что нам не нужны подарки от людей, от нечестных людей, которые украли наши голоса, которые поступили неуважительно не только к нам, но и ко всему белорусскому народу. Приняли такое решение, грубо говоря, ни вашим, ни нашим, чтобы люди не боялись увольнений, чтобы было за ними закреплено их рабочее место, чтобы они его не потеряли. Люди выходят в административные отпуска без сохранения заработной платы, пишут административные отпуска. То есть мы каждый день будем собираться тут 8 часов возле завода и идти куда-то маршем митинговать.